Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Валер Гапеев. Пазл. Роман. Фрагмент першы. Ніночка. 25 гадоў назад. Думка пра тое, што дзіця трэба забіць, не скаланула, не напалохала, адно ў душы замест пакутлівага «што рабіць» узнік іншы клопат практычны, таму зусім не страшны. Колькі гэта будзе каштаваць? Словы Верачкі, якія тая сказала наўпрост яшчэ пры ўладкаванні на завод: «Заляціш, глупстваў сама не рабі, звяртайся, мая баба не адной дапамагла», апяклі на пачатку сваёй бессаромнасцю, бо мусова ставілі яе цнатлівую дзяўчыну ў адзін шэраг з распусніцамі, а цяпер згадваліся з палёгкай і нават удзячнасцю. Верачка старэйшая, бач, хутка даведалася пра жыццё і ад пачатку хацела ёй давесці: выпадковая цяжарнасць не такая і бяда, хоць і клопат немаленькі, таму адкрылася верацы без лішніх разваг. Якраз надарыліся выхадныя, і хоць аўтобуса ў той дзень не было, сабралася, спадзявалася, пашанцуе, не пашанцавала. Нечакана падняўся вецер, халодны, працінаў наскрозь, ды і не было чаго там працінаць. Куртачка кароткая, не зімовая, спаднічка вузкая і таксама кароткая, надзела дурніца тонкія калготы. Думалася, спадзе мароз, а ён узмацніўся. Ля горада вецер быў не такім моцным, балазе і пастаяла хвілін 5, не болей. Пакуль ехала ў спадарожнай машыне да павароткі, забылася на холад, горача ажно было ў салоне. А выйшла з машыны на голы прастор да самой вёскі, якая сіняй пасачкай на гарызонце спрэс сівыя палі, аж захліпнулася ад калючага ветру, насычанага цяпер драбнюсенькімі снежнымі пясчынкамі. І 3 хвілін не змагла пастаяць на паваротцы, пайшла, спадзяючыся, нейкая машына нагоніць хутка. Забяруць, будуць ехаць, хіба першы раз, вусцішна трохі, бо ўжо шарэе, па дарозе поўзаюць белыя пасмы снежнага пылу, ды не было машын, праносіліся па трасе, не збочвалі. А вецер хапаў за ногі, лез пад спаднічку, біў наўскос, сляпіў вочы, мусіла ісці больш бокам, хаваючы твар. Ніколі раней гэтыя 4 кіламетры ад павароткі дадому не былі такімі доўгімі. Заскочыла ў сенцы, дзверы ў хату расчыніла, застыла на парозе, не верачы ў рэальнасць хатняга цяпла. Маці спалохана глядзела на яе. Ніхто не падвёз? Вусны закусіла, адмоўна пакруціла галавой. Пераапранулася ў цёплае, мяккае, хатняе, на другой палове хаты ўціснулася ў куток канапы, спінай да цёплай грубкі, піла невялікімі глыткамі прыгатаваны маці чай, пахла мятай і чаборам. Адказвала на простыя пытанні бацькі: як працуецца на заводзе, ці файна ў інтэрнаце, ці хапае грошай. А думалася пра іншае, пра што нельга было не думаць, пра Віктара. Разумны, разважлівы, сур'ёзны хлопец, такім падаўся на пачатку. З ім было лёгка і цікава, ён гэткі дасціпны, здавалася, на любое пытанне ведаў адказ. У цэху яго паважалі і жанчыны, і сябры-наладчыкі. Пасля арміі толькі разважаў па-даросламу: трэба сваё ўсё займець, ці хоць грошай мець дастаткова, каб бацькі не папракалі ні куском, ні кутком, а тады пра жаніцьбу думаць. Не маленькая ж. Ды табе колькі год, а мне нагуляцца трэба, каб потым не цягнула. Згаджалася, бо разумная, кажа, гулялася, бо падабалася гульня, ды ў дадатак бацькі ягоныя ў адпачынак з'ехалі. Як было не падабацца такой гульні ў гаспадыню, падабалася, аж пакуль не заслала вочы ад адной навіны: затрымка ў яе. Раней па месячных можна было каляндар правяраць дзень у дзень. Затрымка. Канешне, Віктар разумны, ёй усяго 20, якое замужжа, а Віктару 22, зарана весці размовы пра дзяцей. Ён хоча паступіць вучыцца, бо не рамантаваць жа ўсё жыццё станкі на заводзе, таму і не рызыкнула адразу сказаць аб залёце, адно спыталася, што рабіць, калі не ўсцерагуцца. Сёння хіба праблема аборт?
Здзівіўся Віктар, зірнуў бы спыталася пра глупства нейкае ўсім вядомае, як на дурнічку вяскоўку, якая не ведае, навошта відэлец з ножом ля талеркі кладуць. Яна маўчала, а ён спытаў далей, са сполахам спытаў і з раздражненнем. У ягоным жыцці з'явілася прыкрая непрыемнасць. Ты заляцела? Адначасова ускладаючы на яе ўсю адказнасць за іх дарослыя гульні і абвінавачваючы ў няўмеласці. У яе не хапіла моцы адказаць, сцяліся вусны і слёзы неспадзявана выкаціліся з вачэй, а ён засіпеў. Не раві, яшчэ не хапала, каб суседзі пачулі. Яна пачала апранацца, адчуваючы неміласэрны зняважлівы сорам, вінаватая ў сваёй цяжарнасці, дурніца вяскоўка, голая ў чужой кватэры перад вачыма, якія раптоўна сталі чужымі. Спяшалася, дрыжалі рукі, божа, як было сорамна ў тыя хвіліны. 3 дні пасля той размовы не падыходзіў да яе станка Віктар, калі патрэбны ёй быў наладчык, то сябра пасылаў. Яна сама падышла, падабрала момант, як ён адзін застаўся ў кутку наладчыкаў, спынілася пакорліва, ціха прашаптала, паабяцала: «Я зраблю аборт». А ён паціснуў плячыма, усё роўна як яго не тычыліся гэтыя словы. Дык твая справа? А плечы яго расправіліся ад палёгкі. Маці нібы пачула думкі дачкі, дачакалася, пакуль бацька выйдзе ў сенцы пакурыць, падышла, грузна прысела. Як ты там, ясі добра? Гатуеш ці ў сталоўцы грошы распускаеш? У нас сталоўка добрая, там танна, варым разам на 3. На прысмакі грошы не траць, збірай і купі сабе чаго. У нас вунь штаны шарсцяныя ёсць у магазине, схадзі заўтра, бегаеш у калготках. Ды хапае ў мяне штаноў. Бачу, як хапае, а зойчына з табой жыве цяпера? Жыве, але мы ў розных пакоях. Глядзі, яна верціхвостка шчатая, уся ў матку. Ды нармальна Верка жыве, яе брыгадзіркай паставілі, хваляць. Нінацы было крыўдна за сваю старэйшую сяброўку-аднавяскоўку, якая ёй па першым часе многа дапамагала, падтрымала ў інтэрнаце, ды і цяпер. Хваляць, сёння хваляць, заўтра зганяць, то я не ведаю. Ты з хлопцамі як, нема нікога яшчэ, ці ўжо гнаць самагонку? Ды не, ціха адказала Ніначка і сцялася ўся, як ад прадчування ўдару. То глядзі мне. Маці, пэўна, для большай вагі сваіх слоў знялася, стала насупраць, вялікая, мажная, з моцнымі рукамі. Як дазнаюся пра якое, пракляну, з хаты выганю. І пайшла адразу, цяжка ступаючы па басніцах, а тыя пакорліва ўзрыпвалі. Ад маці не схавайся, ніяк, сястра яе цётка Паліна ў раённай бальніцы гінеколагам. І калі на работу уладкоўвалася, медагляд праходзіла, так не хацела Ніначка да яе на прыём патрапіць, ды тая па ўсім маці наказала, сама тады ў кабінет зайшла, маладзенькую доктарку замяніла. Нінацы страшна не было, а гідна больш, ужо не доктар, а цётка родная аглядае, маці пазней перакажа. Цудоўна, што ёсць Верачка, як прадбачыла, ужо ад пачатку адносін з Віктарам папярэджвала: глядзі, заляціш і праляціш, яны такія. Бацька вярнуўся ў хату, прынёсшы з сабой сумесь рэзкага паху тытуню і свежага марознага паветра. Ветер не сціхае, нешта нарве за ноч. Пад раніцу выпаў снег, Ніначка ішла сцішанай, нібы перапужанай нечаканай чысцюткай беллю, што звалілася на яе з неба вуліцай. Амаль ніхто не трапляўся на шляху, дык і добра, і хата Верачкінай бабулі, старой Аксінні, блізка ля магазіна. Ніначка вырашыла, спачатку зойдзе ў магазин і возьме наказанага маці хлеба і батон, салёнай рыбы, кіло цукру, бацьку цыгарэт, мыла, а пасля пойдзе да знахаркі. Сцяжынка да веснічак бабы Аксінні ляжала нечапаным пульхным палавіком і радасна кальнула ў грудях, значыць, нікога старонняга няма ў хаце, ні з кім не сустрэнецца. Старая Аксіння, невысокая, тоўстая, грузна тупала па хаце сваімі нагамі-калодамі, абутымі ў самаробныя буркі з кароткімі халявамі.
Сесці запрасіла да стала так, каб святло ад акна падала на госцю, свой твар наблізіла, зазірнула мокрымі чырвонымі вачыма ў вочы Нінацы, прысела побач, цяжка выдыхнула. «Во мне за вас якое мучэнне!» Без абвінавачванняў проста прагаварыла Аксіння. «Ногі баляць, сядзець ляжаць не магу, бы выцягвае хто жылы жыўцом». «Даўно?» — спытала раптам. «Што?» — незразумела сцялася ад нечаканага пытання Ніначка, пасля зачырванелася, ажно адчула жар на твары, апусціла вочы, прамовіла ціха: «2 месяцы, затрымка 2». Папярэджвала яе Верачка, нічога старая пытацца не стане наконт таго, па што прыйшла, яна ўсё пабачыць, калі во такое дзела жаночае, ды ўсё адно сорам апёк. «То не страшна, не страшна, я табе дам, ды сама гатаваць будзеш, не змагу нацерці». Старая ўзнялася, цяжка соўгаючы ногі, накіравалася ў закутак ля печы, ад якой несла цяжкім, невыносна густым духам гарэлага тлушчу. Корпалася там з хвіліну, потым прынесла і паклала на стол нешта скручанае, бы пачварку якую засохлую. «Ета корань такі, ён памыты, не бойся, патрэш на тарцы дробненька, цяжка ета, ды для сябе ж. Тады сталовую лыжку кораня ў слоік кіпнем залі. Далей во гэтага дадай, адну шчопаць». Аксіння паклала на стол скамечаны цэлафанавы пакет, які быў завязаны вузельчыкам, а ў вузельчыку нешта чарнела, бы пыл які. «Хай ноч пастаіць, пі раніцай і вечарам, па шклянцы, за 3 дні павінна выгнаць». Ніначка пасунула на стале руку, расціснула далонь, вызваляючы змакрэлую ад поту, складзеную ў 4 столкі грашовую купюру. Суму сказала Верачка. Старая без усякай ніякаватасці зачапіла паперку кароткімі тоўстымі пальцамі, разгарнула яе. «Гэтага многа тут?» «Я яшчэ папрасіць хачу, мне б адвароту якога». «Не займаюся я такім», — выгукнула сярдзіта Аксіння. «І нашто яно табе гэткае недалужнае? Думаеш, прываротам утрымаеш, то жизня будзе, га?» Зірнула не засуджэннем, а з мудрай перакананасцю ў вачах. «Ды не, я не тое, каб мне ўтрымаць, мне каб самой забыцца». Зачасціла Ніначка, адчуваючы, як расце, падступае да горла ванітным камяком яе сорам. Старая прысела поруч, паківала галавой. «Я табе скажу, як яно з цябе выйдзе, то ўсё выйдзе, і нічога чуць не будзеш. Але ж калі баішся, скажу, тое проста, картка ягоная ў цябе ёсць?» «Ёсць!» — кіўнула Ніначка. «Дык от, як яно з цябе выйдзе, ты картку да мёртвага прыкладзі, абы кроў засталася, а затым картку спалі. Шчэ слухай, зародка самога ў смецце не кідай, у зямлю пахавай. Ды не пад ногі, каб не тапталіся, і глыбей, каб сабакі не выцягнулі, на могілках лепей, глядзіш». Ніначка адчула прыступ ванітаў, зразумела, не зможа далей вытрымаць ні хвілінкі, трэба хоць адзін глыток свежага паветра, падхапілася, схапіла са стала той корань мяшэчак, сваю торбу з прадуктамі. «Стой!» — уладна спыніла яе старая, зноў шаркаючы пацягнулася да прыпечка, вярнулася адтуль з вузельчыкам. «На, перадасі Верцы, як хто спытае, так і скажы», — гукнула Аксіння, яе кунуцца перадаць. «Бяжы, хай неба табе спрыяе, дзеванька». Нечакана ціха, з прыдыханнем закончыла яна. Пашанцавала, у пакоі засталася адна, сяброўкі на начной былі. Мабыць, многа заварыла Ніначка таго кораня, ці шмат сыпанула тонкага цёмнага парашку. Боль пачаўся на другія суткі, падняў яе сярод ночы. Пякучы, невыносны, бы нехта прасунуў у яе знізу ў сярэдзіну дручок з крукам, зачапіў за жывое і цягнуў так, ажно яна скручвалася ў абаранак, падціскала пад сябе калені, ажно пальцы ног дробна ўздрыгвалі. Скурчаная паднялася, уключыла начнік, выцягнула падрыхтаваныя чыстыя анучы, апусцілася на калені. І тужыцца не давялося, разанула, ледзь стрымала крык, які рваўся з горла, захрыпела і адчула
Выйшла, усё выйшла, устала, у парадак сябе прывяла. І толькі цяпер зірнула ўніз пад ногі. Маленечкі ў далонь памесціцца чалавечак бы лялечка дзіцячая, хіба чырвона-крывавы, як выразаны з кавалка мяса, са звыродлівай завялікай галоўкай, зацкавана глядзела на тое, што жыло ўсяго суткі таму ў ёй магло б вырасці. Падалося, ледзь-ледзь варухнулася, і яна жахнулася ад нечаканай думкі, яна зрабілася забойцай. Забила свое. Торгнула шуфляду ў тумбацы, дастала маленькую, на пашпарт здымаўся, фотокартку Віктара, прысела на калені, апусціла яе асцярожна выявай да той чырвонай лялечкі. Здранцвеўшы, глядзела на маленечкія ножкі, якія высоўваліся з-пад белага прастакутніка. Рука дрыжала, калі ўзялася за край карткі, пацягнула, а цельца тарганулася ўслед, прыклеілася картка. І хай! Нешта закрычала ў ёй, яна расціснула пальцы, абы не кранацца гэтага крывава-чырвонага. Загарнула анучу тую ў яшчэ адну і яшчэ. Потым ляжала на ложку з гадзіну, бо заныў жывым болем ніз жывата. Пасля мыла падлогу, а як пачало віднець, апранулася, скрутак паклала ў торбу, выйшла з інтэрната і пайшла на могілкі. Яна была там 3 дні назад, выглядзела свежую магілу, бо першыя маразы прыхапілі коркай зямлю, як выкапаеш ямінку. Праўда, нечакана пацяплела, прайшлі дажджы, і цяпер вось нідачку за дзвярыма сустрэў цёплы вецер, моцны, роўны, бы плынь спакойнай ракі. Яна зарадавалася яго цеплыні і свайму рашэнню прыхапіць у апошні момант у кішэню палітончыка простыя нажніцы. Імі будзе зручна капаць зямлю, усё ж лепей, чым разграбаць нечую магілу. Да могілак хвілін 15 ходу, спяшалася паспець да абуджэння вуліц, а вецер бы здурэў, пхаў грудзі, жывот, ногі, бы жывое нешта разумнае стрымлівала, не пускала. Кожны крок рабіла, як у вадзе ішла, ажно спынялася аддыхацца, адвярнуўшыся, бо ў тым ветру здавалася і не ўздыхнуць, загусцела ўсё там. Ніякага страху не адчула перад могілкамі, адно хвалявала, ад аднаго тарахцела сэрца, каб жа ніхто не пабачыў. Нырцанула завеснічкі пад густыя цені старых дрэў. Раптоўна сцішэла, і сэрца больш не трымцела, так тут стала спакойна, быццам народнае месца патрапіла. Прайшла да кута, які намеціла, зусім супакоілася, калі пачала капаць зямлю, як рабіла сваю звычную з дзяцінства справу. Ужо добра развіднела, капаць нажніцамі было лёгка, тут было пясчана, рукам зусім не холадна. Прысыпала яміну нарэшце, рукі абтрэсла, ні хвалявання, ні ўзрушэння не было, толькі палёгка. Вось і завяршылася ўсё добра, вось і мінуўся гэты чорны час 2 месяцаў страху і безвыходнасці, калі не спала начамі, падвывала ў падушку, як заставалася адна. Вось і ноч страшная мінулася. Цяпер яна прыйдзе ў інтэрнат, у душ пойдзе, доўга-доўга будзе стаяць пад гарачымі струменьчыкамі, намыльвацца і змываць пену. Яна змые з сябе ўсё, адчай і агіду, боль, разгубленасць, грэх і сорам. І пачне жыць наноў, чыстай, з чыстага. Падыходзіла да інтэрната заспакойная, упэўненая ў кожным сваім кроку, сённяшнім і заўтрашнім, а ля самых дзвярэй драпанула, бы котка, дурэючы кіпцюром нечакана і востра, думка пра фотокартку Віктара, якую пахавала на могілках разам з ненароджаным дзіцем. І так спрацуе адварот. Падумала, пераканала сябе, прыслухоўваючыся да сваіх думак адчуванняў, якія маглі нарадзіцца ад згаданага імя хлопца. Не, нішто не варухнулася, мёртва ўсё было ў душы. На змену прыйшла зверачка і павіталася, і тая аб усім здагадалася. Якая ты бледная, усё? Усё, як баба Аксіння і казала.
Глядзіш, не лезь да яго болей, падыдзе, дык гані прэч, сволач такую. Ён мне ніхто, мяне баба навучыла, я зрабіла. Чаму навучыла? Насцярожылася Верачка. Як адварот зрабіць, з карткай, прыкласці яе і спаліць. Толькі я не спаліла, прыстала картка, а я разам закапала. Верачкіны вочы спалохана акругліліся, яна прашаптала здзіўлена. Ты картку з зародкам на могілках закапала? Ты ж Віктара на смерць выракла. Выжыве, гэты выжыве. Абыякова адказала Ніначка. Яе насамрэч ніколькі не ўсхвалявалі словы сяброўкі, чаго яна расперажывалася. Фрагмент другі. Клешч. Яму пачало шанцаваць, калі ён быў яшчэ яйкам. Ягоная маці, удосталь насмактаўшыся крыві на бадзяжным сабаку, прухкай крывава-чорнай ягадзінай упала якраз у гэтым куце могілак на кавалачку рыхлай зямлі. Бадзяжны сабака быў прыпыніўся тут, тонкім нюхам учуў пад адталай зямлёй неглыбока закапаную гніючую плоть. Грабануў колькі разоў лапамі, але ўвагу яго адцягнуў іншы пах, востры і прызыўны, што імгненна абудзіў звярыны юр. Сабака задраў морду, пацягнуў носам паветра, пачуў у густым кустоўі на могілках глухое бурчэнне і прыцішаную грызню. Там сабралася гайня вакол адной сучкі. Яе першая ў жыцці цечка напаўняла старыя могілкі церпкім водарам. У гэты момант кляшчыха і адчапілася ад скуры, выкараскалася з поўсці і ўпала ў згрэбеную сабачай лапай кучу зямлі і прэлай лістоты. Унутры цела кляшчыхі пачалося імклівае таямнічае пераўтварэнне крыві ў яйкі. Сабачая цёплая сутнасць павінна была даць шанец працягу роду. Адно з нованароджаных яек упала і скацілася глыбей у ямінку, зробленую сабачымі лапамі. Калі клешч нарадзіўся і стаў німфай, ён, разбуджаны цяплом сонца, выбіраўся наверх, караскаўся па якой травіне, што гэтаксама імкнулася ўверх. Можа, той самы сабака ў нейкі год прылёг адпачываць у гэтым зацішным кутку могілак, а можа, зусім іншы, ды якая розніца, чыю піць кроў, бо трэба менавіта кроў, гарачая, густая, якая ўрываецца ў цябе і імкліва мяняе тваю сутнасць. Кляшчу хапіла гадзіны, пакуль спаў сабака, увабраць у сябе столькі крыві, каб пасля ўпасці, закапацца ў травяную подсцілку і пераўтварыцца з німфы ў дарослага кляшча. Потым былі многія гады голаду, зрэшты клешч не ведаў нічога і пра час. Яго абуджала вясенняя цяплынь, ён выбіраўся са сваёй неглыбокай схованкі, марудна поўз па сцяблінцы наверх, чапляўся нагамі, каб не быць здзьмутым ветрам, і чакаў. Чаканне і было яго жыццём, ён не разважаў, ці спраўдзяцца некалі яго спадзяванні, і паўз яго пройдзе жывая істота, набліжэнне якой ён адчуе па воблаку цеплыні. Тады ён падрыхтуецца, напружыць кароткія ножкі, выставіць наверх пярэднія лапы з учэпістымі кіпцюркамі. Магчыма, яму трэба будзе скочыць, магчыма, ён прамахнецца. Клешч нічога не ведаў і пра верагоднасць. Ён проста жыў чаканнем. Чаканне было сэнсам і сутнасцю. Гэтым летам клешч пачуў рэзкую траскатню нейкіх механізмаў. У кляшча быў слабы зрок. У мроеве цёплага паветра ён бачыў мужчыну, які механічнай касой скошваў траву на могілках. Рухі мужчыны былі раўнамерныя, туды-назад, уздрыгвалі і падалі долу тысячы сцяблінак, на сотнях якіх, верагодна, сядзелі ў насцярожлівым чаканні іншыя кляшчы. Ім не пашанцавала, яны ўпадуць долу і не змогуць больш падняцца над зямлёй на якую вышыню, каб учапіцца хоць бы за мышыную поўсць, калі шэранькая, імкліва і насцярожана будзе аббягаць свае сцежкі. Гучная траскатня і смуродны пах былі бліжэй і бліжэй. Клешч ужо адчуў гарачую вонкавую абалонку чалавека, як раптоўна сціхла. Тваю маць! Без асаблівай злосці вылаяўся чалавек. Ну і халера яго бяры.
І на могілках зноў запанавала цішыня, невялічкі заценены куток застаўся няскошаным. Фрагмент 3. Віктар. Віктара Анішчук любіў, калі ў якога багатага на грошы заказчыка жонка пачынала праяўляць не проста цікавасць да праекта будучага дома, тое рабілі практычна ўсе жонкі, але і капрызлівую патрабавальнасць. На пачатку сваёй практыкі ён ледзь стрымліваўся, старанна хаваў грэблівую усмешку, спрабуючы ўкласці самымі простымі словамі ў бялявую жаночую галоўку хоць якія асновы пранясучыя сцены і прапорцыі, каб утаймаваць дзіцячыя фантазіі. Ды з цягам часу зразумеў, капрызныя будучыя гаспадыні давалі важкі прыварак. Цяпер Віктар цярпліва выслухваў падобных жанчын, імкнучыся захаваць на твары зацікаўленасць і сваю гатоўнасць унесці змяненні ў праект, пасля ўздыхаў: разумею, але ж гэтыя рашэнні ў пэўнай ступені зробяць праект больш дарагім, бо трэба пералічваць. Пералічвайце. Зазвычай ставіў кропку ў падобных сітуацыях гаспадар, які ці то з млявасцю пазіраў на раскладзеныя паперы і слухаў размову жонкі з архітэктарам, ці то ляніва курыў у баку за астылым кубкам кавы. Не адзін дзень нам тут жыць. Асаблівы азарт у такіх жанчын выклікала карцінка ў 3D-фармаце на маніторы. Віктар некалькі месяцаў ахвяраваў на дасканалае вывучэнне і авалодванне праграмай 3D-мадэлявання, цяпер з лёгкасцю мог перастаўляць мэблю і лесвіцы, дзверы, устанаўліваць ці змяшчаць перагародкі, мяняць памеры акон прама перад вачыма заказчыкаў. Тады ажыўляўся і гаспадар, часам жонка з мужам горача спрачаліся. Віктар адно пасміхаўся ў думках. Па ранейшай дамоўленасці такое папярэдняе мадэляванне аплачвалася па гадзінах занятасці. Апошні праект, дзе ўсё ад пачатку залежала ад хударлявай жанчыны гадоў 30 з шырачэзным ды такім худым і плоскім тазам, ажно косткі тырчалі з-пад джынсаў, літаральна вынес Віктару мазгі. Сям'я была з прыезджых, Ліля, так звалі жанчыну, толькі з уваходамі вырашалася з тыдзень. То ей трэба два ў супрацьлеглыя бакі, то раптам адзін, то паварочвала дом адносна вуліцы. У яе было безліч часопісных старонак з карцінкамі дамоў, іх унутраным убраннем, і яна ўсё перабірала і перабірала варыянты. Яе муж, такі ж хударлявы, маўклівы, адно пацягваў піва ў дзяньку і ківаў згодна і моўчкі галавой, калі яна хапала ноутбук і бегла да яго: «Артёмчык, я вырашыла, будзе так». У Віктара здавалі нервы, ды ў каго не здадуць, калі ўжо амаль гатовая палова праекта была асуджана на месца ў сметніцы, бо Ліля нечакана вырашыла ўвогуле змяніць памеры жытла і яго прапорцыі. Цярпенне было ўзнагароджанае. У канторы гаспадары атрымалі нарэшце альбом з праектам, Віктар канверт з абумоўленай даплатай за цярпенне і разуменне, як патлумачыў гэты самы Артёмчык, да якога Віктар у канцы пачаў ставіцца з разуменнем і сімпатыяй. Антаніны жонкі дома не было, паклаў на яе тумбачку канверт з атрыманымі далярамі. Хацеў ужо званіць жонцы, бо ж дзіўна, 2 гадзіны таму мусіла быць у кватэры і не тэлефанавала ж, але тут пачулася бразганне ключоў з таго боку дзвярэй. Віктар сустрэў жонку ў вітальні, чмокнуў у шчаку. «Як дзень, ты б патэлефанавала, я б заехаў па цябе». «Ат, не перажывай, не думала, што так затрымаюся». Расказвала Антаніна з лёгкай стомай, па сваёй звычцы распранаючыся тут жа ў вітальні да трусоў, потым нацягвала доўгую цішотку і так праводзіла рэшту вечара з высока аголенымі нагамі. Як Максім з'ехаў на вучобу, з'явілася ў яе такая звычка. Віктар любіў гэтыя моманты пераапранання жонкі. У свае 40 яна не абрасла тлушчам, як некалі паправілася крыху пасля цяжарнасці і родаў. Такое і заставалася 20 гадоў. З невялікімі прыгожай формы грудзямі, круглым высокім азадкам і доўгімі, хвалююча прывабнымі для Віктара нагамі з маленькімі пяшчотнымі ступнямі. «Зноў які семінар, галодныя?» – запытаўся Віктар. «Не семінар, ага, дастань там рассольнік, разагравай».
Антаніна прайшла ўслед за мужам на кухню, прысела на канапку. У райвыканкаме былі, восенню ж выбары, зноў мяне ў камісію намеснікам. Закончыла кісла. Не перажывай, адбудзеш, не першаеш, ды і заплацяць, капейка не лішняя. Ат ведаеш, як агідна бывае усё гэта бачыць, ды яшчэ рабіць і за тое грошы атрымліваць, і вось не разумею, ніяк не разумею. Нервова стала казаць Антаніна. Ніхто ж нічога не пералічвае, нікому тыя бюлетэні не паказваюцца, самі там агучваюць лічбу, якую трэба, дык навошта нам тут на месцах падробліваць? Які сэнс, каб запэцкаць, каб маўчалі? Невыносна. Ну, не ты, дык іншыя. Паспрабаваў супакоіць Віктар жонку. Грошы не пахнуць, казаў адзін стары рымлянін. Рагатнуў, пабачыў, што яна не ўсміхнулася, дадаў цвёрда. Ад цябе і ўвогуле ад нас нічога не залежыць, размаўлялі ж на гэтую тэму. Дурніца была, трэба было ў першы раз адмовіцца на адрэс. Не супакойвалася Антаніна. Ат, не бяры да галавы, здаравей будзем, і як было адкруціцца, калі на катэгорыю здаваць сабралася. Яны ж умеюць так прапаноўваць, каб не адмовіўся, давай не будзем пра сумнае, пра тое, чаго нам не змяніць. Віктар, быццам адчуваючы нейкую сваю правіну за настрой жонкі, стаў наліваць расольнік сам у талеркі, даставаў смятану, лыжкі, рэзаў хлеб. Я вось здаў праект нарэшце, радасна гукнуў ён, зрабіўшы ўсё. Там, на тумбацы, ох і дастала ж мяне дзявуля, затое цярпеў недарэмна. Усё, у суботу едзем глядзець хату, глянецца табе, купляем і заліваем на ўчастку фундамент. Ад гэтай навіны, згадкі пра іх дом, марай пра будаўніцтва якога яны жылі апошнія 10 гадоў, твар Антаніны прасвятлеў. Яна адкінулася на спінку канапы, уздыхнула з прыдыханнем. А божачкі, хутчэй бы, так хочацца туды. Участак пад будаўніцтва яны купілі год назад. Сваю кааператыўную двухпакаёўку пабудавалі, калі сыну споўнілася 5. Антаніна была з вёскі, яе любоў да зямлі спачатку выяўлялася праз незлічоную колькасць хатніх кветак, якімі былі застаўлены ўсе падвоканні. Потым яна пачала асцярожна пытацца ў мужа пра набыццё дачы. Мабыць, купілі б, ды Віктар на той час перайшоў у аддзел прыватнай забудовы. У райцэнтры нарастаў бум будаўніцтва, на ўскраіне горада паўставалі новыя дамы, нібыта спрачаючыся між сабой арыгінальнасцю, велічынёй і дарагоўляй. Віктар, распрацоўваючы на заявах праекты, адчуваў на пачатку ціхую зайздрасць, але непрыкметна для сябе ў вольныя хвілінкі пачаў рабіць накіды дома, свайго, вось каб была магчымасць. І наступным разам, калі Антаніна зноў распачала гутарку пра набыццё дачы, не, яна не канькала, а марыла ўслых, цалкам усведамляючы іх рэальнасць, выплаты па крэдыце за кватэру, адсутнасць аўтамабіля, сваю невялікую зарплату. Віктар выклаў перад ёй эскізы. Навошта нам дача? Цяпер у нас заказаў не паспяваем, і левыя зарабляй не хачу, ловяць ля дзвярэй, тэлефануюць. Давай пачнём збіраць на будаўніцтва свайго дома. Антаніна тады кінулася яму на шыю, ён угадаў яе сапраўдную мару. Потым была інфляцыя, выплаты па крэдыце год ад года мізарнелі, адмовіліся ад штогадовых паездак на мора, Антаніна атрымала вышэйшую катэгорыю, брала класнае кіраўніцтва, рыхтавала вучняў да экзаменаў. Кратком рэпетытарства не афармляла, ад зімы да лета яна зарабляла добрую суму. Нельга сказаць, што яны адмаўлялі сабе ва ўсім дзеля будучага жытла, але прывыклі жыць ашчадна. Мэбля, купленая яшчэ пры засяленні ў кватэру, спраўна служыла другі дзясятак гадоў, сына ўгаварылі паступаць не ў сталічную ВНУ, а ў недалёкі абласны цэнтр на бюджэт. Ды інтэрнат ён там дакладна атрымліваў, пакуль былі жывыя, тады-сяды дапамагалі бацькі абаіх. Неўзабаве, праўда, Віктар пахаваў маці, а праз год бацьку. Кватэра засталася ягонай сястры, ён атрымаў пэўную суму за пакой. Сястра хутка прадала кватэру, з'ехала за мужам у Расію.
Ад цешчы ў апошнія гады помачы не было, на яе шыі сядзеў малодшы сын, якога выгнала з дому жонка за п'янства і лайдацтва. На цешчу, хваравітую худзенькую жанчыну, якая пастарэла неяк раптоўна пасля нараджэння ўнука, Віктар ніколі надта не разлічваў, яна жыла без мужа. Той загінуў у лесе, як заўсёды зімовай раніцай, выпраўляючыся па дровы, хапнуў 3 чаркі самагонкі, ездзіў заўсёды адзін. Яго знайшлі пад тоўстым бярозавым камлём, верагодна, нёс на плячы ды спатыкнуўся, упаў, а камель той зверху і па шыі. Каб з некім быў, то хоць калекам ды жыў бы далей, а так замёрз. Хоць ці было б лепей, бо хапіла Аксіні, ягонай жонцы, за не такое і доўгае замуства ўсяго, і бітая хадзіла і начавала ў хляве ля каровы, і хлеба ў людзей пазычала дзяцей пакарміць, бо як пачынаўся запой, тыдзень чорнай бядой накрывала хату. Апошнія гады ціхамірнасці, адсутнасць сына, добрыя заробкі абаіх, штомесяц папаўняўся іх валютны рахунак, і галоўнае, новая сапраўдная мара пра свой дом вярнулі ў сям'ю юнацкую бесклапотнасць. Віктар як наноў закахаўся ў сваю жонку, а яна, імгненна ўлавіўшы ў яго настроі ўзрослую пачуццівую цікавасць да сябе, вяла сябе калі дурасліва, калі амаль распусна, канешне, сам-насам з мужам, абуджаючы яго жаданні і свае. Ніколі больш не апранала ў кватэры стары халат, была ці то ў доўгай цішотцы і ў трусіках па вечарах, ці то ў кароткай майцы і ў цеснаватых шортах. Тады ж яны набылі аўтамабіль, няхай і не новы шыкоўны, ды патрэбны цяпер. Сына праведаць ездзілі, затым заязджалі, як надвор'е дазваляла, у які лясок далей ад дарогі, проста перакусвалі, а было і кахаліся ў аўтамабілі ці пад бярозкамі, смяяліся з сябе, быццам не было ім месца. Па праўдзе, дык да вяселля і пасля, як здараўся ў іх секс, то толькі ў кватэры на ложку, і вось нібыта паспрабавалі таго, што было і сорамным, і смешным, і такім прываблівым сваёй гарэзлівасцю і рызыкай. Усё гэта разам з запланаванай будоўляй свайго дома вярнула іх назад, калі яны яшчэ пачыналі жыць разам, але ж тады і планавалася зусім не так грунтоўна. «А дзе наш малады спецыяліст?» – спытаў Віктар, сабраўшы посуд у ракавіну. «Во, буду тэлефанаваць». Антаніна пацягнулася па тэлефон. За 5 гадоў вучобы сына яна прывучыла і сябе, і яго да часу тэлефанавання, штодня ў 8 вечара. У абед званіў, казаў праходзіць медкамісію. Яна набрала сына. «Сыночак, як твае справы? Дзе ты гуляеш? Галодны зусім?» «Малайчынка, заўтра апошні? Вой, а куды далёка?» «Ой, глядзі там, Максімка, не жартуй. Веру, канешне, я цябе ведаю, ты разумны і адказны ў нас, я цябе вельмі люблю. Так, і таму хачу, каб усё было добра. А да нас у госці збіраецеся? Дабранач». Адключыла тэлефон, зірнула на Віктара з лёгкай трывогай у вачах. Заўтра апошняга ўрача праходзіць з таго тыдня на працу, а зараз едзе на лецішча, ягоная Наташка запрасіла, там бацькі яе адпачываюць у іх водпуск, вось і прапанавалі дзецям. «Дык чаго ты непакоішся, дурнічка?» – засмяяўся Віктар. «Усё ж нармальна?» «Бо дурнічка», – паціснула плячыма Антаніна. «Вырас сын, сказаў, сярод наступнага тыдня нейкім вечарам прывядзе яе да нас, пазнаёміць. Значыць, трэба хутчэй будаваць дом. Пакуль мый посуд, твая чарга. Я помню». Віктар выціраў рукі, Антаніна зайшла ў кухню з тым самым канвертам, які ён пакінуў на яе тумбачцы. Пяшчотна абхапіла Віктара за шыю, пацалавала. «А мой ты работнічак?» Адхілілася, не размыкаючы рук. Зазірнула ў вочы, гулліва схіліла галаву на бок. «А між іншым, сёння ў нас з табой першая пасля 2 тыдняў ноч, калі мы нечакана засталіся адны». Прасунула далёка сваю голую нагу між ног Віктара, прыціснулася гнуткім целам. Я так засумавала. Фрагмент 4. Ваенкам Федор Тарасенкаў.
Федор Тарасенкаў, раённы ваенны камісар, баяўся вышыні. І цяпер, укладваючы дошкі на столі, адчуваў гідотны страх, пад каленямі несупынна трымцела. Знізу пачуўся тупат дзіцячых ног, у пакой забеглі яго дачушкі-блізняты. Страх Федора раптоўна выплюхнуўся грозным крыкам. «Чаго бегаеце тут? Каму сказана было не з'яўляцца ў доме, пакуль я наверсе?» І пасля зірнуў уніз. Дзяўчынкі стаялі, яны баяліся бацькавага крыку, былі прывучаныя слухацца кожнага яго слоўца. Так бацька ім казаў, як прыехалі на лецішча, унутр не заходзіць, пакуль ён працуе. «Татачка, нам толькі планшет падзарадзіць!» Гатовая вось-вось расплакацца, сказала адна з сясцёр. Да свайго сораму Федор часта блытаўся да гэтай пары ў дзяўчынках, хто з іх Даша, хто Маша. Загадаў раней жонцы абавязкова купляць розныя апранахі, а гэтыя неслухі займелі звычку апранацца хто ў што. Ім усяго па 5, а тут, бачыш, справядлівасць нейкую адчулі, каб усё было калі не аднолькава, дык пароўнаму. Сёння адна носіць чырвоны каптурок, а другая памаранчавы, а назаўтра памяняюцца. «Адставіць!» — гаркнуў зверху на дзяцей Федор. «Бягом марш на газон!» Не толькі вышыня псавала настрой, не хапала дошак, а яшчэ шукаць брусок на абшыўку. А ў швагра Васіля, брата жонкі, праз тыдзень адпачынак, вось зладаваў бы ўсё наверсе, падбілі б знізу столь, гатова амаль. Год дамок без мансарды і не купіш жа. Жонка наадрэз адмовілася выдаткаваць хоць колькі грошай на лецішча сёлета. «Усё, ні капейкі больш не дам, з-за нейкага дамка я не паеду на мора? І дзецям ты абяцаў у гэтым годзе?» І не дасць, расходы распісаныя на 6 месяцаў наперад, што праўда, ваенкам вёў двайную бухгалтэрыю, частку грошай ад жонкі прыхоўваў на розныя свае мужчынскія патрэбы. І дочкам сапраўды абяцаў, яны паедуць з маці ў Крым. Жонка нарадзілася там, дачка вайскоўца, і штогод часцей адна, бо не супадалі адпачынкі, ездзіла ў Судак, Кактыбель, які іншы горад, па чарзе. Гады 3 назад была зазбіралася куды ў Еўропу ці ў Турцыю, але тут Крым адхапіла сабе Расія. Жанна, прыпадаючы да тэлевізара ў час апошніх навін аб тых падзеях, забывала пра існаванне нечага іншага ў кватэры, хціва падавалася наперад, уціскала свае фарбаваныя кіпцюрыкі ў далоні, вусны варушыліся ў бязгучным «Крым наш, наш Крым». Ніколі не бачыў такой радаснай жонку, як ад гэтай навіны. Ён па праўдзе падзяляў яе радасць. Няма чаго гэтым хахлам выёжвацца. Бач, у НАТО захацелі. Ды як ваенны бачыў сур'ёзны канфлікт і стрымліваў сябе ў жаданні нешта большае патлумачыць жонцы. Баба ёсць баба, геапалітыка не яе розуму справа. Мусіў злазіць. Жонка ляжала ў гамаку, які чапляўся адным канцом дарога дома. Штораз, калі яна ўкладвалася туды, Федору падавалася, што дамок натужліва ўпіраецца. Жанна была не з худзенькіх, да таго ж высокая і шырокая ў косці. Дзяўчынкі сядзелі на падкошаным газоне, пабачылі бацьку, падхапіліся. «Татачка, дазволь уключыць на зарадку планшет?» «Дазваляю», без усмешкі строга адказаў. Дзяўчынкі пабеглі, Федор зірнуў на жонку, яна ляжала з заплюшчанымі вачыма, мабыць, драмала. Скіраваўся ў альтанку, якую нядаўна прывезлі і склалі за дамком. Ён любіў тут сядзець і павольна пацягваць піва гадзінамі, бо сама альтанка — то яго ўменне дамаўляцца. Ад дарогі пачуўся сухі шоргат шын і замёр. Федор з лёгкім раздражненнем адставіў у бок бляшанку піва, якую намераваўся адкаркаваць, устаў і пайшоў насустрач госцю. У веснічкі заходзіў галоўны інжынер лясгаса. Кіраўнікоў прадпрыемстваў раёна і іх намеснікаў ваенны камісар павінен ведаць, і Федор ведаў. Да заняткаў па тэрытарыяльнай абароне ён ставіўся з усёй сур'ёзнасцю ваеннага і патрабаваў таго ж ад кожнага, хто меў пэўныя абавязкі. «Не перашкоджу адпачынку!» Парукаўся галоўны інжынер, пабачыў, як з гамака прыўзняла галаву ў яго напрамку жонка ваенкама, павітаўся з ёй.
Добрага дзянёчка, перапрашаю за неспакой, на хвіліначку вось, маё ж лецішча там вунь. Махнуў рукой некуды за лясок, які клінам уразаўся ў дачны пасёлак. Суседзі? Жанчына села, паправіла валасы, з гуллівай усмешкай павіталася ў адказ. І вам добры, заходзьце, калі суседзі, а то нешта сумнавата тут. Тады давайце да нас праз гадзінку, а то і моя сумуе адна, грады надакучылі. Вогнішча, мяска і падмяска, прапанаваў ён як добрым сябрам. Дамовіліся? Сярэдняга росту, каржакаваты, з невялікім пузам, ён упэўнена стаяў на дарожцы, быццам рос з яе. І хоць пастава яго побач з падцягнутым ваенкамам прайгравала ў стройнасці, ды было ў ёй гэтулькі энергіі, нечага здаровага, мужчынскага, што ваенкам удаваў на абструганае бервяно побач з няхай не вельмі роўным, затое жывым моцным дрэвам. Падабенству дадавала і гаворка, хуткая, смелая. «Федор», — з дакорам працягнула жонка ваенкама, — «ты б хоць пазнаёміў?» «Так, вінаваты», — замяўся на момант той. «Моя Жанета», — сказаў да галоўнага інжынера, а той ужо сам, зрабіўшы 2 крокі да гамака, кіўнуў галавой, быццам пакланіўся. «Аляксандр», і ўжо цяпер, бы на праве блізкага сябра, агледзеўся вакол гаспадарлівым вокам. «Добры участак, вось адразу відаць лецішча для адпачынку, 3 градкі на гурочкі цыбульку і хопіць, разгорнуць усю зямлю пад бульбу, а як пасядзець з чарачкай, дык лезь у куст парэчак у цянёк, і дамок акуратны які». «Ды работы тут многа», — адгукнуўся Федор, «зазірнём, як цікава». «Ага, мне заўсёды цікава, як хто будуе, сам колькі я такіх склаў», — ажывіўся яшчэ больш галоўны інжынер. Зайшлі ў дамок, дзяўчынкі сядзелі на канапе з планшетам. «Дзеці пабеглі пагуляць», — коротка загадаў Федор, дзяўчынкі спахапіліся, выбеглі. «Ай, якія прыгажунькі!» — паспеў крануць галоўкі абедзвюх Аляксандр. «Вечарам да нас на лецішча прыходзьце, у лесе гняздо птушынае пакажу». І задраў галаву. «Харошы варыянт, харошы», — ухваліў убачанае. Агульны пакой, сталоўка знізу, пакойчык для палкіх ночак наверсе, лесвіца акуратна стаіць, бач не замінае, і шкапік пад ёй, файна, крышку засталося. «Гэтае крышку на 3-й год адкладаю». Не ўтрымаўся, прызнаўся Федор, раптоўна адчуўшы ў гэтых агледзінах прыхаваны сэнс, магчымую выгаду для сябе. Не проста так прыпыніўся галоўны інжынер ля іх, мае нейкую патрэбу. Трэба дошкі, трэба брусок на абшыўку, ды бач, усё ўпёрлася ў фінансы, а ў цябе, думаю, справы нейкія да мяне. Ён звяртаўся да ўсіх цывільных выключна на «ты», нават намесніку старшыні райвыканкама, які быў старшынёй прызыўнай камісіі, тыкаў, і гэта нікім не аспрэчвалася, прывыклі быццам. Ці было так, каб мы жылі і клопатаў нейкіх не было? З лёгкай гарчынкай адгукнуўся інжынер. «Тут такая справа, браце», на нарыхтоўцы аператар харвестара нагу падвярнуў моцна. «Які аператар, золата хлопец, зараз падмену знайшоў яму, ды цямця-лямця такі, няўклюда і няўмека, дрэў баіцца, план ні разу не даў, а тут пастаўкі на экспарт. І на табе, учора другі аператар прыходзіць, Сярожка Кожаль, павестка ў руках. Кажа, заўтра пакуль не бяруць, але павестку выпішуць і неўзабаве забрыюць. Федор, выручы, дай хлопцу да восені адтэрміноўку». Ён глядзеў у твар ваенкама з чаканнем згоды. Ваенкам не здзівіўся, не раз было падобнае, праўда, кіраўнікі зазвычай прасілі не забіраць спецыялістаў у партызаны, ды і не проста прасілі. Атрымліваў Кошаль адтэрміноўку раней. «Была», нехаця прызнаўся інжынер. «Дзіця якраз нарадзілася той восенню». «То шансаў амаль няма», суха вымавіў Федор. Прамоўленае ім амаль надало інжынеру смеласці, і ён заўсміхаўся па-змоўніцку. «Дык пашукаць можна той шанец, га?» І загаварыў наўпрост. «Слухай, пакінь мне хлопца на паўгода, за 2 гадзіны ў цябе і 2 кубы дошак будзе, і бруска куб, і яшчэ шалёўкі закінуць хлопцы на цяплічку. Свае ж людзі, разлічыся пазней, як будуць грошы, там і зніжка нейкая будзе. Ну?»
Варта падумаць. Пакусаў вусны ваенкам, а ў душы яго наіграла музыка. Ды якія тут думы! Зноў заўсміхаўся інжынер, дастаў мабільны тэлефон, загаварыў уладна. Пятровіч, давай тэрмінова, я зараз на лецішчы, значыць, закіньце да мазура куб саракоўкі абрэзанай, глядзі, каб сухой. 5 брусок, куб, шалёўкі трохі дадайце. А дзе мазур? Сам садзіся за руль, маць вашу, кіруй да мяне прама, усё, чакаю. Сунуў тэлефон у кішэню, павярнуўся да ваенкама. Гадзіна паўтары і ўсё будзе на месцы, значыць, дамовіліся, так? Калі так, то неабходна ратаваць прадпрыемства ў плане выканання экспартных паставак. Без усмешкі адказаў ваенкам, працягнуў руку. Зробім, хай заўтра прыйдзе раней твой рабочы і зойдзе да мяне перад агульным зборам. Не пытанне? Назаўтра на зборы прызыўнікоў настрой у ваенкама быў добры. З'явіліся ўсе выкліканыя, такім чынам замяніць спецыяліста харвестра з лясгаса ў яго было кім, каб забяспечыць патрэбную лічбу прызыўнікоў без дадатковых пошукаў. Маладыя хлопцы, некаторыя ўжо і падстрыжаныя пад нуль, адгукаліся на свае прозвішчы, выходзілі да стала, атрымлівалі позвы, распісваліся. Гучалі звычайныя саленаватыя жартачкі, на гэтай працэдуры ваенкам дазваляў такое расслабленне. «Анішчук Максим Викторович!» — гукнуў спецыяліст па прызыве. Названы высокі чарнавалосы прыгажун падняўся з разгубленым тварам. «А гэта? У мяне ж адтэрміноўка да восені, таварыш капітан!» — загаварыў ён да ваенкама. «Раней пойдзеш, раней прыйдзеш!» — адказаў за ваенкама спецыяліст. «Падыходзь, распісвайся!» Я ж адно на працы пачаў больш-менш у курс уваходзіць, бо перавялі былі. Выдатна, значыць, будзе куды вяртацца, рабочае месца забяспечана. Умяшаўся, суха пракаментаваў словы юнака Федар Тарасенкаў, дадаў строга: «У цябе няма законных падстаў для адтэрміноўкі. Закончылі размовы, будуць пытанні на асабістым прыёме заўтра, толькі раю не траціць час, праз 4 дні быць у 9:00 тут для адпраўкі. Гэта ўсіх тычыцца, я яшчэ скажу». Пасля ўсіх, хто атрымаў на рукі позвы, павялі няроўным строем у гарадскі дом культуры. Там былі традыцыйныя выступленні намесніка старшыні райвыканкама, ветэрана і святара, нейкі сяржант з войска, мінулагодні прызыўнік, хаваючы вочы, казаў блытана пра тое, як добра быць салдатам. Фрагмент 5. Віктар. Жонка патэлефанавала Віктару якраз у той момант, калі ён абмяркоўваў з чарговым заказчыкам магчымасць зрабіць дзешавей праект. Ён працуе як прыватная асоба, а не як архітэктар канторы. Перадае ім, яны прыносяць гатовы праект на ўзгадненне, вось іх выйгрыш. Канешне, і яго Віктара заробак ён не хаваецца, кажа праўду. Такія моманты былі для Віктара заўсёды непрыемнымі, напружанымі, хоць і далёка не першы раз ён рабіў такія прапановы. Людзі ж розныя сустракаюцца, таму скінуў званок ад жонкі, ператэлефанаваў праз чвэрць гадзіны. «Максиму выдалі павестку!» — адразу выгукнула Антаніна. «Якую павестку?» — разгубіўся ён. «У армію! Яго забіраюць праз 4 дні. Яму ж абяцалі адтэрміноўку да восені, трэба званіць военкамат, яны нешта наблыталі!» — зачасціла Антаніна. «Чакай, чакай, Тонечка, супакойся!» Усё зразумеў Віктар. Максим жа казаў, быццам яму на словах толькі паабяцалі, пакуль уладкуецца. Яго ж мінулай восенню маглі забраць, сама ведаеш. Дык ці рана, ці позна. Але ж маглі папярэдзіць раней. Як жа так, раптоўна, некалькі дзён засталося, мы не падрыхтуемся. Не магла супакоіцца Антаніна. «Ну, Тонечка, менш часу для хваляванняў будзе», — паспрабаваў суцешыць жонку Віктар. «Раней пойдзе, раней прыйдзе, ва ўсім ёсць станоўчае, варта паглядзець добра». Амаль зухавата казаў ён. «Адправім сына, вернецца Максим цераз год, у нас свой дом на участку будзе, а яму кватэра застаецца, хай прыводзіць сабе туды жонку, такі от сюрпрыз яму ад нас». «Ды яно так», — пацішэла Антаніна. «Але ж сэрца не на месцы. Сніла сёння вялікая чорная птушка сядзела ў адкрытым акне і глядзела на мяне.
Вусціш настала, хацела яе прагнаць, падышла, а тут не птушка, а полымя барвовае, ды ў мой бок як шугане. Прачнулася, аж сэрца захадзілася, увесь ранак месца сабе не знаходжу. І во, навіна. Некалі мне мама казала, што бачыць у сне полымя да добрага здарэння. Віктор паспяшаўся заспакоіць і Антаніну, і сябе, бо расказаны сон нечакана ўстрывожыў і яго. Але ён не выдумляў, чуў ад маці, як яна тлумачыла сон суседцы, бачыць пажар да вялікай радасці. Вечарам збяромся разам, абмяркуем, але ўпэўнены, наш Максім да гэтага часу супакоіцца і зразумее, няма ніякага страху. Цяпер не як раней провады невяселля рабіць, пасядзяць сябры, пагуляюць, усё будзе добра. Можа, у якім кафэ столікі замовіць? Падумала ўслых Антаніна, што азначала для Віктара, яна супакоілася і не трэба яму званіць у той ваенкамат, ды і толку з таго тэлефанавання. Ваенкамат не тая сістэма, дзе можна дамовіцца. Давай пачакаем вечара і сына, прапанаваў Віктар. Ён зараз дзе? Ды казаў, пойдуць на піва. Ну і выдатна, няхай пагуляе, да вечара. Да вечара. Віктор бяздумна падышоў да акна, куст бэзу перад канторай адцвіў, ранняя выдалася вясна, нядаўнія пышныя пахучыя гронкі выглядалі запэцканымі ў бруд галінкамі. Імклівы цень прымусіў яго ўздрыгнуць, падалося ў акно ляціць камень. Сінічка села, зачапілася кіпцюрыкамі за ніжнюю раму, маленечкім чорным вочкам на вяртлявай галоўцы цікавала за ім, Віктарам. Пасля дробненька, але так выразна пастукала ў шыбіну. Каб на цябе! Вылаяўся ў думках Віктар, узмахнуў рукой. Сінічка спырхнула не адразу, яшчэ тройчы хутка дзюбнула ў шкло. Фрагмент 6. Клешч. З першымі цёплымі промнямі сонца, якія зазірнулі ў гэты куток няскошанай травы, клешч павольна ўскараскаўся на самы верх адной са сцяблінак, трывала ўшчаперыўся ножкамі ў суквецце, пакінуўшы вольнымі першую пару хваткіх з кручкамі лапак, ён іх выставіў наперад. І замёр маленечкай спружынкай у чаканні, гатовы альбо ўчапіцца, альбо зрабіць невялічкі скачок у напрамку жывой цеплыні, якая наблізіцца, паплыве міма яго. Клешч чакаў, для яго не існавала часу, і яму было лёгка пераносіць гэтае чаканне свежай крыві, якое расцягнулася ўжо на многія гады. Клешч нічога не ведаў аб законах жыцця свайго арганізма, якія няўмольна адлічылі гэтую вясну як апошнюю ў яго жыцці. Чарговай зімы ён не здолеў бы перажыць, не насмактаўшыся крыві. Клешч проста чакаў, і сэнс без ведання часу і законаў не страчваў ніколькі сваёй дзейснай сілы, якой і жыў клешч. Чакаць, нічога не ведаючы пра час, хіба мала тых, хто пазайздросціць такому чаканню. Ну вы і знайшлі месца, на могілках. Ціха, ўсё нармальна. Тутэйшыя мерцвякі даўно выправіліся ў вырай, мы нікога не патурбуем. Усё нармалёва, зараз раскладёмся на магілцы, быццам некага памінаем. Ну так, памінаць будзем тваё вольнае жыццё. Пайшоў ты, праз год зноў вольным буду. Маўчыце, дурні, тут ё утульныя месцы без магіл. Пацанамі тут бегалі, хапала дзе прыткнуцца і пакурыць кратком. Вось бачыце, які культурны зацішны куточак, проста створаны для невялікай мужчынскай кампаніі з вядром піва. Самога некалі сюды прывялі, во як я вас. О, і праўда, тут нават не скасілі. Сядайце. Эх, дзе яшчэ, калі на траве пасядзіш, а то пякліся зараз пад брызентавым тэнтам. Клас! І праўда, лепш паўлежачы, чым сярод горада. Дайце сербануць хутчэй, пакуль халоднае. Чакай, тут у мяне адна белая з сабой, і прыкус ёсць. Маці з сабойку збірала, я папёрся на работу, зусім вылецела з галавы, што ў ваенкамат сёння. Добра майстар нагадаў. Ну, трымайце свае пластыкоўкі. Затое, каб вярнуліся жывымі і здаровымі. Фу на цябе, гэтак сур'ёзна бы той ветэран. З Беларусі нас не выпруць, маці піражкі будзе прывозіць раз на тыдзень. Ты скажаш. А то, мы вунь з Міколам як не едзем на вахту ў Мінск, дык цётка адна прэцца з торбамі да сына, праз паўгадзіны 3 купэ яе і 2 суседнія ведаць будуць. Ціха, шнуркі, дзед казаць пачынае.
Значыцца, Афгана няма, маліцеся, ды не думайце, быццам там вас гулянка чакае. Зрэшты, ведайце, асноўныя правілы бы на той самай гулянцы, у якой вёсцы, стой за сябе, за сябра. Упадзеш адразу, будзеш поўзаць на пузе да дембелю, не дай сябе зачмарыць. Дзедаўшчына не воўк, а слабых задушыць, самі душацца. Але і героя з сябе не курчы, такім хутка рогі ломяць, добра, калі не з рукамі ці хрыбтом разам. Значыцца, Макс, Генік, Лёха, жадаю вярнуцца жывымі і здаровымі. П'ем. Эх, 3 дзянёчкі. 2. Зараз дома забегаюць, казалі вечар рабіць. Вазьму бухла і закусі ды на прыроду з кампаніяй, прыдумаюць, традыцыя. Мы да Вінцуся на провады ў вёску ездзілі, во там гулялі, усёй вуліцай. Не хачу ніякай гулянкі. Быў. Дзядзькі, цёткі, маці з плаксівым голасам. Макрэць развядуць, сам пачынаеш думаць, не на 1,5 года в армію, а на 10 у турму. Тфу на цябе, дурань. Налівай. За тых, хто нас заўсёды чакае, шнуркі. За маці. І каб там гэты тост быў абавязкова другім. Табе там нальюць. Паўгода сухамяткі, а далей чалавекам жыць будзеш, не ссы. А я сваю адпусціў, чорт ведае, як яна тут без мяне будзе, што я там пабачу. Казарму ты там пабачыш, але лагічна, захоча без абяцанняў пачакае. Ды глупства ў такім узросце думаць аб нечым з бабамі, акрамя сексу. Во, Макс, ты старэйшы самы, скажы? Не скажу, калі б мяне не заграблі зараз знянацку, дык па восені бажаніўся. У твае 22 жаніцца? Во чаму яшчэ я за тое, каб усіх салахаў у армію адпраўлялі. Там наконт жаніцьбы мазгі хуценька на месца становяцца. Гэта чаму? Таму, шнуркі, месяц без сяброўкі сваёй прабудзеш, другі, трэці. От тады пабачыш, засталася яна ў тваёй галаве, ці яе з іншай дурасцю на кросах ды страявой выветрыла. Ну, вас ёсць каму чакаць, за іх і вып'ем. Не воблака, а вялізны, выразна акрэслены шар жывой цеплыні ўзнік перад кляшчом. Ён быў то блізка на магчымасці скачка, то аддаляўся, рабіўся амаль недасяжным. Клешч не спяшаўся, ён выбіраў момант, кіруючыся пачуццём маленькага драпежніка ў засадзе. На нейкую секунду гарачы шар рэзка апусціўся ўніз. Эх, добра мы сюды зайшлі, і паляжаць можна. Клешч скочыў. Валасы былі густыя, клешч стаў прабівацца туды, дзе ззяла цяпло, дзе пульсавала блізка пад скурай гарачая вена. Ад гэтага піва толькі мачавы пузыр і пуза растуць. Прапаную яшчэ схадзіць па гарэлку. Мы з Максам, ён як старэйшы, застаёмся тут вартаваць месца і піва. Бачце, не адны мы такія хітрыя, тут ужо народу не раўнуй на тую радаўніцу, адно па кутках. Грошай вобмаль не збіраліся ж. Спакуха, я спансірую, верніцеся дык аддасце. Ну, прымаецца? Нармалёва? Во, кныш, я да суседа забягу, у яго машынка ручная ёсць, ты ж пад 0 падстрыжэш? Не пытанне, нясі. Клас, ты, Макс, будзеш стрыгчыся? Канешне, зайду пасля да сваёй, вось і першая праверка. Хадзем. Клешч смактаў кроў, цяпер ужо гэтая дзея была сэнсам і жыццём. Металічныя зубы машынкі для стрыжкі захапілі яго цела да галавы і зрэзалі. Клешч перастаў існаваць, выканаўшы сваю ролю, пра якую не мог ведаць. Фрагмент 7. Ларыса Стральчак, тэрапеўт. Здаецца, таксікозу як такога і не было, толькі ад 10-га тыдня Ларысін нюх абвастрыўся, рос адпаведна з ростам жывата, а цяпер пераўтварыў яе літаральна ў службова-пошукавага сабаку. Яна пачала адрозніваць сваіх калег-урачоў, медсясцёр і санітарак па іх асабістым паху. І не парфумы, не, а менавіта паху самога чалавека. Перад Ларысай адкрыўся неверагодны нябачны свет розных водараў, і ўсё было добра, забаўна і цікава, каб яны, пахі водары, не былі такімі вострымі, часам гідотнымі, ад якіх у спазме сціскаўся страўнік. Яна цяпер вяла прыём толькі ў павязцы, ды і тую мяняла на новую праз 1-2 гадзіны.
Ніколі не задумывалася раней аб існаванні вакол людзей такога густога, часцей непрыемнага, іншым разам нястерпна агіднага, нябачнага воблака. Дзіўна, усе іншыя пахі тытунёвага дыму, кветак, фарбы, скошанай травы, аўтамабільнага куродыму, кавы, парфумы, бальнічнай кухні і соцень іншых, хоць і адчуваліся надзвычай востра, маглі раздражняць і нерваваць, выклікаць чханне ці кашаль, слёзы з вачэй. Але не выклікалі ванітаў у адрозненне ад пахаў нямытага заскарузлага чалавечага цела. Далібог кладуць у бальнічную палату пасля санпрапускніка, дык чаму бы наведванне ўрача ў паліклініцы не зрабіць простой санпрапускнік? У 11 гадзін Ларыса мусіла быць у ваенкамаце на прызыве. Гэта перацярпець лягчэй, там здаровыя юнакі, у іх зазвычай чыстае цела, адно што ўвесь ваенкамат будзе накрыты цяжкім воблакам гарэлачнага перагару. Пакуль жа гадзіну трэба перацярпець на прыёме, яшчэ калі заходзіла ў кабінет, ледзь стрывала. Уздоўж сцяны сядзела капой жанчына ранняга пенсійнага веку, дыхала цяжка шырока адкрытым ротам, выкінутай на гарачы пясок тлустай рыбінай мянтузам. І яна зайшла ў кабінет, ступаючы на тоўстых бы ступы нагах, і памкнулася адразу да яе Ларысы, быццам не бачачы пастаўленай па той бок стала табурэткі. «А, доктарачка, а ратуйце, задыхаюся во, трэці дзень, кроку не зрабіць». «Сядайце там», — строга указала жанчыне медсястра. З медсястрой, якая ўжо мела двое дзетак, Ларыса адчувала сябе абароненай і была ёй удзячная. Тая разумела яе з паўслова, а паводзіла сябе з пацыентамі хоць і не груба, але строга і дастаткова рэзка. Свае абавязкі імкнулася выконваць як найхутчэй, каб скараціць час знаходжання ў кабінеце якога асабліва смуроднага пацыента. Ціск, тэмпература, ранейшыя запісы ў картцы. Зараз трэба зрабіць самае цяжкае — паслухаць. І трэба загадаць распрануцца да пояса, падысці так блізка, што ад смуроднай хвалі з потнай скуры не абароніць і маска. Цёпла, на вуліцы цёпла, а на гэтай няўклюдзе швэдар паверх кофты. Божа, яны збіраюцца да ўрача, няўжо не зойдзе ў галаву такая простая думка, хаця б трохі абмыць сваё цела, падпашкі памыць, бялісну дадзець свежую. І нельга ж закрыць вочы, нельга не бачыць зашмальцаваны хлябак даўно не белага бюстгальтара. Страўнік сціснуўся, гатовы ў кожнае імгненне выбухнуць праз рот выпітай дома травяной гарбатай. Ларыса стаіла дыханне, ды тхліна ўваходзіла ў яе не цераз рот і нос, а цераз скуру, вочы, якія раптоўна запоўніла слязьмі. Дыханне было чыстае, сэрца — атлушчэнне. Выпісала накіраванне на УГА, патлумачыла коротка пра валідол. «А таблетак якіх, каб ад дыхання, доктарачка?» «У вас з сэрцам праблемы, кардыёлаг назначыць лячэнне». Жанчына нарэшце выйшла, медсястра хуценька расчыніла акно, ды было позна. Ларыса выбегла з кабінета, падпарадкоўваючыся рвотным пазывам. Ветрык пацягнуў ад ваенкамата, і Ларыса ажно прыпынілася, захліпнуўшыся смуродам перагару. Яна падыходзіла, глядзела на стракаты натоўп, юнакі, дзяўчаты, людзі сярэдняга веку, пажылыя, узбуджаныя нявыспаныя твары. Ларыса амаль убачыла над гэтым зборышчам густы туман паху. Павязку на твар захацелася надзець адразу ж, каб хоць нечым прыкрыць сябе, крочачы паўз шумныя купкі. Нечаканая нервовасць адчувалася ў самім ваенкамаце, тэлефанавала некаму дзяжурная, суха павітаўся ваенкам Фёдор Тарасенкаў, прайшоў у свой кабінет, не прыпыніўся. На участку прызыву, дзе ёй выдзелілі закутак, патлумачылі, трое з адной вялікай вёскі дагэтуль не прыбылі. Паднялі на ногі сельсаветчыкаў і участковага міліцыянера. Здараецца, апошнюю ноч перад адпраўкай гуляюць іншыя да бяспамятства, быццам яна апошняя ў іх жыцці. Восенню так не бывае амаль ніколі, і куды жывейшыя чакаюць адпраўкі, цішком пахмяляюцца тут, у скверыку перад ваенкаматам.
Пакуль ніякіх пытанняў да яе Ларысы не было. У памяшканні ўчастка прызыву пахі былі больш-менш нармальныя, хіба ад адной жанчыны ў форме з пагонамі сяржанта несла надзвычай вострым потам ці разрэзкі духмень дэзадаранту. Ларыса паназірала і зразумела, праблема ў жанчыны сяржанта ёсць, ад яе трымаліся воддаль іншыя работнікі. Праз паўгадзіны даставілі траіх падгулялых вяскоўцаў, чакалі транспарт і купцоў. На пачатку яна пачула крокі падвоеныя, зайшоў сяржант, работнік ваенкамата, за ім даўгалыгі юнак, Ларыса напялася адразу. Па дзвюх прычынах ад яго несла цяжкай, проста невыноснай гарэлачна-тытунёва-парфумнай сумессю і жаночай, і мужчынскай. А другое, твар быў бледным, было нешта больш нездаровае ў яго напятай на скулах скуры, чым просты стан апахмелу. Прызыўнік сеў насупраць, бліснуўшы позіркам. «Што здарылася?» – спытала яна прахалодна. «Галава надта баліць». «Тут са здаровай галавой наўрад ці хто знойдзецца ў двары», – пракаментаваў сяржант, які стаяў воддаль. «Меры не ведаеце?» «Ды не перабіраў учора», – запярэчыў юнак. «Не павярнуць галавы», – сказаў ён да Ларысы, узняўшы на яе чырвоныя нявыспаныя вочы. Страўнік пачаў сціскацца, Ларыса задыхала ротам, адчуваючы, як імкліва прыбывае вадкая сліна. «Не спалі ноч?» – яна дастала тэрмометр. «Устаўляйце пад паху». На аголеных па локаць руках гусіная скура. Ліхаманка? Ці тут у будынку халадней, чым на сонечным двары? Заўважыла, як трымцяць напружаныя мышцы на руцэ юнака, загадала строга. «Не напружвай руку, ведаю вашы хітрыкі». Хлопец уздрыгнуў, паспрабаваў сесці разняволена. «Імя, прозвішча?» «Максим Анішчук Віктаравіч». «Адрас? Давайте тэрмометр». Завышана, але нязначна, крыху загарэлы лоб блішчыць дробненькімі кропелькамі поту. Ціск трохі завышаны, канешне, і тхне, як невыносна тхне. Божа, чаму яны не адварочваюцца, адказваючы на пытанні, якое выхаванне? Жывот не баліць, паносу няма, добра спалі? Не баліць, няма, ды не спаў. Чаму? Ну, гулялі ўначы, ля рэчкі. Прызнаўся юнак з выдыхам, ад якога Ларысу ледзь не званітавала на пусты стол з яе сшыткам, хапнула паветра ротам раз і другі. То цяпер не скардзіцеся, што галавы не павярнуць. Раздражнёна канстатавала яна. Не лета ж яшчэ, наце. Дастала канвалюту аспірыну, выціснула таблетку ў далонь прызыўніку. Вунь вада, запіце, калі не пройдзе, адразу звярніцеся ў санчасць. Ён кіўнуў, закінуў у рот таблетку, сяржант наліў пластыкоўку вады з бутэлькі, працягнуў. Нарэшце пайшлі. Ларыса паднялася, нетаропка пайшла ў туалет, быў узнагароджваючы сябе за пакуты. Рот быў поўны сліны, званітавала лёгка, без болю ў страўніку, стала адразу лягчэй. У калідоры зірнула ў акно, хлопец, які прыходзіў да яе, стаяў у атачэнні жанчыны, дзяўчыны і мужчыны. Зразумела, маці, бацька, сяброўка, нешта прытрымала Ларысу. Яна глядзела, як жанчына з пяшчотай пагладжвае твар сына тонкімі пальцамі з дагледжанымі пафарбаванымі пазногцямі. Дзяўчына невысокага росту, драбнатварая, тым часам прыціснулася пад руку юнаку, абхапіла яго аберуч, замёрла. Ларыса раптам здрыганулася ад няўцямнай трывогі. Мільганула недарэчная думка паклікаць юнака назад, распытаць падрабязней пра сімптомы, агледзець пільней. І тут жа ўспомніўся смурод перагару, менавіта ўспомніўся. Тым часам ля ваенкамата спыніліся два грузавыя аўтамабілі з крытымі бартамі, уздыхнула з палёгкай. Фрагмент 8. Міхась Сідарэнка, фельчар Дембель. «Шнуркі, сука, чаму без лізолу падлога памытая? Да мяне, па новай! Зараз зубнымі шчоткамі будзеце ўнітазы драіць. Бягом, сказаў!»
Два салдаты паўгодкі, абодва кульгавыя, крывавыя мазалі і пацёртасці аж да мяса, уціскалі галовы ў плечы, стаялі перад фельчарам. «Вінаваты, таварыш ваенфельчар!» Адважыўся апраўдвацца смялейшы. «Не знайшлі лізолу?» «Сука! Рыхцікаў! Тут, таварыш сяржант!» Вынырнуў з кубрыка санітар. «Што за хрень? Лізолу не знайшлі! У кішэні зараз паналіваю! Чаму мяне не пыталі?» Санітар не адважыўся запярэчыць. Гадзіну таму фельчар сам зачыніўся ў вольнай палаце, больш у санчасці нікога і не было з хворых, загадаўшы не турбаваць, хіба надарыцца атамная вайна. Міхась не стаў разважаць наконт сваёй вінаватасці, адамкнуў шкапік з сансродкамі, тыцнуў. 10 хвілін, памыйце херова, здам вечарам на кухню. Ісці на кухню абодвум хворым салдатам ніяк не хацелася. Яны паспрабавалі ўжо такой міласці. Рабоў з санчасці, якіх лічылі простымі сачкамі, а ніяк не хворымі, прыпахвалі па поўнай, давалі самую цяжкую і брудную работу. Быццам ты вінаваты, што чаравікі, большыя ўсяго на адзін памер за патрэбны, здольныя на адным марш-кітку сцерці скуру на назе да крыві. А потым пачынаецца загніванне, нага гарыць агнём, ноччу не дае спаць торганнем, і не знайсці ніякага паратунку, усе лекі альбо зялёнка, альбо белая сінтыметынавая мазь. Міхась Сідарэнка пайшоў у прыёмны пакой, упаў на кушэтку, нястерпна балела галава. Колькі ён учора выпіў, прапаршчыку з тых рот і няма чаго прадаць, ды навошта цяпер? Ён збіраў і прадаваў спірт ад самага пачатку, як толькі займеў такую магчымасць. За гэта хай і недалюблівалі, ды паважалі дзяды і дзембелі. Не адмаўляў прадаць якую сотку, максімум 200 грамаў, але менавіта прадаць. Мог і ў доўг даць, але заўсёды толькі за грошы. Міхась Сідарэнка збіраў на пярсцёнак для Марыны, на цывільныя апранахі сабе, як выйдзе на дзембель. Грошы, якія атрымліваў у чапку, не траціў, курыць ён і не пачынаў ніколі, цукеркі, пячэнне, кола не прываблівалі, вырашыў год пацярпець. Затое будзе з чым пачынаць жыццё па-новаму. Свайго бацьку ён і не помніў, маці, прадавачка ў кіёску Саюздруку, гадавала яго адна. Яна памерла, калі ён здаваў дзяржы, ні братоў, ні сясцёр, ён раптоўна застаўся адзін. Сястра маці, цётка Ліда, жыла ў Расіі, на пахаванне спазнілася, клікала да сябе, ды ненавязліва клікала, усяго толькі казала абавязковыя ў такім выпадку словы ветлівасці. Таму прызыў у армію быў для Міхася выйсцем са стану ашаламляльнай разгубленасці і поўнай абыякавасці да ўсяго і ўсіх пасля пахавання маці. Хоць і падтрымлівала Марына, яе бацькі, Міхась ніяк не мог ачомацца ад раптоўнай самоты. Год у арміі праляцеў бы 1 месяц і праўда стаўся паратункам. На службе не было цяжка, адно клопатна і нязвыкла, ды гэта і ратавала першыя месяцы, не было часу на самакапанне і цяжкія думы. Марына пісала смс-кі, папаўняла баланс тэлефона, хоць і не прасіў ніколі. Але ад пачатку, як павялося, дык і пайшло. Іншым разам размаўлялі падоўгу, праўда, у апошнія месяцы радзей. Рублі ў горадзе мяняў на даляры, прыхоўваў надзейна. Фельчар Дзембель, якога ён змяніў у санчасці, выходзіў за вароты КПП ў атачэнні шматлікіх сабутэльнікаў, зухавата п'яны. Ён і расказаў раней, як можна збіраць вадкую валюту, колькі трэба здаваць штовечар ваенурачу, чырванатвараму капітану Барысенку, як паводзіць сябе са стараслужачымі, бо тыя ў той жа вечар пачнуць праверку на вашывасць новага фельчара, і крый Божа, каб не заводзіў сабе сабутэльнікаў і сам трымаўся. Усё ішло добра, у апошнія месяцы нават вельмі добра, і пачала навязліва казытаць думка пра немагчымасць вось такога добрага без хоць якіх непрыемнасцей. Бо так, без аніякіх клопатаў і няўдач, было незадоўга да раптоўнай смерці маці, памерла ў сваім кіёску ў пякельна-спякотны травеньскі дзень ад інсульту. Міхась Сідарэнка гнаў прэч гэты ўспамін параўнання, а ён раз-пораз звінеў камарыным піскам ля вуха. І вось учора
Учора ён атрымаў СМС-ку ад Марыны. Пісала, што яшчэ за тыдзень да смерці ягонай маці была прыняла рашэнне, ім неабходна разлучыцца. Бо ў яе зніклі да яго пачуцці як да мужчыны, ён стаўся яе сябрам, ды больш за тое амаль братам, але як мужчына. Не, яна не парывала з ім, бо лічыла за свой доўг падтрымаць у час бяды, даць яму час навучыцца жыць у новых абставінах. Праз нейкі месяц ён пачне новае жыццё, то хай не будзе пустых надзей, і ён адразу паверыў і зразумеў. Марына, якая вучылася тады на другім курсе, вылучалася ўдумлівай сур'ёзнасцю і адказнасцю, на гэта і звярнуў ён увагу пры знаёмстве. Міхась узяў у чапку літр колы, зачыніўся вось тут у прыёмным пакоі, перачытваў СМС-ку, наліваў спірт у шкляную мензурку, дадаваў колы і піў. Першы раз у жыцці піў на самоце, сярод ночы падняў двух хворых, роў дзіка, надаваў ім кухталёў. Біць моцна не атрымалася, нешта стрымлівала, мо таму, што і тут першы раз. Выдаў 2 лёзы і адправіў церці ўнітазы ў прыбіральні пад наглядам паўсоннага санітара. Праз гадзіну салдаты, у якіх прайшоў спалох, зазірнулі ў пакой, бо пачулі здаўлены крык і стук. Ён п'яна і слёзна крычаў і таптаў абцасамі цяжкіх чаравікаў свой мабільны тэлефон. Слушна вырашыўшы не чапаць фельчара, салдаты пайшлі ў туалет курыць. У памяшканні густа запахла лізолам, праз акно Міхась пабачыў капітана Барысенку, выйшаў у калідорчык. «Таварыш военурач, у вашу адсутнасць нічога надзвычайнага не здарылася, хворых 2. Здароў!» — кіўнуў капітан, павёў носам. З усіх пахаў яму найпрыемнейшы быў пах лізолу ды іншых дэс-сродкаў. «Парадак тут, сам чаго памяты?» Капітан пытліва зірнуў на твар фельчара. «Усё ў норме, таварыш военурач?» Хацеў адказаць зухавата Міхась, ды не атрымалася, таму нечакана для сябе прызнаўся. «З асабістым не вельмі. Атрымаў тут, вінаваты». Капітан ведаў, Міхась застаўся сіратой, ведаў і пра Марыну, якая прыязджала як заведзена на прысягу, то і бачыў яе, нават вітаўся і перакінуўся словам, калі напароўся на іх апошняе расстанне на КПП. «Херня, наладзіцца». Военурач адмахнуўся ад фельчара, зайшоў у свой кабінет, азірнуўся і гукнуў: «Заходзь». «Не наладзіцца». Выдыхнуў той на парозе, і капітан з-пад ілба насцярожана зірнуў, паморшчыўся і загаварыў жорстка. «Слухай, Сідарэнка, ты ведаеш, колькіх я тут ратаваў? Пальцаў не хопіць. 3 з таго свету вярнуў, у час пятлю адразалі, а большасць набіралася рознай гадасці, клізмы ставіў. Не ўсе потым аддзячылі, ды ведаю, ачомаліся. І ты ачомаешся. І будзе яшчэ ў цябе дзеўка, маліся, што цяпер во носам закруціла, а не пасля вяселля. Праз 4 гадзіны ў часці маладыя будуць, каб быў як агурок. Ідзі пахмяліся, ды толькі паўсоткі, і ніякай колай не разводзь. Я ў штаб на шухер пастаў і падрамі паўгадзіны. Пытанні? Няма. Тэрыторыю паўторна сам прагледзь, ні лісціка, ні недапалка. Ёсць. Выконвай. Капітан абы чаго не мог прапаноўваць. У патрэбны час Міхась Сідарэнка быў у форме. Галава не балела, млявасць знікла, была злосць. Нечаканая, ледзь няхіжая злосць на вось гэтых, пакуль апранутых у цывільнае, штучна зухаватых юнакоў, якія бязладным строем цяпер ішлі ў лазню. Нічога, адно лазня, дзе вас будуць знянацку паліваць халоднай вадой са шланга, і пераапрананне ў форму не па памеры выветрыць з вас дух асабістага «я», вы будзеце станавіцца ў строй ужо куды жывей, вы адчуеце, як змылі з сябе сваю незалежнасць, сваё бесклапотнае мінулае, як сталі шараговымі салдатамі ў страі такіх самых шараговых. Фельчар другі раз прайшоўся перад цяпер маўклівым, без смешачак строем і сустракаў дзе-нідзе ўжо і зацкаваныя вочы. У каго ёсць скаргі на самаадчуванне, у каго скаргі? Мне галава баліць, пачуўся голас. Міхась знайшоў яго позіркам, статны, чорнагаловы, твар крыху бледны.
Блага хлопцу і лазня не дапамагла ачомацца, гульнуў, мабыць, не слаба ноччу. Такое мамцы сваёй казаць будзеш, салага, я пра скаргі пытаюся, а не пра вашы галовы з перапою. Паўтараю, скаргі ёсць, раптам узнікнуць звяртацца да сяржантаў, толькі разам з імі ў санчасць. Чарнагаловага прывялі назаўтра пасля адбою сяржант і двое маладых, прытрымліваючы пад рукі. Той самы чарнявы. «Забірай салагу к чорту!» — вылаяўся сяржант. Мала не самлеў, на нагах не трымаецца, дзень бессонны, тэмпературыць, мабыць, лоб халодны. «Заводьте!» Пакуль новабранец сядзеў з тэрмометрам пад пахай, фельчар запаўняў кнігу паступленняў. Бляха, куды ваенкаматаўскія там глядзяць? Відаць жа, з тэмпературай, збылі з рук і ім добра, а ты тут круціся. Блізка 38. Так, Максім Анішчук гуляў напоўніцу, дзе мог прастыць? Ды не піў асабліва, млява адказаў юнак. Ля ракі? Ага, сама тое месца, салагі, асабістыя рэчы здавай, усе. І тэлефон, а ты думаў, курорт тут табе. Званіць адсюль з дазволу ў прысутнасці начальніка санчасці, ваенурача, ясна? Таблеткі, якія піў? У ваенкамаце нешта давалі, не ведаю. На, пі, армейскія таблеткі універсальныя, лобіш папалам, адна палавінка ад галавы, другая ад жывата, і не пераблытваць. Заўтра зранку прыйдзе капітан, пабачым. Устаць, галаву ўніз, глядзець на свае ногі. Падняць галаву, глядзець мне ў вочы, ды стой, салага, у вочы глядзі. Міхась прытрымаў новабранца, які, падняўшы галаву, ледзь не зваліўся, яго рэзка павяло ў бок. Галавакружэнне позірк амаль не канцэнтруе. Фігова, пабачым раніцай. Разгарнуў пакладзены на стале кішэнны блакнот, страсянуў, ці няма грошай. Глядзі, салага, каб не казаў потым, быццам у цябе тут 300 баксаў ляжала, а я пацягнуў. Тэлефон правяраем. Дзе тут кнопка? Так, працуе. Твая? Павярнуў ён тэлефон экранам да новабранца. Адтуль сонечна усміхалася дзяўчына лёгкай шчаслівай усмешкай, вуснамі і вачыма. Мая. Бля. Санітар, пакладзі гэтага. Раптоўна юнак стаў ненавісным Міхасю. Экран яшчэ свяціўся дзявочым тварам, такім падобным да Марынінага. Бялявыя валасы да плячэй, акуратны невялікі носік, выразныя бровы над шэрымі вачыма. Сука, хрен дачакаецца, во хрен! Капітан Барысенка забег раніцай, фельчар ледзь паспеў на хаду зашпіліць рэмень. Даклаў, адзін хворы, невялікая тэмпература, відавочна прастыў. Не страшна, бракуе мне часу, машына чакае. Не, тэмпература, слабасць, як звычайна. Тады і назірай, мяне сёння і заўтра не будзе, я па справах, як што ў дывізіі, у штабе ведаюць. Стане паднімацца тэмпература, калі антыбіётыкі. Ды зразумела, таварыш капітан, не першы дзень. Ну, глядзі. Хворы Максім Анішчук ляжаў у вільготным ложку, пот буйнымі кроплямі блішчаў на твары. Затое тэмпературы не было, яна ўзнялася к ночы ажно да 39. Міхась Сідарэнка вырашыў калоць антыбіётыкі. Раніцай юнак пачуваўся лепш, папіў чаю, з'еў бутэрброд з маслам. Днём тэмпература была блізкай да нормы, ноччу ўзнялася нязначна. Прыехаў капітан Барысенкаў, агледзеў салдата і выпісаў з наказам прыходзіць на ўколы колькі дзён. Праз 10 дзён спалоханы днявальны заляцеў у санчасць перад адбоем і выклікаў фельчара ў роту. Новабранец Максім Анішчук ляжаў у ложку, трызніў, няўцямна зіркаў па баках, лоб не быў надта гарачы, а шыя як закамянела. Менінгіт, бля! Ад здагадкі Міхась Сідарэнка пахаладзеў. Фрагмент 9. Антаніна Анішчук, маці. Ніяк не магла зразумець, а тое падалося надта важным,
Чаму раптам у час праводзінаў сына, калі ён, стомлены бяссоннай ноччу, прызнаўся, з чужым для яго цяжкім і такім брыдкім ёй перагарам, паддаўся яе абдымкам, не адхіліўся, як заўсёдна, ад яе грудзей, замёр на імгненне, ёй раптоўна згадаліся першыя ў яе жыцці выбары. Яна тады прыйшла пасля падліку галасоў вельмі позна, бо гулялі з адчайнай весялосцю доўга, бы тое быў абрад таемнага прысвячэння іх, новых членаў камісіі, у асобную касту. На палову атрыманых грошай за работу ў камісіі яны накуплялі віна і гарэлкі, нешта з мяснога, а больш напрыносілі з дому закатак, сала, нават вараную бульбу прыцягнуў у каструлі муж сакратаркі якраз у хвіліны падпісання выніковага пратакола. Мы выконваем дзяржаўную задачу, усе вы ад гэтага часу дзяржаўныя людзі, якія ў адказе за парадак у краіне разам з нашым прэзідэнтам. Трошкі напышліва, з перакананай верай у свае словы, казаў старшыня камісіі, трымаючы чарку. За трэцяй, чацвёртай чаркай яны пазбавіліся няёмкасці ад позірка ў вочы, якая існавала ў іх усе дні работы і ўзрасла да шчымлівага сораму ў час падліку галасоў, і вось абрынулася, рассыпалася, растварылася, зроблена. Не мы, дык іншыя, ад нас нічога не залежыць, так трэба. За гэтымі цаглінкамі іх цытадэлі апраўданняў схаваліся як дробязныя парушэнні кшталту дазволаў жонцы галасаваць за мужа, так і галасавання імі самімі за дзясяткі адразу тых, хто не прыйшоў. Найпершая задача забяспечыць даведзены працэнт яўкі. З цяжкасцю, але закрываліся цаглінкамі апраўданняў і тыя кубкі падлічаных бюлетэняў супраць, якія рукой старшыні лёгка дадаваліся ў адну купу з бюлетэнямі за, нервовыя падлікі алоўкам на асобным аркушы слупком, прыцішаны хуткі шэпт загад «Дайце яшчэ сюды». Вярталася далёка апоўначы, з душы спаў цяжар мінулага, дома не спалі. Сын Максім выбег са свайго пакоя босы ў піжаме, яна прысела, ашчаперыла, прыціснула да сябе, як часцінку самага сапраўднага, роднага, падсвядома жадаючы наталіць сваю спустошаную душу ягонай дзіцячай светлай шчырасцю. А ён нечакана моцна заўпіраўся, яна зірнула ў вочы сыну і пабачыла там ніякаваты сорам. Васьмігадовы хлопчык упершыню збянтэжыўся ад прыціскання сябе да пругкіх матчыных грудзей, свяціўшы жывым цяплом у глыбокім дэкальтэ сукенкі. «Ад цябе пахне, фу!» — апраўдаўся ён, сарамліва адвярнуўся. Так ад яе пахла, бо піла яна ўсё, як і ўсе, пачалі з шампанскага, потым было віно, гарэлка, самагонка. Усе гэтыя гады асына абдымала часта, помніла тую ягоную збянтэжанасць, тым больш пазней, калі Максім стаў юнаком, высокім і гожым, узяўшы ад сваёй бабулі Аксіні, маці Антаніны, чорны волас, густыя бровы і выразныя вочы, то абдымала асцярожна. І вось упершыню з таго часу Максім сам падаўся ёй насустрач, яна быццам забылася на тую няёмкасць, прыціснула да сябе сына так, як і да тых першых выбараў, як маленькага, для каго грудзі маці не маюць ніякай сексуальнасці, а значаць адно сытую цеплыню, спакой і бяспеку. Максім патэлефанаваў з войска на другі дзень, коратка даклаў «усё добра». Праз тыдзень расказаў, была тэмпература, цяпер усё ў норме, галава не баліць, апетыт ёсць. Прастыў той ноччу ля ракі, і каб не перажывалі, калі будзе тэлефанаваць зрэдчас, тут армія, а не інстытут, каб разумелі там і не нерваваліся. Голас ягоны і папраўдзе гучаў без прыкмет хваробы, пазней ён увогуле паводзіўся бадзёра, жартаваў, расказваў, чым кормяць, як вучыцца хадзіць страявым, то першая навука тут, бо ж прысягу прымаць, каб прыгожа. Апавядаў трохі сумна, ды тут гэты вялікі сум маладых салдат, падзелены на ўсіх, то лягчэй, год праляціць хутка. Потым званкоў не было, Антаніна захвалявалася. Хай бы хоць эсэмэску напісаў. Нервавалася яна вечарам, седзячы на кухні з кубкам чаю. Тонечка, ну служба ж.
Суцяшаў яе Віктар. Я служыў 1 ліст на 2 тыдні, вось і ўся сувязь. Не трэба быць такой квактухай. Не раўняй некалі і цяпер, парыравала Антаніна. Адхопіць табе, нават зазлаваў Віктар. Армія ёсць армія, ён жа сам табе казаў, што ў потайкі тэлефануюць. Маладым увогуле не даюць тэлефонаў. Першыя дні дазволілі, а зараз да прысягі маглі сабраць тэлефоны. Не дзіцячы ж там садок, і я служыў. Лепш не згадваць некалішнія часы і парадкі, усё будзе добра. Ён нахіліўся над жонкай, удыхнуў пах яе валасоў, крануўся вуснамі галавы. У гэтую ноч Антаніна прысніла бязмежную бель, падобную да заснежанага бясконцага поля. Толькі гэта быў не снег, дакладна, ёй было там зусім не холадна. Там светла не ад сонца, святло падала не з вышыні, яно струменілася адусюль, не зыркае, ветлае і не тутэйшае. Яна некуды ішла, адна, без суму і нуды, ішла, ведаючы, наперадзе самае светлае і самае добрае. Прачнулася з незразумелым пачуццём, ад сну несла трывогай, нечым няўцямным, невымоўна нежывым, так, нежывым. Ніколі раней не бачыла ў снах нечага такога, чаго не магла пабачыць у жыцці. Антаніну пужала тое пачуццё, якое яна зведала ў сне, поўную суладжанасць з сабой, адсутнасць хоць якога хвалявання, нейкае шчасце, але такое, што палохала сваёй незвычайнасцю і здольнасцю пранікаць у кожную клетачку яе цела. Антаніне патэлефанавалі о 10 гадзіне, пабачыла незнаёмы нумар і ўнутры нечакана пахаладзела, выйшла ў калідор. Вас турбуе ўрач абласной бальніцы Вадзім Канапелька. Ваш сын Максім Анішчук пераведзены да нас з армейскага шпіталя з падазрэннем на энцефаліт. Стан цяжкі, вам трэба прыехаць. Антаніна не помніла, што рабіла пасля. Пісала заяву на 3 дні без утрымання, ці адразу тэлефанавала Віктару, ці доктару удакладніць адрас. У настаўніцкай павісла гнятлівая цішыня, каляжанкі павыходзілі па сваіх пільных справах. Антаніна не вытрымала цішыні кабінета, пабегла на школьны двор, адтуль да стаянкі аўтамабіляў, дзе чакала мужа. «Супакойся, прашу», сказалі ж толькі падазрэнне, ды і сённяшнія лекі не ўчарашні дзень. Нервова часціў Віктар, перадаючы жонцы ключы. «Едзе асцярожна, ці ўсё ж давай пачакаем, я адбуду з гэтай камісіяй, меліся здаваць шматпавярховы дом і паедзем разам. Пакуль прыедзем, там нікога не будзе з дактароў», выгукнула Антаніна. «Я езджу лепш за цябе, ты ведаеш, у цябе зараз рукі калоцяцца, ты так паркаваўся». Думка пра магчымую хваробу сына запаланіла ўсё яе нутро, яна дзейнічала бы на аўтамаце, які кіраваў яе рухамі і дзеяннямі з механічнай жорсткай дакладнасцю. Урач, зусім малады, а ўжо амаль лысы, гутарыў з ёй у кабінеце нядоўга, разумеючы жаданне маці пабачыць дзіця. Папярэдзіў, хлопец за транквілізатараў мае затарможанае мысленне, то каб не здзіўлялася і не палохала хворага сваім адчаем. Зайшла ў палату і ледзь не ўскрыкнула ад болю, твар сына быў чужым. Не схуднелым, не змучаным і не стомленым, а менавіта чужым. Сын глядзеў на яе і не бачыў, не пазнаваў, адсутны позірк. Ён зрэагаваў на голас, Антаніна заплакала бязгучна, пабачыўшы жывы агеньчык у вачах свайго дзіцяці. Ён нарэшце пазнаў яе, паспрабаваў вінавата усміхнуцца. «Вынік залежыць ад індывідуальных асаблівасцей арганізма», гаварыў доктар, «ад самога віруса, ад эфектыўнасці лячэння. Вяртанне ў ранейшае становішча цалкам магчымае, нават пасля другой стадыі». А яна сядзела бяздумна ў крэсле, і яе розум адгукнуўся увагай на словы і пачаў разлічаць іх сэнс тады, калі доктар пачаў гаварыць пра лекі. Ёсць эфектыўныя, імпартныя, бальніца іх не мае і не можа мець, пакуль чакаецца афіцыйны дазвол на прымяненне гэтых лекаў у нас.
Іх можна купіць, канешне, ён падкажа адрасы. На жаль, між намі за валюту, толькі ў сталіцы. Вось тэлефон і ўнізе кошт. Так, немалы, але гарантаваны якасны эфект, бо тое, чым лечым цяпер. У Антаніны з'явілася задача, якую яна павінна была вырашыць дзеля сына, і розум запрацаваў спакойна, разважліва, патэлефанаваць Віктару, сказаць, каб тэрмінова прадаў пэўную суму даляраў, грошы перавёў на яе картку, зрабіць усё, пакуль даедзе да Мінска, там купіць валюту, затым лекі, да вечара паспее вярнуцца ў бальніцу. Гэта важна, больш нічога істотнага ў свеце не існуе. Фрагмент 10. Сергей Кошаль, Алексей Зыбка, аператары харвестараў. Я казаў, тут нікога не будзе. Кавярня насамрэч была амаль пустой, сцены цёмнага колеру, нізкая столь, трошкі святлейшая за сцены, надавалі памяшканню падабенства з сутарэннем. Завешаныя тюлем вокны выходзілі на поўнач, таму і пасярод дня, сонечнага і цёплага, тут панавалі паўзмрок і прахалода. Дзясятак столікаў пуставаў, толькі ў адным куце сядзеў мужчына з кубкам кавы. І мы давай туды падалей, ля сценкі, прапанаваў, распарадзіўся Сергей. Там жа мужик, запярэчыў Алексей, няўклюдна перасоўваючыся на мыліцах. За 1,5 тыдня так і не навучыўся добра, ды і патрэбы не было. А чаго мы яго баяцца будзем, рагатнуў Сергей. Ідзі сядай, зараз бяру. Алексей асцярожна, бо падлога падавалася надта слізкай, перастаўляў мыліцы, паклыпаў да стала, што, як і той, за якім сядзеў мужчына, быў прыстаўлены да сцяны, утульна сядзець утрох ці ўдвух. На голас хлопцаў з бакоўкі выйшла дзяўчына гадоў 25 з сумным тварам. Піва разліўное не свежае, папярэдзіла яна адразу, бы з жаданнем пазбавіцца наведнікаў. У халадзільніку адно нямецкае, дарагое. Ой, лялечка, як цябе? Зухавата пачаў Сергей, зіркнуў на бэйдж. Ага, Валерія бацькаўна, отдай нам 2 бутэлечкі дарагога нямецкага, ага, і ў бакальчыкі налі. Усміхніся, прыгажунька, а то замуж ніхто не возьме. Трэба мне замуж. Буркнула прадавачка, але твар крыху пасвятлеў ад кароткай усмешкі. Што яшчэ? О, мы сёння гуляем, значыць 2 па 50 каньячку. Сонейка, я чэсна прызнаюся, бутэлечку мы з сабой узялі, бо тут ён занадта дарагі, ты ж не будзеш нас бэсціць, праўда? Не буду, як закусіць добра возьмеце. Ужо шырэй усміхнулася яна, разліваючы піва. Канешне, канешне, прапануй, Сонейка. Ну, дзяўчына азірнулася на вітрыну. Піца не свежая, піражкі ёсць з тварагом. А божачкі, як я люблю піражкі з тварагом. Хачу 2 і шакаладку вялікую, нешта ў цябе каўбас ніякіх. Можна замовіць, рэстаран прыгатуе. Яна кіўнула наверх, на другім паверсе будыніны быў той рэстаран. Ды чакаць прыйдзецца. А мы не спяшаемся, Сонейка, гатуй нам мяса па кавалку з якім гарнірам, абы не з рысам. Прадавачка яшчэ больш падабрэла, спытала, у якія шкалікі наліваць каньяк. Я пабегу замоўлю другое, потым за ўсё разлічыцеся? Запыталася, прапанавала яна. Сергей адчуў насцярогу ў яе пытанні, запэўніў. Так, радасць моя, мы нікуды не збяжым. Прыйшлі пасядзець добра, але ж і есці хочацца. Хлопцы, зрабіўшы замову, па-гаспадарску дасталі прынесены каньяк. Алексей адкаркаваў бутэльку, далі ў шкалікі. Не люблю першую піць птушынымі глыткамі. Давай, згадзіўся Сергей. Ну, дзякуй табе за ўдалы адкос ад арміі. Выручыў ты мяне, разлічуся, як мае быць, дай зарабіць. Чокнуліся, выпілі. Не спяшайся ніколі разлічвацца. Пражаваўшы кавалак піражка, павучальна адзначыў Алексей. І сам ніколі не патрабуй разліку. Гэта чаму? Таму. Мне некалі дзед так казаў, а дзеда сусед стары яўрэй вучыў. От мы толькі што ўзялі выпіць, разлічыліся, пайшлі, хто нам тая дзеўка? Ніхто, і застанецца нікім, так і з іншымі. Ты справу зрабіў і разлік атрымаў, ты яму не сват, ён табе не брат. А от зробіш ды аплату не патрабуеш, ужо чалавек нібыта і сябра.
Ён застаецца вінен, надарыцца момант аддзячыць як зможа. Ага, іншаму зробіш і дзякуй не пачуеш, буркнуў Сяргей. Бясспрэчна, згадзіўся сябра. Не без гэтага, то рабі паслугу чалавеку, для якога ў адказ паслугу аказаць, як два пальцы абассаць. Каб не напружана было, быццам між іншым. От цяжка мне было дзясятак тых лясін зваліць і парэзаць. Папрасілі, зрабіў. Горчыку самагонкі даў бутэльку, ён закінуў на прычэп. Грошы мне дзядзька совае, а я пра дзеда ўспомніў, бо пазнаў дзядзьку. Траўматолаг наш адмовіўся, а ён і рады і сам прапанаваў, будзе патрэба якая, заходзь запроста. Бачыш, як атрымалася, удалося б нешта, калі б узяў я грошы. Ну, мы ж дамаўляліся, у маёй знаёмая медсястра, зрабілі б, можа. Можа, варожа, а тут без аніякіх. Падкульгаў трошкі, калі ласка, знаёмы траўматолаг, на 2 тыдні бальнічны, гіпс, усе справы. І зухло наш ні халеры не западозрыў, а то б пабачыў ты сваю маскоўскую фірму. Зараз во вучыўся б чэсць аддаваць і страявым крочыць. Мяне бацька ў свой час гэтаксама акуратна ад войска адкасіў. Дурань я хіба 1,5 года выкідваць з жыцця. Дык і мне не па фантану. Гукнуў Сяргей, наліў. А цяпер лафа, ты выйдзеш, зухло мяне адпусціць. Ты там для яго налева што рабіў? Ды амаль на наступны дзень. Кажа, я цябе ўратаваў ад ваенкамата, то дапамажы. Ну, я на 2 гадзінкі пасля змены застаўся, пачак нарэзаў, затым перасеў на цялежку, пагрузіўся, ды куды папрасілі, даставіў, перагрузіў. Малаток, грошай жа не браў? Ды не. Цяпер смела адпусціць, во выйду, пішы заяву. Выпілі, запівалі півам, чакалі дзяўчыну з гарачым. Тая вярнулася на дзіва хутка, несучы 2 талеркі з бульбяным пюрэ і адбіўнымі. Дзякуй, гаспадынька, яшчэ на хвілінку пазней і памерлі б з галадухі. Ой, такія хлопцы ды не пацерпяць, з гуллівасцю адказала дзяўчына. Чакайце, прыборы дам. А быццам і нічога сабе. Правёў услед позіркам дзяўчыну Сяргей. Яны ўсе нічога, пакуль не адчуюць, што камандаваць могуць. Скептычна скрывіўся Аляксей. Налівай пад мяса. А моя хадзіла ў райвыканкам да старшыні прызыўной камісіі. Зноў пачаў пра сваё Сяргей. Бедавала, маўляў, сірата, з адным дзіцём застаецца, і той ні ў якую. Кажа, нараджаць неабходна было 2, тады бы не ўзялі мужика ў армію. А ты забыўся, як дзеці робяцца? Памагчы? Ідзі на, ужо зроблена. Увосень жонка з пузам, а я ў Расіі. Не дадуць па сямейных, то я не з'яўлюся, як нічога не атрымліваў, а там і народзіць. Слухай, от ты скажы, Лёха, бляха, ім жа там у ваенкамаце от усяго 1 раз алоўкам чыркнуць, а некаму як жыццё перакрэсліць. І галоўнае ж во, якая розніца ваенкаму ці гэтаму старшыні, хто пойдзе, я ці нехта іншы. Хапаеш сёння запасу, няма розніцы, а ты тут цэлую схему прыдумывай, каб жыць па-чалавечы. А я табе што ў вушы хачу ўвесці. Ім, вядома, без розніцы, але не будуць яны рабіць за проста так, калі можна зрабіць за рэальна каштоўнае. Цяміш? Рабі паслугі таму, ад каго ты рэальна залежыш, хай хоць у дробязях. З тваёй галавы карона не ўпадзе, дык і ягоная карона на месцы ўтрымаецца, як ён вось так алоўкам у патрэбным месцы чыркне. Ды ясна, слухай, а чаму ты ў Расію не схацеў? Я ж бачыў, да цябе гэтыя з фірмай пасля конкурсу таксама падыходзілі. Я дом сабраўся будаваць, і з лесу, як мне лес трэба, як зямля калгасу, ехаць у свет, то вам кватэрку цешча падарыла. З яе падарункамі, сказала, роумінг сама аплачваць будзе, каб сядзеў на сувязі штодзень. Жонка так не раўнуе. Бо разумная баба, бача, што не нацешыўся ты пакуль. І асцярожней там, дарэчы, Толік Каляны, помніш, у мінулым годзе прыехаў з пранцамі. Ды я ж зарабляць еду, у лесе баб няма. Давай за нашу паспяховую аперацыю. Эх, ну ты малайца, гэтак прыдумаць. Аперацыя, ухмыльнуўся Аляксей.
Запомні, малы, усё ў гэтым свеце найлепш вырашаецца полюбоўна ці за грошы. Галоўнае, нельга чалавека заціскаць, прымушаць. Ты так яму сітуацыю падай, нібыта ён сам захацеў зрабіць патрэбнае. Цяміш? Пайшоў бы ты да зугло прасіць, каб цябе ад арміі адкасіў. Ён бы паслухаў? Не. А тут я законна хворы, план даваць няма каму, цябе пастрыглі і сам пабег да ваенкама. Разумны ты, Лёха, а сядзіш у лесе. Спакойна, дом пабудую, не буду ў лесе. А лес мне не толькі дом дасць, у мяне кожны тыдзень новыя сябры, якім я раблю паслугі, а яны мне застаюцца вінныя. Вучыся жыць. Фрагмент 11. Віктар. Да прыёмкі новага будынка гандлёвага цэнтра заставалася каля 2 гадзін. Часу хапіла на тое, каб Віктар збегаў дамоў, потым у банк, абмяняў даляры, перавёў на картку Антаніны грошы. І час спыніўся. Ён выйшаў з аддзялення, азіраўся разгублена па баках, куды цяпер ісці, што рабіць. Людзі вакол ідуць бесклапотныя, шчаслівыя, радуюцца дню з зыркім сонцам, дзе-нідзе свецяцца бессаромнасцю аголеныя высока жаночыя ногі, бездапаможна белыя пасля зімы, а недзе і хваравіта сінія ад частай сеткі ліловых вен, дзе за друзлай, дзе за зызлай скурай. Сукенкі і кофты з глыбокімі дэкальтэ, там тонкая маршчыністая скура ад шыі да лагчынкі між грудзей і самі грудзі, бы скураныя мяшэчкі, налітыя густой вадкасцю, вольныя ад цесных бюстгальтараў боўтаюцца ад хады. Маладзёны пад'язджаюць на крутых аўто да банка, выходзяць у доўгіх шортах, на нагах шкарпэткі і пляжныя сланцы. Віктар нарэшце зрушыўся з месца, абы не бачыць гэтага пярэстага натоўпу, што ўдаваў на вялізную бясформенную пачвару, якую абудзіла ад спячкі гарачае сонца, і вось яна, пачвара, пачала мяняць сваю скуру, тая злазіць кавалкамі ў розных месцах, выклікаючы гідоту. Схавацца каб, але ж прыёмка. Камісія разам з гаспадаром будынка і прадстаўніком падрадчыка абыходзілі гулкія паверхі пустога, разбітага на мноства адсекаў пад будучыя магазінчыкі будынка. Віктар ніяк не мог вярнуцца ў гэтую такую звыклую для яго раней рэальнасць. Усё ўнутры яго крычала пра тое, што так немагчыма. У яго бяда, захварэў сын, нельга, каб усё вакол заставалася ранейшым. Каб лісліва усміхаўся падрадчык, каб нерваваўся і мітусіўся заказчык, каб прыдзірліва, як заўсёды пры прыёмцы недзяржаўных аб'ектаў, углядваўся ў кожны кут інспектар дзяржпажнагляду. Няўжо яны не разумеюць, што свет змяніўся? І Віктар стрымліваў сябе, прымушаючы рабіць тое, што павінен быў, бо звінела тонка думка: гэта толькі ў цябе, толькі ў вас, толькі ў твайго сына, і таму свет не зменіцца. Прыёмка прайшла даволі гладка, істотную заўвагу работнікі падрадчыка кінуліся выпраўляць пры камісіі, дзверы запаснога выхаду адчыняліся не ў той бок. Традыцыйна абед у рэстаране, прыёмкі так і планаваліся па часе, каб завяршыць ці перад самым абедам, ці перад канцом рабочага дня. Знаёмыя з камісіі звярнулі ўвагу на Віктараў настрой, але ніхто не лез з пытаннямі. У гаворцы, якая зрабілася гучнай і разняволенай з першымі выпітымі чаркамі, калі п'юць разам, то ўсе нібыта і свае, Віктар удзелу не прымаў. Счакаў дзеля прыліку паўгадзіны, нехаця закусіў, бо есці ніяк не хацелася, выбачыўся перад астатнімі за сталом, устаў і выйшаў. Ля барнай стойкі прыпыніўся, хацеў спытаць кавы, але дзяўчына-афіцыянтка, прабягаючы міма яго, засмуціла, паламаўся кававы аўтамат. Параіла спусціцца на першы паверх, у кавярню. Тут уладарылі пустэча і цішыня, замовіў каву. Толькі і зрабіў адзін глыток, а потым, безуважны да ўсяго, без аніякіх думак, сядзеў з кубкам напою.
Невыносна хацелася курыць, ён здзівіўся гэтаму свайму жаданню, разважаў над ягоным з'яўленнем. Кінуў 10, не, нават 11 год назад, першы месяц пакутваў, але ж даўно адвык, і тут ніхто не курыць, дык чаму ж так хочацца? Думка пра курэнне падавалася зараз важнай і адзіна рэальнай. Калі за спінай у размове двух хлопцаў на погляд равеснікаў Максіма прагучала адкос ад арміі, бы іскравы разрад праскочыў у мазгах. Віктор мала не ўздрыгнуў і слухаў, не напружваючыся, бо размаўлялі хлопцы гучна. Да яго хутка дайшоў сэнс размовы і самой сустрэчы, сказ да сказа, усё адно як складваўся зруб з гатовых бярвёнаў. І ўсярэдзіне зруба нешта расло, злосць, роспач, адчай, адным клубком пачуцці спляліся ў ягонай душы і нараджалі новае адчуванне, прагу рабіць, шукаць і знаходзіць. Ён думаў, утрымаецца і не здолеў, выбухнула, падкінула, і ён крутнуўся да хлопцаў, падхапіўся і стаў ля іх стала, нахіліўся нізка над стрыжаным, маладзейшым. Дык гэта ты павінен быў пайсці служыць, цябе адкасілі? Мабыць, на ягоным твары было столькі злой рашучасці, што хлопцы, хоць і ўдвух дужыя, маладыя, разгубіліся. А якія праблемы, дзядзька? Загаварыў старэйшы, напружана, але без выкліку, хутчэй спрабуючы супакоіць. Мы ж нікога тут не чапаем, пераціраем сваё. У мяне сын пайшоў за цябе, так? Не адступаў Віктор, упёршы кулакі ў стол, сціскаючы, расціскаючы іх, быццам нешта давіў і не змог задавіць. Кожны жыве як можа. Ужо упэўнена адказаў за маладзейшага той самы, старэйшы. Не мы рашаем, каму ў салдаты, каму да хаты. У ваенкамаце пытайся, ці ў старшыні прызыўной камісіі. Мы людзі маленькія, твайго сына не адпраўлялі. Так, дзядзька? Так, павольна разагнуўся Віктор. Ну, калі так, дык вунь Белы дом блізка, намеснік Рагоза, старшыня прызыўнай камісіі, а да нас чаго чапляцца? Але, выбачайце. Фрагмент 12. Віталь Рагоза, намеснік старшыні райвыканкама, старшыня прызыўнай камісіі. Сонца, зыркае і занадта святочнае для будзённага клапатлівага дня, пакрысе закацілася за рог будынка, і ў пакоі з вокнамі, што выходзілі на ўсход, з закрытымі цяпер жалюзі, быў амаль паўзмрок. Рагоза закончыў, як ён спадзяваўся, апошнюю тэлефонную размову, на гэты раз з дырэктарам рэстарана. Заспакоена адкінуўся ў крэсле, усё закруцілася як трэба, сустрэча палякаў павінна прайсці гладка. Кіраўнік польскай дэлегацыі, прафесар Люблінскага універсітэта, даў зразумець, захаванне спадчыны іх паважанага земляка ў раёне можа быць адзначана не толькі словамі ўдзячнасці, але і спонсарскай дапамогай на пашырэнне экспазіцыі. Якая б ні была сума, а і самая маленькая для этнаграфічнага музея значная, работнікі яго, который год запар зарабляюць грошы як могуць, платнымі выставамі, майстар-класамі, за свае грошы купляюць артефакты брэжнеўскага часу. Прыйшоў мяккі загад парада з вобласці аб стварэнні залы савецкага перыяду з партрэтамі герояў працы, ардынаносцамі, якіх у раёне было нямала, даяркі, свінаркі, трактарысты. Сакратарка зазірнула, спачувальна усміхнулася. Віталь Адамавіч да старшыні тэрмінова, не ў гуморы зусім, папярэдзіла. Тады пойдзем. Рагоза падняўся з-за стала. Нічога не было чуваць. Ды спакойна ўсё. Паціснула плячыма сакратарка, жанчына 45 гадоў, вопытная і дасведчаная ў справах. На сваім месцы яна праседжвала ўжо другі дзясятак, перажыўшы 4 старшынь райвыканкама. Не ведаю, чаму такі злы. Старшыня, які летась заняў пасаду, не з мясцовых, маладзейшы за Рагозу, сядзеў за сваім шырэзным сталом. Ягоны ружовы круглы твар з невялікімі прыпухлымі вачыма быццам застыў. Гэтую застыласць ужо добра ведалі ў райвыканкаме як прыкмету крайняга раздражнення.
Ён спыніў Рагозу ля прычыненых дзвярэй жорсткім пытаннем: «Што ў цябе за асінае гняздо ў куліках?» Рагоза імкліва перабіраў у памяці ўсё звязанае з названым населеным пунктам. Стаіць уздоўж трасы не больш за 50 двароў, палова пустых хат, выбіраючая вёска, пенсіянеры. Там 20 старых жыве. Я цябе пра гэта не пытаюся, які герой гадзіну назад вітаў губернатара чырвона-белым сцягам у пачатку вёскі, калі ён вяртаўся па трасе з Мінска. Не ведаю. Выціснуў з сябе Рагоза, агаломшаны пачутым. Вось жа прыкрасць. Губернатар, як толькі быў назначаны, паказаў сваю рэзкасць, што межавала з самадурствам, у першыя месяцы. Звольніў 4 старшынь у раёнах за дробязі з іх тутэйшых гледзішча і не спыняўся ніяк у сваёй жорсткай рашучасці навесці парадак. А чырвона-белы сцяг, не дробязі, усё з апазіцыяй звязанае, у наш час далёка не дробязі. Разбірайся, каб праз гадзіну я ўсё ведаў. Старшыня апусціў вочы ў стол, даючы зразумець, размова скончана. Дык прабачце, Владимир Сергеевич, як там, невядома? Я перадаў табе ўсё, што мне паўгадзіны таму выказаў губернатар і даў 2 гадзіны на вырашэнне пытання. Рагоза змаўчаў, не заікнуўся пра дэлегацыю палякаў, якую трэба сустракаць праз 3 гадзіны. Кулікі недалёка. Кіроўца Рагозы, добра ведаючы аб сённяшняй сустрэчы дэлегацыі і пра турботы свайго начальніка, не здзівіўся таму, як ён ляпнуў дверцамі. «Куды, Адамавіч?» «У кулікі, каб яны згарэлі там разам». Рагоза не хаваў злога раздражнення. Здарылася нешта. Кіроўца няўцямна зіркнуў на Рагозу. Ціхая вёска, там яблыкі прадаюць раннія смачныя па трасе, а палякі? Паспеем з палякамі. Ды здарылася, нашага губернатара віталі апазіцыянеры чырвона-белым сцягам. Не чуў? Наўдачу спытаўся Рагоза. Ён цалкам давяраў кіроўцу, з якім за гады работы пабываў у розных коўскіх сітуацыях. Не, нічога не чуваць, у інтэрнэце карцінак не было. Адмоўна пакруціў галавой кіроўца. Учора? Сёння. У сельсавет зразу? Не, давай у вёску, яшчэ глядзі, вісіць той сцяг. А участковага? Ды потым, мо перапіў нехта ды павесіў, ці ўнукі з дуру пачапілі. Не хапала яшчэ праславіцца ў сеціве з міліцыяй, можа і чакаюць з камерай? Газуй. Зразумела. Траса была амаль пустой, Рагоза без цікавасці сузіраў палі ўзбоч яе. Сельская гаспадарка не яго вотчына, але абыякавым заставацца не мог. Сам з вясковых, ды і раён, лічы сельскагаспадарчы, вясна спрыяла, травы выраслі густымі, у большасці ўжо былі скошаныя, з пакінутымі пакуль запакаванымі ў белы поліэтылен балванамі сенажу. Густа шчацініліся ячменныя палі, карціна агульнай дагледжанасці трохі прагнала прыкрасць. Праз хвілін 20 з левага боку паказаліся першыя хаты кулікоў. Кіроўца скідаў хуткасць, абодва ўглядваліся ў пошуках сцяга на якой жардзіне. «Халера ведае!» — гукнуў Рагоза, калі вёску праехалі. Як ён ехаў, які сцяг ён бачыў, ці вісеў той сцяг, ці дзяцюк, які п'яны ім махаў перад ім. Гаўкне, а ты думай, шукай, давай развернемся ды заедзем. Праехалі кіламетраў 5, пакуль з'явілася магчымасць хутка перасекчы трасу і развярнуцца. І тады, пад'язджаючы да вёскі, Рагоза пабачыў і не стрываў, мацюкнуўся. А тваю ж макаўку! Крайняя хата вёсачкі стаяла на павароце дарогі, якая бегла да трасы. Вялікія вароты ў двор у адно палатно, зваранае і абшытае ліставым жалезам, былі пафарбаваныя ў чырвона-белы колер і ўрачыста віталі ўсіх. Сцяг, як ёсць сцяг, вялізны, памерам 3 на 2 метры, бачны здалёк. Во даў мужык, не стрымаў свайго захаплення кіроўца. Пад'ехалі, спыніліся. У куліках Рагоза бываў, ды і не было такога населенага пункта ў раёне, дзе б ён не пабываў па колькі разоў, але ж хто жыў у крайняй хаце вёскі, не ведаў.
Хата знешне добрая, плот акуратны, моцны, фарбаваны раней у блакітны колер, слупы не нахіленыя, трава падкошаная. Слядоў ад машыны не відаць. Як толькі прыпыніліся, адкрыліся веснічкі, з надворка выйшаў мужчына гадоў 70. Павольны ў рухах, але трымаўся прама і нават з лёгкай ганарлівасцю. «Вітаем вас!» Рагоза працягнуў гаспадару руку, назваўся. «Віталій Адамович Рагоза, намеснік старшыні райвыканкама, а вашае як імя?» «Дзікан маё прозвішча». Мужчына без ценю ніякаватасці ці сполаху паціснуў руку Рагозы ў адказ. «Антось Дмітриевич». «Дзікан!» Прыязна усміхаючыся мужчыне, Рагоза згадаваў і згадаў. «То ж вы ў меліярацыі працавалі, так, экскаватаршчыкам?» «То браценік мой заслужаны, а я простым рабочым, працаваў 40 гадочкаў. На пенсіі цяпер ваша хата, тут жывяце?» «На пенсіі, моя, будаваў на 5, ды во 1 дажываю, жонку летась пахаваў, а дзеці ў гарадах». Спакойна дзяліўся сваім мужчына, практычна без эмоцый, і раптам хітра прыжмурыўся. «Вароты мае з раніцы некаму вочы колюць. Здагадлівы вы, патурбавалі вось». «Ды бачыў, спыніўся нейкі на трасе, машына чорная, вялікая. Выскачыў, таропіўся, як сшэрхнуў, а не падышоў, не пад'ехаў, пабаяўся, мабыць». «Ну вось, Антон Дмітриевич, вы ж самі ўсё разумееце». «Разумны, а то ж». Неспадзявана набычыўся мужчына, ступіў крок назад. «Мае вароты, было ў мяне такой фарбы, так і пафарбаваў, мне падабаецца. Я нічога не парушыў з вашых тых законаў». «Дык хто ж пра парушэнні кажа, Антось Дмітриевич, калі вы пра сцяг ведаеце, дык жа разумееце. Як тут у нас усё, як робіцца». Не ўшчуваў, мякка ўгаворваў Рагоза. Ён зразумеў, вясковец няпросты, хоць не ідэйны нейкі, затое упарты і азлоблены моцна. «Ды не сляпы», — пакрывіўся мужчына. «От браценьку вы і граматаў давалі, бяры печ распальвай зараз імі, і прэміі былі. А ў мяне прэміі не было, і зарабляў ён удвая болей, а зараз пенсіі ў нас аднолькавыя. Я во хату і двор даглядаю, а браценніка жонка корміць, бо рукі так трасуцца, лыжку не ўтрымае і на нагах устаяць не можа. А пуцёўку ў санаторый падлячыцца 10 гадоў выпрошвае, і няма для яго, во гэтак робіцца. А як размаляваў, так і будзе. Падабаецца мне колер, светла і душа радуецца. І з учора, і ад раніцы сёння нехта едзе па трасе, ды і пасігналіць прыемна людзям. То і мне прыемна. Дык і мне гэты сцяг па сэрцы». Рашыўся на адкрытасць Рагоза. І з пункту гледжання геральдыкі ён куды як правільнейшы, нашым светапоглядам адпавядае, як вы кажаце, на душы святлей. Ды ж вось так склалася. Рагоза з жалем усміхаўся гаспадару хаты, як даўняму сябру ці сваяку. Так склалася, сёння гэты сцяг выкарыстоўваюць больш тыя, хто выступае адкрыта супраць кіраўніцтва краіны, прама зневажае краіну. «А я тут пры чым?» Не пайшоў насустрач Рагозе мужчына. «Я супраць не выступаю, я граматны, мне ўнучка надавала разумных кніжак, за зімы гару перачытаў». Кіроўца пакурываў за колькі крокаў ад іх. Вуліца была ціхай і пустой, а за паваротам у самым канцы вёскі прыпыніліся 3 кабет. Канешне, назіралі, значыць, хвілін праз 15 тут пачнуць збірацца людзі. Зразумеюць жа, зусім не дзеці завіталі ў родны дом да бацькі. Дзень жа будні, ды і машына ў двор не заязджае, і не такая яна. Хоць нейкая падзея ў вёсачцы, як гэта не падысці. Ды і не такія дурныя гэтыя вяскоўцы, не іначай жа ўся вёска тут прайшлася. Дзівілася на новафарбаваныя вароты, нехта прыпыняўся ды ўшчуваў гаспадара, выказваў свае меркаванні, сярод якіх, безумоўна, было і такое: заўтра прыляцяць, загадаюць фарбаваць па новай. І вось іх рацыя, гэтых вясковых мысліцеляў, скептычных назіральнікаў, цынічных ацэншчыкаў, прыляцелі.
Дык хіба ў грамаце справа? Усё імкнуўся перацягнуць мужчыну на свой бок адкрытасці і шчырасці Рагоза. Я вам шчыра скажу, у спакоі вас не пакінуць. А мне хай начальнік міліцыі, хай прэзідэнт едзе. Секануў паветра рукой гаспадар хаты, пераступіў на месцы, бы паказваючы, што яму час заканчваць пустую гутарку, справы чакаюць. Я тут лозунгаў не пісаў. Рагоза ў думках вылаяўся, сагнаў з твару усмешку, сказаў ціха і сур'ёзна: «Вам нічога не будзе, канешне, калі толькі не загадаюць знайсці нешта. Самі ведаеце, быў бы чалавек, артыкул знойдзецца». «Які артыкул?» — здзіўлена спытаў мужчына, а ў вачах з'явіўся неспакой. Ды умеючы шукаць, усё знаходзяць, ці комін на гарышчы не пабелены, ці праводка ў доме з парушэннямі, ці восенню бульбоўнік паліць пачняце. Не мне вас вучыць, Антось Дмітрыевіч, спакою вам не будзе. У адным, прызнаюся адразу, застануцца вароты такімі да заўтрага, мяне з работы выганяць. От так, закончыў Рагоза з горыччу ціха. Ён не маніў, а як маніў, дык нямнога. Праз гадзіну губернатар павінен ведаць аб усім, і, канешне, яму павінна быць дакладзена аб вырашэнні пытання. Вы не можаце вырашаць пытанні? Ідзіце выкладаць у школы па напісаных падручніках. У мяне знойдуцца тыя, хто будзе не мямліць у кабінетах, а зоймецца справамі. Крычаў на мінулай селектарнай нарадзе ў адрас ідэалагічных работнікаў. То самі фарбуйце! Выгукнуў з адчаем мужчына, сплюнуў і павярнуўся ісці, ды прыпыніўся і дадаў: «Фарбы ў мяне няма, а была б дык і не даў бы, і фарбаваць не прымусіце». Рагоза пайшоў да аўтамабіля, сеў на месца, дастаў тэлефон, зірнуў на час. Прайшло 40 хвілін пасля размовы ў старшыні. Тут такая справа, Владимир Сергеевич. Гаспадар самай крайняй хаты пафарбаваў свае вароты ў белы колер з чырвонай паласой пасярэдзіне, а яны глядзяць прама на трасу, гаспадара пераканаў, ды фарбаваць па новай адмаўляецца. «Дык ты мне раіш ехаць з фарбай ды мазаць?» Гыркнуў старшыня, але было чутно, што ён задаволены вынікам разбіральніцтва. Усё ж не нейкая спецыяльная акцыя, бо закончыў спакайней. «Вырашай пытанне. Будзе зроблена». Паехалі ў сельсавет, чакалі, пакуль адкрыецца гаспадарчы магазін аграгарадка. Рагоза набыў слоік сіняй фарбы, 2 пэнзлі. «Знайдзі якіх мужикоў пару», — сказаў да старшыні сельвыканкама мужчыны 50 гадоў, лысага і ўвішнага ў рухах. «Разлічышся потым з імі, ці сам фарбаваць будзеш». Той, адчуваючы сваю віну, мітусіўся больш патрэбнага, зазіраў без прычыны ў вочы позіркам вінаватай жонкі, якая спаліла яечню. Ды і тых работнікаў шукаць, ужо ж блізка абед, паспелі пахмяліцца, там тых варот, хутка. «Добра, вось Макар дапаможа», — кіўнуў Рагоза на кіроўцу, які адказаў згодай. «Паможам». У куліках іх чакалі. На лавацы, якая стаяла ў цяньку пад маладым разлапістым дубам амаль насупраць апазіцыйных варот, сабралася 7 жанок усе сталага ўзросту. Рагоза выйшаў з машыны, пры ўсім ён ніколі не грэбаваў размовай з вяскоўцамі. Спыніўся перад лавачкай, павітаўся, назваўся, спытаў пра жыццё. Жанкі, калі даведаліся пра ягоную пасаду, пачалі са скаргаў. Нізкая цана на малако, якое здаюць з падворкаў, закрылі па вясне іх магазін, аўталаўка прывозіць прадукты часам не свежыя, асабліва што тычыцца рыбы ды каўбас. «Гэта ж узяла 2 кілаграмы таго ментая, прынесла, а яно як катала, дык вады з паўлітра. На халеру я ваду купляла тую». Напорыста даводзіла адна кабета, круглая, невысокая, як бочачка. Рагоза слухаў з дэманстратыўнай уважлівасцю і бачыў, размаўляюць з ім, а пазіраюць жанкі ў бок і за ягоную спіну. Там кіроўца і старшыня сельсавета пачалі шчыраваць пэнзлямі. Гаспадар дома стаяў у веснічках, прыхіліўшыся да слупа, курыў і глядзеў некуды праз жанок і Рагозу. У вачах мужчыны была туга.
Жанчыны ні слоўцам не абмовіліся пра вароты, і ў гэтым было нешта асабліва непрыемнае для Рагозы, сарамлівае, брыдкае нават. Абавязкова пагавару са старшынёй спажыў-кааперацыі наконт аўталаўкі, не перажывайце. А як сама прадавачка, ці добра ставіцца, ці не грубіць, ці выконвае замовы, як замаўляеце. Падахвочваў да размовы Рагоза старых. А што тая дзяўчынка, які ёй даюць тавар, такі і вязе? Апатычна на гэты раз адказала вяскоўка, павярнула галаву ў прасцяг вуліцы. Пасярэдзіне пыльнай дарогі з кійкамі ў абедзвюх руках, сагнуўшыся амаль папалам, выцягнуўшы шыю, каб глядзець прама, клыпала да іх лаўкі старая ў чорнай спадніцы да пят і шэрай світцы. Яе маўкліва чакалі, і ў гэтым было нешта незвычайна паважлівае, быццам не старая ішла сюды, а галоўны суддзя іх вясковага суда. Жанчына прыпынілася ля Рагозы, падняла на яго вочы, маленькія, глыбока запалыя. «Добрый дзень вам!» — павітаўся Рагоза. Яна нібы не пачула, моўчкі агледзела яго, пераступіла павярнуцца і паглядзець на вароты, якія ўжо на трэць сталі сінімі. Зноў павярнулася, тыкаючы кійкамі ва ўтравелую зямлю. «Цётачка Маня, ідзіце сядайце!» Адна з жанчын устала. Старая толькі паварушыла вуснамі. Рагозу непрыемна казытнула нават не тое, што жанчына праігнаравала яго вітанне, а тое, з якой павагай нягучна было прапанаванае старой месца на лаўцы. Значыць, старая чуе добра, з ёй тут лічацца. Яна пачала гаварыць да жанок, нібыта Рагозы тут не было. «Мне, як 5 гадкоў споўнілася, павёў татка ў Баркунову хату. Яна далей за магазин стаяла, спалілі ў вайну. Вялікая хата была, на другой палове лавы ставілі, нас малых садзілі, вучылі пісаць і чытаць. Не па-польску, па-нашаму. А двойчы на тыдзень па вечарах мужчыны збіраліся, і жанкі прыходзілі. Мяне татка іншым разам браў, чыталі тама. Староста абавязкова заходзіў, слухаў, то палякі набаўлялі, каб супраць улады ніц не агітавалі, вучыліся грамаце. Ведаем, была ў куліках ячэйка таварыства беларускай мовы пры Польшчы. Не ўтрымаўся, пачціва, дачакаўшыся паўзы, уставіў Рагоза, уражаны голасам старой, які гучаў ясна і складна. Былая настаўніца? Хто ж? Намагаўся ўспомніць ён. Старая нетаропка, як і раней, павярнулася да Рагозы, зірнула гэтым разам яму ў твар. «Вядун, не трасцы ты не ведаеш. У Баркуновай хаце сцяг вісеў, нам малым казалі, наш сцяг. Вот такі, як Антось намаляваў, вісеў і палякі не здымалі, і маёўку мы з ім ладзілі». Да гэтага часу яна гаварыла спакойна, разважліва, а тут нечакана ўзвысіла голас. «Бач, палякам сцяг не замінаў, а ім вочы коле. Камандаваць пачалі, чым платы фарбаваць, у чым хадзіць, да праўнучкі ў Менску чапляцца сталі. Майка ў дзіцяці міліцыянтам не спадабалася, не тое намаляванае. Каб вас на тым свеце чэрці на крукі чаплялі. Няма ніякіх спраў вам адно па раёне гайсаць ды выглядваць, хто дзе якое намаляваў, хто якое носіць. Фу, улада! Бач, фарбу знайшоў хутка, а на могілках агароджу пафарбаваць няма фарбы. І там з зірнём. Няўклюдна ўставіў Рагоза, літаральна агаломшаны абвінавачваннем. «Дапаможам! Перагніся ды ў сраку сабе зазірні!» Аж торкнула кійкамі ў зямлю старая. «Памочнік! Там без цябе справіліся, адшкадавалі грошай з той нішчымнай пенсіі, рублі збіралі і фарбавалі воцеўкі». Рагоза захліпнуўся ад абразы, але ж старая мела рацыю. Тут ён не мог хлусіць сабе, ведаў пра могілкі, так паўсюль збіраюць на агароджу, на фарбу. І ўсё адно было прыкра і крыўдна, хіба мала ён робіць для іх, адзінокіх вяскоўцаў, выміраючых вёсачак. Хіба не ён прымушае трымаць да апошняга магазіны ў іх, перадумвае, узгадняе з начальнікам аўтапарка маршруты, каб у становішчы фінансавага голаду забяспечыць наяўнасць аўтобуснага маршрута хаця б 2 разы на тыдзень.
Хіба не ён загадвае аўтаклубу раз на 2 гады праводзіць у кожнай такой вёсачцы святы, не даючы ціхамірнаму жыццю забалоціцца канчаткова. Старая замаўчала, маўчалі ніякавата і жанкі на лаўцы. Рагоза адышоўся да машыны, дастаў тэлефон, хоць званіць патрэбы надта не было. Ды ж і стаяць перад жанкамі мішэнню пасля абразлівых слоў не будзеш. Патэлефанаваў начальніку аддзела ідэалагічнай работы, тая адказала, што ўсё ў парадку, да прыёму дэлегацыі гатовыя, адно каб сам Рагоза не прыпазніўся. Ён зірнуў на лічбы гадзінніка, час уставала. Праз хвілін 10 вароты былі пафарбаваныя, старшыня сельсавета цёр насоўкай свае рукі, у салоне аўтамабіля густа пахла фарбай, да сельсавета маўчалі, пры развітанні Рагоза адно спытаў: «Бабулька з кійкамі, хто яна?» «У канторы калгаснай працавала, камуністкай была, у парткамі, бухгалтаркай, яшчэ некім там, даўно на пенсіі, ёй 90 гадоў хутка, языкастая, урэдная цётка, плявузгае». «Ды не зусім плявузгае», ціха запярэчыў Рагоза. Калі паехалі, выбраў нумар, коротка даклаў: «Уладзімир Сергеевич, усё зроблена, перафарбаваныя ў сіні колер, эксцэсаў не было». У адказ пачуў: «Добра, дакладную напішаш». Прыехалі ў горад, заставалася вольнай крыху больш за паўгадзіны, нястерпна хацелася піць. «Ну, чакай», — загадаў кіроўцу, «хутка паедзем, абедаць пазней будзем». «Не прывыкаць», — адгукнуўся Макар. Рагоза шпарка зайшоў у райвыканкам, дзяжурны міліцыянт, замест таго, каб націснуць кнопку і вызваліць круцёлку турнікета, устаў з-за стала і паспяшаўся яму насустрач. «Віталь Адамавіч, выбачаюся», — загаварыў ён ціха, «тут вас чакаюць». Павёў позіркам улева да сцяны, дзе стаялі некалькі крэслаў, на адным сядзеў мужчына. Мне падалося, ён трохі выпіўшы. Рагоза павярнуўся да мужчыны, той ужо ўстаў, зрабіў крок у яго напрамку. «Вы да мяне? Па якім пытанні?» «Я па пытанні сына», — пачаў ціха з напружаннем Віктар. «Так, мужчына, я вас хачу папярэдзіць», — спыніў яго Рагоза. «Па-першае, у мяне няма часу, прыходзьце заўтра зранку, сёння я буду заняты да канца дня. Па-другое, вы ўжывалі алкаголь, я не буду з вамі размаўляць у такім стане. Хто вы?» «Так, я выпіў трошкі», — прызнаўся Віктар. «Маё прозвішча Анішчук, Віктар Анішчук. Хачу вам толькі сказаць, вы ж старшыня прызыўнай камісіі, нашага сына забралі хворым у армію, ён скардзіўся доктару на самаадчуванне, але яго забралі. Цяпер ён у шпіталі, у яго выявілі энцэфаліт, ён у цяжкім стане. Чакайце, гэта вельмі сур'ёзнае пытанне, я разумею вашу беду, ды мне насамрэч бракуе часу». «Я разумею, то не ваша справа, а дактароў, але я вам яшчэ скажу». З упартасцю працягнуў Віктар. «Сына не павінны былі прызваць, там нехта вырашыў адкасіць і справу абставілі, ваенкам атрымаў хабар, а мой сын, хворы, пайшоў». На апошнія гучныя словы Віктара звярнулі ўвагу, у вестыбюлі спыніліся некалькі чалавек, назіралі. «Мужчына, не крычыце!» — умяшаўся дзяжурны міліцыянер. «Тут вам не мітынг, ідзіце праспіцеся, пасля прыйдзеце». «Якое вы маеце права абражаць, абвінавачваць у злачынстве адказнага чалавека?» — наструніўся Рагоза. «Я чуў размову 2 хлопцаў, і яны казалі, што ваенкам атрымаў хабар». «Супакойцеся, а то мы выклічам нарад міліцыі», — прыгразіў Рагоза, абураны абвінавачваннем. «Выклікайце, давайте, судзіце і мяне, бо вам мала сына». Віктара аглушыла пагроза, за што яго хапаць ды караць. «Я прыйшоў да вас як да старшыні прызыўнай камісіі, хачу, каб вы разабраліся і пакаралі хабарніка». Рагоза бачыў, што вакол прыпыніліся, прыслухоўваліся да размовы. І работнікі райвыканкама, і нехта з выпадковых наведнікаў. Ён разумеў, што словамі супакоіць Віктара не атрымаецца. У чалавека сапраўды, магчыма, здарылася бяда, але ён перайшоў межы, і Рагоза кіўнуў міліцыянеру, які зразумеў умоўны сігнал і націснуў пад сваім сталом кнопку выкліку.
Я вас апошні раз папярэджваю, перастаньце рабіць беспадстаўныя абвінавачванні, супакойцеся і прыходзьце да мяне заўтра з самага ранку. Суха пачаў казаць Рагоза да Віктара. Вы выпілі, вы толькі што абразілі работніка дзяржаўнай установы, абвінавацілі публічна яго ў злачынстве. Гэта не жарты, за гэта наступае і крымінальная адказнасць. Хай так. Выдыхнуў Віктар, ураз быццам абмякшы, павярнуўся і шпарка пайшоў да выхаду. Міліцыянт памкнуўся было з-за стала, каб затрымаць яго, але Рагоза жэстам паказаў: не трэба. Падурэлі людзі, калі ў цябе пытанні, зайдзі чалавекам, звярніся, выпіў і прэцца. Злаваўся Рагоза, падымаючыся па прыступках на свой паверх. У кабінеце згадаў прозвішча скандаліста, падышоў да стала і алоўкам пазначыў у календары: Анішчук Віктар, ваенкамат, праверыць. Фрагмент 13. Віктар. Казаць па праўдзе, Віктара вельмі напалохалі словы чыноўніка пра тое, што за сказанае яго могуць схапіць і прыцягнуць да нейкай адказнасці. Ён таму і сышоў шпарка, бо раптам адчуў, ён недзе не мае рацыі, а праўда на іх баку. Бо ў яго толькі словы двух незнаёмых хлопцаў, якіх ён і не ведае ніколькі, і заўтра ж яны адмовяцца, калі ім будзе выгадна ад сваіх прызнанняў. Добра, ён прыйдзе заўтра, усё роўна прыйдзе. Няхай разбіраецца, няўжо ж няма тут ніякай праўды. Хлопцам не было ніякага рэзону лгаць, яны ж хваліліся адзін перад адным зробленым, яны радаваліся сваёй удачы. Гэта першае, а другое Максіма ж не павінны былі забіраць, не павінны. І значыць, сапраўды ваенкаму давялося мяняць планы, бо ж у іх там дакладны лік прызыўнікоў, які яны павінны забяспечыць. Ён пойдзе заўтра, абавязкова, і тады сам пабачыць па тым, як паставяцца да ягоных слоў. Віктар ішоў, не выбіраючы кірунку, прыпыніўся на момант, са здзіўленнем адзначыў для сябе, што ідзе, не ведаючы куды. Але ж куды ісці? На працу, але дзень, у які прымалі аб'екты, лічыўся закончаным тады, калі разыходзіліся з рэстарана. Дадому, але што там рабіць? Чакаць званка? Між Віктарам і Антанінай была дамоўленасць без неабходнасці не званіць адно другому тады, калі нехта з іх мог быць за рулём. Але ж цяпер немагчыма не пазваніць, ды і чаму яна маўчыць, ці атрымала грошы? Павагаўся і патэлефанаваў. Антаніна адказала хутка. Я якраз прыпынілася ля банка. Яна казала быццам спакойна, але ў голасе адчувалася прыхаваная роспач, і яна прарвалася. Яны адправілі сына хворага. Ты разумееш, гэтыя сволачы адправілі Максіма служыць, а ён быў хворы на той момант. Я ж упрасіла яго паказацца ўрачу, яны аслеплі там. Чаму яны не пабачылі, што яму патрэбна дапамога, давялі да другой стадыі? Крычала Віктару і ёй самой, і яму, які прыгнечана слухаў поўны адчаю крык жонкі, падалося, ва ўсім вінаваты ён, Віктар. Я даведаўся, што ваенкам узяў хабар, каб іншы хлопец атрымаў адтэрміноўку, вось чаму прызвалі так нечакана Максіма. Віктар дадаў свае словы ў іх агульны касцёр адчаю і прызнаўся: я не ведаю, што рабіць. Яны заўсё адкажуць. Антаніна шмыгнула носам і загаварыла загадна. Трэба найперш тэрмінова забраць картку сына з паліклінікі. Калі з абласной бальніцы патэлефануюць, то пасля не знойдзем праўды. Яны напішуць туды што заўгодна, абы прыкрыцца. Я прывязу лекі для сына, мне зробяць выпіску, а пасля пойдзем у пракуратуру. А як мне не дадуць картку? Нясмела спытаў Віктар. Я не ведаю! Сарвалася на крик Антаніна. Хоць здымак на тэлефон зрабі апошняга запісу, калі Максімку прымала тая недарэка ў ваенкамаце. Божа, яна ж павінна была пабачыць, яна ж доктар, як жа так? Усё, я зразумеў, я ўсё зараблю. Запэўніў Віктар жонку. Ты, галоўнае, глядзі там акуратна і звані, як што зробіш. Я не буду цябе турбаваць. Добра, я буду званіць. Зноў шмыгнула носам Антаніна.
Фрагмент 14. Мікалай Вашчыла, галоўны доктар бальніцы. Мікалай Вашчыла разумеў, што страціў жонку яшчэ 3 гады назад, хоць і раней закрадвалася думка, развод непазбежны. Лідію, лекара-стаматолага, нічога не магло ўтрымаць тут, ні назначэнне яе мужа галоўным урачом, ні прапанаваная ёй пасада загадчыка стаматалогіі, ні запланаванае будаўніцтва ўласнага дома. «У гэтым смярдзючым райцэнтры я не застануся», казала яна, тым часам употай, а апошнія гады і адкрыта збіраючы грошы для пераезду ў Мінск, каб там ці самой адкрыць свой кабінет, ці ўладкавацца на працу ў вялікі прыватны стаматалагічны цэнтр. Мікалай, кар'ера якога была імклівай, хірург, загадчык аддзялення, адразу галоўурач бальніцы, разумеў, калі пойдзе на ўступкі жонцы, дык не даруе потым ні ёй, ні сабе. Яна, уладная, нечым нават хіжая ў адносінах да жыцця, па-за сценамі бальніцы, а то і ў іх літаральна кіравала ім. Паддацца ёй у апошнім яе жаданні азначала не толькі страціць пасаду, не толькі кінуць бальніцу, у якой ён за гады свайго кіравання дамогся рамонту і новага аперацыйнага блоку, а колькі планаў наперадзе разам з будаўніцтвам новага корпуса тэрапіі і педыятрыі, але і загубіць самога сябе як кіраўніка, якім ён ужо пачуваўся. Бо Лідія бачыла будучыню, дзе яна была кіраўніцай прыватнай медустановы, а яго як свайго памагатага. І вось Лідія паставіла кропку ў сваім жыцці з ім, вярнулася з адпачынку і прызналася. Не, нават не прызналася, а будзённа паставіла перад фактам. Яна сустрэла мужчыну, які гатовы ўкласці частку сваіх грошай на адкрыццё прыватнага кабінета. Ты ж разумееш, мы зблізіліся дастаткова цесна, каб разам маглі будаваць планы. Дзіўна, Мікалай пасля шчырасці жонкі адчуў не адчайці скруху, а палёгку, нарэшце вырашылася. Уласных дзяцей цягам 7 год сумеснага жыцця яны не мелі, дачка Лідіі ад першага шлюбу гадавалася ў біялагічнага бацькі па іх ранейшай згодзе пры разводзе. Адзінае было прыкра ўсведамляць Мікалаю, ён зразумеў, што не кахаў Лідію, і не ён, а яна была ініцыятарам і іх сустрэч, і блізкасці, і сумеснага жыцця, якое зноў жа па яе ініцыятыве перарасло ў шлюб. Яна тады быццам і не кіравала ім, само атрымлівалася. Ён бег за яе жаданнямі, як дурное кацяня за ніткай з прывязанай паперчынай, рабіў усё, як трэба было ёй, і пачуваўся ўзнагароджаным, сапраўдным мужчынам, калі дасягаў ёй жаданага. Навошта было жаніцца? Дзеля чаго? Гэтае пытанне трохі шкрабала самалюбства, і Мікалай апраўдваўся тым, што сапраўдная любоў ягоная праца, затым аддзяленне і ў апошнія гады цалкам уся бальніца. Турботамі пра яе ён жыў, прыходзячы ў іншыя дні дадому адно пераначаваць, бо заставаўся і практыкуючым хірургам. Так, вялікага суму не было, урэшце яму няма яшчэ і 40. Лідія не стала расцягваць свой ад'езд надоўга. Праз месяц і рашэнне суда аб разводзе і спыненне кантракта па згодзе бакоў і запакаваныя яе рэчы былі гатовыя. Вярнуўшыся аднойчы з працы, Мікалай сустрэў дома пустэчу. Але часу нейк перажываць, перадумваць не было, пачалі закладваць фундамент новага лячэбнага корпуса, будаўніцтва якога ён так дамагаўся. Ларысай Стральчак, якая прыйшла на працу пасля ардынатуры, ён апекаваўся ад пачатку як сваёй дачкой, настойліва выбіваў лепшы пакой у маласямейцы, цікавіўся справамі і настроем пры сустрэчах. Яна была маладзейшай на 9 гадоў, ды і выглядала старшакласніцай, невысокага росту, мілы дзявочы тварык, які пакрываўся румянцам ніякаватасці пры сустрэчах, задзірлівы хвост русявых валасоў. Так было да леташняга лета, калі ён, як галоўны доктар, прыехаў падтрымаць сваю каманду на турзлёце працоўнай моладзі. І там гуляў у валейбол са сваімі маладымі дактарамі і доктаркамі, надвячоркам усе купаліся ў плыткім возеры і, канешне, выпівалі трошкі ля вогнішча.
Ён угледзеў тады Ларысу не ў звычным белым доктарскім халаце, у якім адно і бачыў яе, а ў купальніку бікіні і адчуў, як ад здаровага мужчынскага ўзрушэння ў горле захрас сапраўдны камяк. У Ларысы былі такія ладныя, такія прыгожыя формы цалкам жаноцкага здаровага цела, што нельга было нармальнаму мужчыну не звярнуць увагі. Ларыса была не дзяўчынкай, а маладой прыгожай жанчынай. Ісціна адкрылася перад Мікалаем знянацку, і ён, трохі збянтэжаны, яшчэ там, пры выпадковай сустрэчы ўранні з Ларысай, сам зачырванеўся і голас, паздрадніцку дрыгнуўшы, выдаў яго. А яна усміхнулася ўжо не вуснамі разгубленага маладога доктара, а вачыма прывабнай жанчыны, якая ведала пра чары свайго хараства. Яны быццам памяняліся ролямі ад таго турзлёту. Цяпер пры выпадковай сустрэчы Мікалай важчыла, хуценька прамаўляў прывітанне, а яна віталася амаль пяшчотна, усміхалася вачыма, вуснамі, усёй паставай сваёй вылучала радаснае ўзрушэнне ад спаткання з ім. Мікалай пазбягаў сустрэч сам-насам, бо адчуваў, як усё глыбей яго зацягвае ў вір пачуцця. Ён думаў пра Ларысу раніцай, калі гатаваў сабе сняданак, калі ішоў на працу, калі клаўся спаць. Выява яе цела стаяла перад вачыма. Ён помніў, як учарашні малюнак. У ружовым святле сонца, якое заходзіла, Ларыса самотная стаяла на беразе, адціскала свае доўгія валасы, а купальнік не прыхоўваў, а толькі падкрэсліваў чароўнасць ліній яе лытак, клубоў, жывата, плячэй, грудзей, шыі. Спадзяваўся, мінецца гэтая напасць, не заводзіць жа шашні галоўнаму доктару, хай сабе цяпер і адзінокаму з маладзейшай на гэтулькі гадоў доктаркай, і так хапае плётак. Усё закончылася так, як ніхто з іх, ні ён сам, ні Ларыса не ўяўляў. У рэстаране адзначалі надыход Новага года, канешне ж, не 31 снежня, раней. Нехта жартам, але настойліва прапанаваў, каб галоўурач ператанцаваў з усімі вольнымі на гэты вечар жанчынамі калектыву. І Мікалай мусіў танцаваць і з Ларысай, калі яе гнуткае цела, нечаканую гарачыню і трымценне якога не змагла прыхаваць тонкая тканіна сукенкі, кранулася ягоных пальцаў, ён адчуў хвалю, якая пагражала ці не вар'яцтвам. Самай жаданай, самай салодкай і самай правільнай думкай падалася ў гэты момант такая: падхапіць на рукі Ларысу і несці адсюль вуліцай у рэдкіх ліхтарах, на якую ціха падае снег. Дзе вы сустракаеце Новы год, Ларыса? Нечакана для сябе хрыпата спытаў ён, выбачліва кашлянуў і працягнуў, не чакаючы адказу. Я сустракаю адзін, калі вы нікуды не збіраліся, давайце сустрэнем свята разам. Адчуў, як уздрыгнулі яе рукі на ягоных плячах, яна маўчала колькі імгненняў, адказала ціха: я згодная, а дзе? Дык я збіраўся дома ў кватэры. А можа, паедзем у Вільню, ці лепей у Львоў, я замоўлю месцы ў гасцініцы. Мне ўсё роўна. Яна зачырванелася, узняла на яго позірк, у якім былі пяшчота і ўдзячнасць. Абы з вамі. Толькі селі за стол, Мікалай дастаў мабільнік і праз інтэрнэт замовіў і тут жа аплаціў месцы ў гасцініцы ў Львове. 3 дні, якія яны прабылі разам, у дарозе, у гасцініцы, у начным горадзе, у тлумным рэстаране сярод незнаёмых, але такіх вясёлых людзей, у ягонай кватэры падаліся салодкім трызненнем наяве. Ды і пасля відавочнай ужо для калектыву сувязі Ларыса не згаджалася пераходзіць жыць у кватэру Мікалая, прасіла прабачыць, пачакаць. Мажліва, саромілася плётак, якія імкліва папаўзлі па бальніцы. Ларыса марудзіла, быццам баялася, што з афіцыйным узаконьваннем іх адносін павінна наступіць нешта бязлітасна пакутліва штодзённае. Не можа быць такога шчасця, доўгага, бясконцага.
Вярнуўшыся з санаторыя, праблемы з пазваночнікам былі з дзяцінства. Мікалай сустрэў Ларысу стомленай, з незвычайна бледным схуднелым тварам, не ў гуморы. Занепакоіўся, расхваляваўся, раптам яна нешта сабе навыдумляла, ці ёй нагаварылі пра ягоны адпачынак. Калі прыехалі на таксоўцы ў ягоную кватэру, яна усміхнулася нязвыклай усмешкай, у якой было нешта незразумелае на гэты раз, жаноцкае, недасягальнае для мужчынскага розуму, і ціха прагаварыла: «Дурненькі ты, нічога мне не нагаварылі, нічога я не надумала, таксікоз у мяне». Навіна пра цяжарнасць была аглушальнай для Мікалая. Ён, высокі і дужы, падхапіў на рукі Ларысу і, колькі мог трымаць, насіў, люляў яе па пакоях сваёй кватэры. Толькі зараз выбухнула, адкрылася яму яго ж патаемнае жаданне мець сапраўдную сям'ю, дзяцей. Яны дамовіліся падаць заяву на рэгістрацыю шлюбу на заўтра, ніякага вяселля не рабіць. Праз тыдзень Ларыса адчула сябе блага, яе тэрмінова шпіталізавалі з пагрозай выкідыша. Мікалай паклапаціўся, каб яе адправілі ў абласную бальніцу. Праз 2 дні яна пазваніла, суцешыла, усё нармалізавалася, адно трэба паляжаць, звычайная на сёння справа. Фрагмент 15. Віктар. Віктар закінуў у рот адразу некалькі падушачак орбіту, хутка жаваў, хацеў перабіць пах алкаголю і дакараў цяпер сябе. У паліклініцы ля акенца ў рэгістратуры людзей амаль не было, толькі нейкая жанчына размаўляла з работніцай, відаць, сваёй добрай знаёмай. Віктар нахіліўся да акенца, хутка прагаварыў: «Мне, калі ласка, картачку Анішчука Максіма Віктаравіча». «Адрас», абыякава удакладніла рэгістратарка, павярнулася да стэлажоў. Яна доўга корпалася, перакладала стосы бухматых і тонкіх картак, нарэшце знайшла, несла яе, учытваючыся ў напісанае. Магчыма, ды немагчыма, канешне, каб быў ранак, каб тут была процьма людзей, якая нервова тоўпіцца перад акенцамі, дык рэгістратарка б не звярнула на тое ўвагу. Але цяпер яна ўскінула бровы, зірнула на Віктара. «Дык гэта ж не вашае, год нараджэння які?» «Гэта майго сына». «Дык а навошта вам? Ён жа вот тут пазначана служыць. Таму што мне трэба». Рэзка адказаў Віктар, спадзяючыся на свой голас, які падпарадкуе жанчыну, але выйшла наадварот. Яна прыціснула картку да вялікіх грудзей, што сплыліся пад халатам у адзін вялікі бугор, і скрывіла вусны. «Не паложана. Мне трэба картка майго сына». Яшчэ паспрабаваў патрабаваць Віктар, хоць ужо зразумеў, ён прайграў. Таму дадаў паспешліва: «Вось, глядзіце, мой пашпарт», і мітусліва палез у кішэню. «Не трэба мне ваш пашпарт», адказала рэгістратарка. У ёй быццам уключылася нейкая зададзеная функцыя, быў камп'ютары, і яна яшчэ раз паўтарыла тонам, які не пакідаў надзеі: «Не паложана». «А каму паложана?» — спытаўся Віктар. «Хай галоўврач скажа, тады дам». Віктар, разнерваваны, па лесвіцы падняўся на другі паверх паліклінікі, тут былі адміністрацыйныя кабінеты, зайшоў у прыёмную, павітаўся як мог стрымана і спытаў галоўнага ўрача. Сакратарка, жанчына з пышнай фрызурай гадоў 45, зірнула на яго з насцярогай. Яна адчула прыхаваную раздражнёнасць у словах, спыніла Віктара звычайнай фразай: «Мікалай Андрэевіч заняты, прыходзьце ў часы прыёму, вунь графік, па якім пытанні вас запісаць». «Мяне не трэба нікуды запісваць, мне трэба галоўврач неадкладна», падвысіў голас Віктар. «Мужчына, не крычыце тут», строга загадала сакратарка. «У Мікалая Андрэевіча ідзе нарада, там людзі». «А я не чалавек, а мой сын, які зараз ляжыць у ложку з энцефалітам, не чалавек?» Віктар сарваўся на гучны крык на другім сказе. Сакратарка падхапілася з перапуджаным тварам, перад ёй стаяў не проста раззлаваны, а ўзбуджаны мужчына. Яна як медык гэта зразумела зразу. «Калі ласка, супакойцеся, прысядьце, давайте я вам налію вадзічкі, мы ва ўсім разбяромся, хто ваш сын?»
Мне не трэба вада, паклічце мне галоўврача. Выгукнуў Віктор, памкнуўся да дзвярэй у кабінет з шыльдай галоўврач, але тыя адчыніліся самі. Мікалай Вашчыла пачуў крык і выйшаў з кабінета. Што здарылася? Хацеў спытацца мякка, але пачуў характэрны пах ад Віктара, з якім сутыкнуўся ледзь не ў твар, таму адразу загаварыў рэзка. Чаго вы тут нецвярозы учынілі вэрхал, перашкаджаеце працаваць? Я вам перашкаджаю? Скрывіўся Віктар. Тут вы працуеце, прабачце тады. Я думаў, вы павінны працаваць у палатах, там, дзе хворыя. Я хачу пабачыць картку свайго сына, Анішчука Максіма. Мне не далі яе ў рэгістратуры. Пазваніце туды, мне трэба картка. Усё правільна зрабілі ў рэгістратуры, адказаў Мікалай Вашчыла. Амбулаторныя карткі для ўнутранага карыстання для ўрачоў, а не для хворых ці іх бацькоў. Што вы хочаце? Я хачу пабачыць картку свайго сына. Па словах паўтарыў сваё патрабаванне Віктар. Я хачу пабачыць, які запіс зрабіла тая доктарка, якая была ў ваенкамаце, да якой звяртаўся мой хворы сын. Пакажыце мне картку. У чым справа ўрэшце? Насцярожыўся галоўврач. Вы незадаволеныя тым, што зрабіла доктар на прыёме? Яна адправіла сына хворым. Сын зараз з другой стадыі энцефаліту ў ложку. Яна не бачыла, што ён захварэў. Ён звяртаўся да яе, а яна дала яму нейкую пігулку ад галавы. Яна палічыла, нібыта ён проста выпіў лішняга, хоць мой сын ніколі не напіваўся. Я не стану цярпець абразаў і крыку, адказаў Мікалай Вашчыла, а ў скронях яго забухалі словы «энцефаліт», «прызыў», «звяртаўся». Гэта немагчыма. Ларыса не магла быць такой няўважлівай, каб не ўбачыць захворвання. А як здарылася? А мне выходзіць цярпець маці, якая бачыла свайго і не свайго сына, які ў бяспамяцтве. Разышоўся Віктар. Калі ласка, супакойцеся, іначай я буду вымушаны выклікаць міліцыю. Тым больш вы выпіўшы, хадземце да мяне ў кабінет, там пагаворым пра ўсё. Хто вы найперш, як імя вашага сына? Мой сын Максім Анішчук, я нікуды не пайду. Я хачу атрымаць на рукі картку сына, каб ісці з ёй у пракуратуру, каб тая маладая прадажная дзеўка за ўсё адказала, бо ўсё было падстроена, дагаворана. Майго сына не павінны былі прызваць, але ў іх там не хапала чалавека. Ён быў хворы, але яна закрыла на тое вочы, як ёй загадалі. Яна за ўсё павінна адказаць. Не сунімаўся Віктар. Мікалая Вашчылу бы абдало кіпнем. Брудная абраза ягонай Ларысы выклікала злосць. Ён ледзь стрымаўся, каб не ўдарыць Віктара ў твар. Ён у гэты момант бачыў перад сабой не бацьку хворага сына, а мужчыну на падпітку, хама, які абразіў ягоную Ларысу. З імгненна пачырванелым тварам ён зірнуў на сакратарку, кіўнуў ёй. Тая ўзяла тэлефон, націснула некалькі кнопак і сцішана прагаварыла. Больница, прыёмная галоўнага доктара, тут скандаліст, п'яны. З кабінета галоўврача выйшлі некалькі дактароў, адзін мужчына памкнуўся ўзяць Віктара пад локаць. Калі ласка, не трэба так крычаць, супакойцеся, крыкам справы не робяцца. Не чапайце мяне! Крутнуўся Віктар, не даўся. Дайце мне картку, я хачу бачыць апошнія запісы. Калі мне нельга забраць яе з сабой, я зараблю здымак. Гэта адзінае, чаго я прашу зараз. У калідоры насупраць адчыненых дзвярэй прыпыняліся людзі. Мікалай Вашчыла прычыніў іх. У прыёмнай стала цесна, дактары стаялі вакол, у цэнтры знаходзіўся Віктар. Яго спрабавалі супакоіць, нехта з урачоў даводзіў яму, што паказваць картачку іншаму чалавеку можна толькі ў надзвычайных абставінах. «Што за тваю макаўку?» – абураўся Віктар. «Я, бацька, не магу пабачыць, што напісала тая дзеўка ў картачцы сына? Гэта дзяржаўная таямніца?» «Не мацюкайцеся!» Заўважыў абурана Мікалай Вашчыла, пасля ціха дадаў. «Зараз прыйдзе доктар, якая прымала вашага сына». Паабяцаў адно, каб затрымаць Віктара да прыезду міліцыянтаў. «Раскажыце, што з вашым сынам, дзе ён зараз? Мы можам звязацца з урачамі той бальніцы, нам будзе ўсё зразумела. Магчыма, вы трошкі перабольшваеце».
Фрагмент 16. Марыля, прыбіральшчыца. Гэта ж падумаць, дык раней бы пасмяялася, а тут на табе. Гэтак забрала яе, ажно адправіла дзяцей падалей ад горада, ад дарог, збіраць дзьмухаўцы, каб зварыць варэнне. Сяброўка расказвала, прыцмоквала, маўляў, такая ўжо смаката, у свякрухі пакаштавала. От сама думае наварыць і рэцэпт запісала. Марыля, падкая на ўсякія самаробныя прысмакі, яна і з кавуноў варыла, і з кабачкоў, чула раней пра дзьмухаўцы, але каб самой паспрабаваць, дык не збіралася, а тут загарэлася. За 2 дні дзеці пакет кветак нарвалі, паўсутак у халоднай вадзе адстойваліся, ваду мяняла, як у рэцэпце было запісана. Сёння во пакарміла сваіх, управілася з хатнімі справамі, паставіла варэнне. Ёй у 14 гадзін прыбіраць у блізкім ад дома райаддзеле міліцыі, хай пакіпіць трохі, пасля яшчэ паварыць. І хоць было на пачатку сорамна прыбіральшчыцай, сагнуўшыся за задкам адстаўленым, а ён у яе не маленькі зусім, у яе гады сярод мужикоў соўгацца, а куды дзенешся, калі нідзе ніякай работы. Закрыўся яе завод, скарацілі кранаўшчыцу, а каму сёння кранаўшчыцы патрэбныя, калі ў раёне ніводнага аб'екта шматпавярховага не будуецца ўжо які год. Прадавачка з яе ніяк не выйшла, не ўмее яна з грашыма, тыя быццам скрозь пальцы сыплюцца. Тымі пальцамі налаўчылася адно рабіць хутка, ягады збіраць. Вось улетку, як год ураджайны на ягады, тут яна са сваёй увішнасцю нікому не саступіць са знаёмых. 5-й год запар за лета пачатак восені паспявае на ягадах ды грыбочках зарабіць дзецям у школу на апранахі і абутак, і сабе крыху застаецца, а пакуль варэнне. Муж Аляксандр салодкае любіць, за зіму ўсё з'ядае, а дзеці насы вернуць, магазінныя смакі ім лепшыя. Ды не сядзець жа без справы самой і дзецям нейкі занятак, хай не прывучваюцца бадзяцца абы дзе. Нечакана дзверы ляснулі, то толькі Аляксандр так рабіў. Вызірнула і праўда ён. Перапалохалася, от ці не ў мусовы адпачынак адправілі, тое і спыталася. «Збяры мяне ў камандзіроўку на тыдзень пакуль», з вясёлай зухаватасцю патлумачыў муж. Есці сала кавалак адно, там ручнікі ды бялізну, і каб з работы было пераапрануцца. Яна збірала, ён пакаваў транты ў сумку, тлумачыў. Нечакана пашанцавала аўтабазе, выйгралі тэндар на перавозку жвіру, ёсць шанец у гэтым месяцы быць з добрай зарплатай. І калі ўжо гэта закончыцца, з бюджэту грошай на пасажырскія перавозкі амаль не даюць, начальнік аўтабазы за грошы са свае кішэні, былі выпадкі, запраўляў аўтобусы ў рэйсы. Тут прыбытку ніякага, адзін паратунак грузавыя перавозкі, а што перавозіць? Вось і гойсаюць па вобласці і за межамі, і ў Расіі шукаюць кантракты, каб задзейнічаць тэхніку, даць людзям зарплату, утрымаць аўтобусны парк. Астратныя рэйсы скарачаць не спрабуй нават, сацыяльныя стандарты бы той маўзалей, не патрэбшчына для людзей, а для ўлады ікона. Марыля збірала мужа, паглядвала на гадзіннік, і самой жа на работу трэба выходзіць, а яшчэ не апранутая. То ўсё бегам, і па лесвіцы спускалася, і задыханая спяшалася тратуарам, начальнік райаддзела не дараваў ёй спазненняў, быццам яна які участковы. Халат свой доўгі накінула, пальчаткі на рукі, вады набрала, пачала з дзяжуркі і калідора на першым паверсе. Тут людзей сустракаюць, тут пяску столькі наносіцца за паўдня, затым у кабінет прафілактыкі і правапарадку, там людзей сама больш за дзень перабывае. Там усе участковыя, туды выклікаюць парушальнікаў, там складаюць пратаколы на затрыманых. Як там мыць, дык яна дадае ў ваду куплены ёй самой сродак пахучы, бо ў кабінеце вітае да яе прыходу густы пах сумесяў тытуню, перагару, поту, таннай парфумы. Пачала мыць і раптоўна войкнула, застыла на месцы. А божачкі мой! Што здарылася? Занепакоіўся начальнік аддзялення капітан Клімуш. Праблемы, Марылечка? Разагнулася, вочы вырачаныя, там спалох і страх. Я ж газ не выключыла, варэнне варыць паставіла, мужик прыйшоў, замітусілася яго збіраючы, сама спяшалася.
І дзяцей да бабы адправіла. А воечкі, што ж я нарабіла? То бяжыце, чакайце, вунь Манько вярнуўся, ідём, скажу кіроўцу, падкіне ды назад. Марыля скінула халат, павесіла на крэсла ў куце, туды ж паставіла вядро з вадой, швабру прытуліла, выскачыла следам за капітанам. Фрагмент 17. Сергей Манько, участковы міліцыянер. Дзень не задаўся з раніцы. На пачатку 4гадовая волечка нечакана закапрызіла, са слязьмі збіралася ў садок. На вялікай агульнай кухні, куды Сергей выйшаў паставіць чайнік, сустрэў суседа, раней асуджанага за хуліганства Рыгора Кавеню. Ростам пад 2 метры, шырачэзны ў плячах, той павітаўся прыязна. Сергей адказаў і нагадаў будзённа: «Не забудзься на 14 да мяне». Рыгор зморшчыўся ў адказ, рагатнуў незласліва: «От вы, пацукі пратакольныя, мы хіба кожны дзень не сустракаемся, не бачыш ты, як я жыву? Такі парадак». Гыркнуў у адказ Сергей, уколаты пацукамі. Профілактычныя гутаркі не на агульных кухнях у інтэрнатах праводзяцца. «Блин, ды прынёс бы ты мне тую паперчыну, я тут падпісаў бы, ды і ўсё». З крыўдай загаварыў Рыгор. «У нас заказ вялікі сёння, майстар псіхаваць будзе, да вас жа на 5 хвілін зойдзеш, а прачакаеш гадзіну». «Такі парадак», — суха адказаў Сергей, дадаў: «Не я вінаваты, я ведаю сваю віну». З крыўдай адказаў Рыгор: «У вас раз спатыкнешся, усё жыццё кульгавым будзеш. Прыйду». Для Сергея самым нечаканым і непрыемным у жыцці маладога міліцыянта было ўсведамленне гэтай, на першы ягоны погляд, абсурднасці жыцця. Ён і астатнія, каго закон выразна аддзяляе ад законапаслухмянага грамадства, мусяць жыць разам. Не проста ў адным горадзе, а побач, вось так, сустракаюцца ў адным калідоры інтэрната штовечар ці хоць 2 разы на тыдзень. Курсантам акадэміі МУС ён прызвычаіўся да таго, што ўсе парушальнікі-хуліганы, з якімі ён сутыкаўся, апазіцыянеры, якіх дапамагаў пакаваць у аўтазакі на мітынгах, а было і пачаставаў колькіх дубінкай, заставаліся не проста чужымі, а адчужанымі ад ягонага жыцця. Яны быццам жылі на іншых планетах, і сустрэчы адбываліся толькі ў час ягоных дзяжурстваў. На пабытовым узроўні існавалі адно тыя людзі, каго ўпускаў у сваё жыццё Сергей. Людзі нармальныя, правільныя. І вось выпуск, пагоны лейтэнанта, першыя дзяжурствы ў райцэнтры, які ён, у мінулым вясковец, ведаў добра, бо паспеў папрацаваць тут на заводзе да арміі. І першыя адкрыцці прымушалі глядзець вакол зусім іншымі вачыма. Сусед па інтэрнаце Рыгор Кавеня, раней асуджаны за нанясенне цяжкіх цялесных пашкоджанняў, калі верыць насельнікам інтэрната, дык пацярпеў дарэмна. У бары падвыпітыя дзецюкі абразілі дзяўчыну, незнаёмую нават Рыгору, але заступіўся. Далей бойка, у якой адзін з маладзёнаў ад удару Рыгора заляцеў у шкляную вітрыну. Парэзаў моцна твар, шыю, ледзь уратавалі, ды і шнары засталіся. І сеў Рыгор на 3 гады, бо сам быў нецвярозы, выйшаў паўмоўным пад наглядам. І табе не толькі жыць з ім на адным паверсе, сутыкацца на кухні, дык і твая дачка ходзіць у адзін садок з ягоным сынам, носяцца доўгім інтэрнатаўскім калідорам па вечарах, а ты мусіш выклікаць яго, адзначаць у паперах, як сябе паводзіць, ці парушае парадак і умовы датэрміновага вызвалення. А ля магазіна ты сустрэнеш алкаша Лёшку, мужычка гадоў 50, зморшчанага бы грыб з целам падлетка, які пачынае свой дзень як спраўны рабочы чалавек, абходзіць у вызначаны ім самім час свае сметніцы, і тут не жарт, сметніцы ягоныя, бо яны насамрэч падзелены між падобнымі Лёшкамі. І гэты Лёшка, ты ведаеш, выскаліцца табе насустрач, павітаецца і быццам не будзе помніць крыўды, калі ты прыехаў па выкліку суседзяў і сунімаў раз'юшана п'янага дубінкай. Не весціш у аддзел, ад пачатку пра такіх папярэдзілі. Ды як весці, тут дзікай коткай гатовая кінуцца на цябе сужыцелька, такая ж п'яная з растрапанымі рэдкімі космамі.
И оппозиционеры, оказывается, не закидываются до нас аднекуль з невядомай краіны ці планеты. Вунь у суседнім двары сівагаловы былы настаўнік, цікавы субяседнік, актывіст грамадскі, арганізоўвае то суботнікі, то нядзельнікі ў сваім невялікім двары. Тут не скардзяцца на паламаныя дзіцячыя горкі ці арэлі, самі ўсё парабілі, тут альтанкі няма нідзе па горадзе такіх. А моладзь тут як збіраецца, дык без ніякага крыміналу. І нявестка гэтага апазіцыянера, на якога табе раз адразу складаць патрэбныя паперы, працуе ў краме, сустракае цябе з жонкай ветлай усмешкай, у яе кароткай размове на касе праскочыць такое цёплае, роднае, калі ласка, і дзякуй вам, а яна ці ведае, што разам са свёкрам на тваім асабістым уліку. І яна вораг, яна змагаецца супраць улады, бо ніколі не падманвае на касе і абслугоўвае хутка і ветліва. І з імі разам мусіш жыць, з усімі і ўсякімі, ды мала таго, твая жонка ходзіць па тых жа вечаровых вуліцах, па якіх і тыя, хто затаіў на цябе злосць ці смяротную крыўду. І дачушка твая ў гэтым горадзе, а ён горад такі невялічкі, за гадзіну пройдзеш наскрозь. Выклік у райвыканкам з нагоды скандаліста заспеў Сергея ў кабінеце, займаўся папяровай работай, якой халера было больш за любую іншую. Падхапіліся з кіроўцам, выехалі, ехаць 3 хвіліны, але на перакрыжаванні якраз ладзілі новы светафор, які то працаваў, то не. Фура разварочвалася і зачапіла легкавік, сталі, не праціснуцца, столькі назбіралася аўтамабіляў. Прыехалі, дзяжурны па райвыканкаме даклаў аб інцыдэнце. Сергей запісаў прозвішча і імя скандаліста на ўсякі выпадак, праверыць, каб, можа, і ягоны раён. Вярнуліся ў аддзел, як выбегла насустрач расхваляваная Марылька, іх прыбіральшчыца, за ёй начальнік аддзялення Клімуш. Падвезлі жанчыну да пад'езда, тая бегам падалася ў дом. Чакалі хвілін 5, Марылька выбегла яшчэ больш разгубленая, чым была, амаль загаласіла. Ай, божачкі, хлопчыкі, што мне рабіць? Каструля прыгарэла, схапіла і пад кран, тарганула, а ён сарваўся, вада свішча. Пабягу суседа шукаць, зальеш усё, я пазваню начальніку, буду прасіцца. Паспачуваць Марыльцы не паспелі, зноў прагучаў выклік. П'яны мужчына скандаліць у бальніцы ў прыёмнай галоўурача. «Слухай, мо гэта той самы, што ў райвыканкаме?» — спытаўся міліцыянт-кіроўца. «Во паспявае мужык. Ну, калі гэта ён, яму мала не будзе». Буркнуў Сергей, зірнуў на гадзіннік. Была палова на 3, яго відавочна ж чакае ў кабінеце сусед Рыгор. На гэты раз паспелі, на другім паверсе бальніцы чуліся крыкі. Віктар у гэты час вырашыў не чакаць, ісці адразу ў пракуратуру, бо зразумеў, што яму не пакажуць карткі, і ён не дачакаецца таго маладога ўрача. Ён якраз вырваўся з рук Мікалая Вашчылы, той пераступіў яму шлях, спрабаваў утрымаць за рукаў. Сергей Манько схапіў Віктара за руку. «Стаять! Што вам трэба? Адпусціце!» Паспрабаваў вызваліцца Віктар, стаў адпіхваць міліцыянта ў плячо. «Стаять і супакоіцца, не чапай пагонаў, пашкадуеш!» Сергей заламаў руку Віктара, ён мусіў сагнуцца. Дастаў кайданкі, захапіў другую руку. «Уніз!» Калі пасадзілі раптоўна сцішанага Віктара на задняе сядзенне, Сергей вярнуўся ў кабінет галоўурача, зрабіў апытанне. Яшчэ прайшло 15 хвілін. «Паскудства!» — вылаяўся ў думках Сергей, згадваючы пра суседа. Фрагмент 18. Мікалай Вашчыла, галоўурач бальніцы. Пальцы рук трэсліся доўга, ён ведаў, якім чынам іх можна хутка супакоіць. Захапіць у далонь адной рукі пальцы другой і моцна сціснуць, потым наадварот. Гэта дапамагала заўсёды, так і рабіў перад аперацыямі, больш па звычцы ці для прафілактыкі. Але тут не хацелася іх супакойваць гэтак радыкальна, бо пальцы былі працягам яго нутра, у якім усё калацілася. Да скандалаў тут, у ягоным кабінеце, ён прывык за першыя гады кіраўніцтва бальніцай, навучыўся іх прымаць.
Што паробіш, людзі слабыя стварэнні і ў плане фізічным, і ў псіхічным. Абвінавачванняў ён таксама наслухаўся самых розных і ў самых розных грахах. Канешне, прыемнага мала, але сёння абразілі ягоную Ларысу. Нічога, ён яшчэ сустрэнецца з гэтым скандалістам менавіта як мужчына з мужчынам і прымусіць выбачацца. Але і гэтая абраза не ўсё, не галоўнае. Хворы, Ларыса была на прызыве. Віктор Анішчук сцвярджае, да яе звяртаўся са скаргамі ягоны сын. Гэта праверыць неадкладна. Яна расказвала, як у тыя дні ледзь стрымлівалася, пахі наўкола выклікалі няспынны позыў на ваніты. Мікалай найперш патэлефанаваў у абласную бальніцу. Хацелася, каб мужчына памыляўся, ды пацвердзілася горшае. У хлопца Максіма Анішчука сапраўды клешчавы энцефаліт, другая стадыя, стан вельмі цяжкі. Значыць, па часе у момант прызыву у яго была першая стадыя, сімптаматыка, ліхаманка, стан скуры, фіксаванне позірку, трэмар мышцаў і боль у іх. Калі месца укусу галава, найперш пойдзе ў мышцы шыі, плеч. Патэлефанаваў ваенкамат, даведаўся адрас прызыўніка. Не стаў тэлефанаваць у рэгістратуру, схадзіў сам, адшукаў і забраў картку. Толькі ў кабінеце раскрыў, пачытаў запіс, зроблены Ларысай. Запіс у адзін сказ, скаргі на галаўны боль, тэмпература ў норме, ціск падвышаны нязначна. Непрыемны халадок з жывата расцёкся па целе і быццам астудзіў галаву. Так было заўсёды. Як толькі перад вачыма ўзнікала карцінка, розум безэмацыйна пачынаў выстройваць дакладную схему дзеянняў. Да Ларысы трэба ехаць і перапісваць старонку. Значыць, гэтага скандаліста, бацьку прызыўніка, трэба неяк затрымаць. Калі пойдзе ў пракуратуру, картку запатрабуюць, да Ларысы трэба ехаць тэрмінова. Добра, што ёй стала лепш. Мікалай выйшаў з кабінета, спусціўся ў бальнічны дворык, адшукаў у мабільным тэлефоне нумар начальніка міліцыі, з якім меў не проста сяброўскія стасункі. Яшчэ загадчыкам хірургіі давялося самому рабіць тэрміновую аперацыю пляменніцы. Гнойны апендыцыт, было хваляванняў, але абышлося найлепшым чынам. Пасля калегі з вобласці прызналі, прамаруджванне на паўгадзіны рэальна пагражала жыццю. Хапіла розуму ў час выпіскі і сустрэчы з ім, начальнікам міліцыі, бо яго ён ведаў, а бацькі дзяўчыны былі здалёк, з нейкай вёскі. Узяць адно толькі торбу з прысмакамі, а канверт, які саўганулі ў кішэню, катэгарычна вярнуў. Прывітанне нашай службе, вашчыла. Слухай, Іван Петрович, тут да мяне сёння адзін скандаліст завітаў быў, давялося тваю службу турбаваць. Твае хлопцы яго ледзь утаймавалі. Вітаю медыцыну, адгукнуўся начальнік міліцыі. Дык якія праблемы? Пагарачыўся чалавек. Прабачым, ці іншае? Ды іншае. Абражаў тут усіх запар, вясковая цётка якая, дык пацярпіш, а тут п'яны, агрэсіўны, у твар слінай пырскае, літаральна біцца лез. Сур'ёзна тады, мне яшчэ не дакладвалі, што там яму за гэта пагражае. Хуліганства, аформім і ў суд, там выражаць, ці штраф, ці суткі. Ат, ведаеш, якія сёння ў людзей заробкі, хай бы пасядзеў колькі часу ды падумаў. Зразумела, усё будзе як мае быць. Аформім па поўнай схеме. Спачуваю, іншы такі спаскудзіць настрой надоўга. Там нашы хоць апытвалі, складалі пратакол. Ты расказваў? Так, пісалі. Тады ўсё схоплена. Фрагмент 19. Віктор. Сядай тут. Участковы Сяргей Манько падпіхнуў Віктара да кута, націснуў загадна на плячо, сам павярнуўся да суседа па інтэрнаце Рыгора, які падышоў да дзвярэй. Бачыш, па ўсім горадзе, бля, ганяцца прымусіў, як толькі паспяваў. Праходзь, сядай. Сам сеў за стол, дастаў тэчкі з паперамі, пакорпаўся, адшукаў патрэбную, пачаў пісаць.
Хвілін 10 прайшло ў поўнай цішыні, затым Манько гукнуў да сябе Рыгора, той распісаўся ў патрэбных месцах. Віктор сядзеў як застылы, адчуванне халоднага жалеза кайданкоў на вывернутых назад руках аглушыла яшчэ там, у калідоры бальніцы. Ён раптоўна адчуў сябе іншым чалавекам, зусім іншым, няздольным хоць на нейкі самастойны крок ці ўчынак. Гэты малады участковы лейтэнант, які 2 гадзіны таму быў для Віктара нікім і нідзе, ураз стаў яго валадаром. Разуменне таго, як чалавек можа за хвіліну з самастойнага, дзейснага і незалежнага стаць арыштантам, у якога нічога няма, акрамя скаванага цела і няўцямных думак, было фізічна балючым. Не верылася, як так можа быць. Здавалася, вось зараз участковы разбярэцца са сваімі паперамі, адамкне кайданкі, Віктар устане, патрэ рукі, развітаецца, і ўсё стане ранейшым. Амаль ранейшым, бо сын, бо Антаніна, у памяці ўсплыло, як вібрыраваў у кішэні тэлефон. Участковы Манько нарэшце падышоў да ягонага кута, прысеў ля стала побач, пісаў нешта ў бланках, задаючы кароткія пытанні: хто, дзе, калі. Цяпер тлумачце, крычалі ў райвыканкаме, абражалі людзей, якія знаходзяцца на дзяржаўнай службе, пасля ўшчалі крык у бальніцы, лаяліся матам, прыніжалі дактароў, абвінавачвалі людзей у хабары. Пры затрыманні хапалі прадстаўніка правапарадку за вопратку, ледзь не адарвалі пагон. Ну, участковы Сергей Манько, мала што раззлаваны на Віктара за беганіну па горадзе, дык і атрымаўшы ад начальніка папярэджанне аб упакоўцы па поўнай затрыманага, не збіраўся міндальнічаць. Віктар крыва пасміхнуўся, адчуваючы, як супраць яго збіраецца нейкая нябачная моц, каб наваліцца і раструшчыць, запярэчыў. Крычаў, абзываўся, то так, мацерна не лаяўся і вас за пагоны не хапаў. Я вас не папярэджваў пра пагоны? Рэзка нагадаў Манько. Вось паказанні бальніцы, чым тлумачыце свае хуліганскія дзеянні? Віктар ціха пачаў гаварыць. Нашага сына не павінны былі прызваць у армію, але прызвалі. І вось нам паведамілі, ён у абласной бальніцы са страшнай хваробай, яго прызвалі хворым. Пілі? Ніколькі не ўражаны словамі Віктара перапыніў участковы. Выпіў. Колькі? Дзе? У рэстаране абедалі пасля прыёмкі гандлёвага цэнтра. 150. Вось гэта куды ясней, чым усё іншае. Падпісвайце. Нечакана перайшоў на паважлівы тон Сергей Манько. Я не лаяўся матам. Зноў запярэчыў Віктар. Гэта будзеце ў судзе даказваць. Спакойна адказаў участковы, пачакаў, калі паставіць подпіс Віктар. Усё, далей у камеры пачакаеце. Жэстам загадаў Віктару падняцца і павярнуцца, адамкнуў кайданкі. Выкладвайце ўсё з кішэняў на стол. Віктар быў аглушаны апошнімі словамі, які яшчэ суд, за якое злачынства яго судзіць, разгублена і паслухмяна апражніў кішэні нягнуткімі ацёклымі пальцамі. Здаецца, з паўгадзіны прасядзеў Віктар у камеры і быццам задрамаў, як праваліўся некуды. Адкрыў вочы і здрыгануўся. Лямпачка пад плафонам высока на сцяне, шэрая высокая столь, пустыя сцены кінуліся ў вочы адразу. Толькі імгненне ён быў у няўцямнасці, адкуль гэта, бо адразу адным скачком бы ў якім фільме жахаў кінулася пачварай рэчаіснасць. Ён ледзь не захлынуўся ёй, ажно перахапіла дыханне, мозг адмаўляўся прымаць за праўду пабачанае і згаданае. Закрыў вочы, быццам у дзіцячай наіўнасці спадзяючыся, што гэтае вяртанне з дрымоты ў рэальнасць усяго толькі кавалачак працяг сну. Але з закрытымі вачыма ў галаве з небывалай яснасцю паўставалі карцінкі дня. Размова 2 механізатараў у кавярні, крык яго ў райвыканкаме, потым у бальніцы, прыезд міліцыянтаў, кайданкі за спінай. І ўсё гэта на фоне іншай выпуклай карцінкі, хвароба сына, паездка жонкі па лекі, яе званок. Віктар устаў і пачаў хадзіць па пакоі,
невялікім 3 на 4 крокі з 2 тапчанамі ля процілеглых сцен. Насупраць дзвярэй, абабітых жалезам, пафарбаваных у сіні колер з вочкам, была сцяна з акенцам пад самай столлю. З гэтага боку ў акенцы замест шкла стаяў тоўсты з густа насвідраванымі хаатычна дзірачкамі, каб і муха не пролезла плексіглас. Знешняя фортка акенца была прыадчыненая. Лёг, не адчуваючы пад сабой жорсткасці драўляных нараў. Ён думаў пра сябе, ці зрабіў бы ён хоць крок і які б яшчэ зрабіў, каб не выпіў гарэлкі. Ці пайшоў бы ў райвыканкам? Не пайшоў бы. А што б ён рабіў? Ды як усё ранейшае жыццё, моўчкі праглынуў, як глытаў нямала крыўды і несправядлівасці. Выказаўся бабусім Антаніне на кухні. Там ён адно ўмее падвысіць голас, там кажа пра справядлівасць, але ж у бальніцу ён мусіў ісці. Ён гразіўся ісці ў пракуратуру. Пойдзе, канешне, хай там правераць усіх, ваенкама, урача, старшыню прызыўнай камісіі. Антаніна прабачыць яго, што б рабіла яна, калі б даведалася тое, што пачуў ён сам. Віктор падхапіўся, хадзіў ад сцяны да дзвярэй і імкнуўся гнаць усякія іншыя думкі з галавы, акрамя свайго плану на меру звярнуцца ў пракуратуру па факце прызыву яго сына на службу хворым. Забразгацеў ключ у шчыліне, шчоўкнуў замок. Анішчук, на выхад. Фрагмент 20. Сцяпан Галоўчыц, старшыня суда. Здаецца, да ўсяго ў сваёй практыцы разгляду судовых спраў можна было прывыкнуць за доўгія гады, але справы аб пазбаўленні мацярынства жанчын псавалі Сцяпану Галоўчыцу настрой ад самай раніцы. Яму нямала даводзілася бачыць перад сабой тых мацярок, якіх ён асабіста уладным сваім рашэннем канчаткова пазбаўляў права называцца маці ў дачыненні аднаго, а то і 2-3 дзяцей, і кожны раз яго не пакідала пачуццё лагічнасці і нават сюррэалізму таго, што адбывалася ў ягоным кабінеце. Ён, ахінуты мацярынскай любоўю з дзяцінства, ніяк не мог прыняць спакойна той факт, калі жанчына, якая нарадзіла, пераўтваралася ў жанчынападобнае стварэнне, якое пераставаў хваляваць лёс асабістых дзяцей. Розум не працівіўся такім фактам. Людская дэградацыя з-за п'янства стала такім жа будзённым фактам, як і змены пораў году. Ды балела нешта ўнутры, і зацвярджаючы план судовых пасяджэнняў, Сцяпан Галоўчыц быццам праграмаваў той дзень, у якім яму даводзілася разглядаць справу аб пазбаўленні бацькоўскіх правоў, як час балючай прыкрасці. Разгляд справы аб пазбаўленні мацярынскіх правоў Зінаіды Мамчыц у адносінах 2 дзяцей, дзяўчынак 5 і 2,5 гадоў, быў прызначаны а палове 10. Вяртаючыся з канцылярыі суда, ён пабачыў на лаўцы ля свайго кабінета жанчыну гадоў 30, ахайна з густам апранутую. Яна сустрэлася з ім позіркам, і суддзя ледзь не павітаўся з ёй. Нешта было ў вачах твары жанчыны цёплае і ветлае. Стрымаўся, бо дакладна ведаў, з ёй незнаёмы асабіста, хіба некалі праходзіла па якой справе. Так, такі твар цяжка забыць. Зазваніў рабочы тэлефон. Сцяпан Галоўчыц узяў трубку, пачуў прывітанне, пазнаў голас начальніка міліцыі. «Сцяпан Фёдорович, тут у мяне затрыманы за хуліганства. Тэрмінова, каб можна прывезці?» «Ну, вязіце», — уздыхнуў суддзя. «Суддзя па адміністрацыйных справах сёння хварэе. Мабыць, давядзецца мне самому». «О, дык тады прасцей напрамую. Тут вось маленькая просьба ёсць. Перапіў чалавек, напракудзіў на сваю галаву, а сёння штрафы вялікія, дык мо дасі яму сутак колькі». «Слухай, якія суткі! У мяне, быццам ты не ведаеш, такія ж патрабаванні па штрафах, як і ў цябе, і пытаюць не менш. Вось чым я тлумачыць буду, чаму не грошы ў казну спагнаў, а арышт наклаў?» Запсіхаваў Сцяпан Галоўчыц. Ён не любіў вось такіх званкоў, што ад пачатку чапляліся за рукі, быццам павуцінне, ад якога можна было вызваліцца адно, як выканаеш просьбу.
Ды ведаю я, Фёдорович, просьбітна ўздыхнуў цяпер начальнік міліцыі. Пацярпелы наш галоўны доктар, ён і папрасіў. Ну, можа, ведае чалавека, не хоча па кішэні біць, а я табе дастаўлю до канца тыдня на штраф, абяцаю. 2 паставіў умову суддзя. Добра, 2. Згадзіўся начальнік міліцыі. На тыдні палучкі ў калгасах там хоць касі. Таксама, во разумееш, якія грошы з такога ўзяць. Яму свінню прадаць прыйдзецца, аднак рэйды будуць, вочы спецыяльна не заплюшчыш. Чаго вам вяскоўцаў чапаць? Па горадзе 3 кропкі, дзе па суботах хадзіць страшна. Раздражнёна парыраваў суддзя. Бойкі, звычайная справа, прыватная кавярня, якая нядаўна адкрылася. Там жа браткі, сапраўдны крымінал з усяго раёна збіраецца. Ды ведаем. Уздыхнуў начальнік міліцыі. Але, дружа, не наша кампетэнцыя, там вышэй за нас працуюць. Ды і вусная дамова, ўсё такое, быццам ты таго прадпрымальніка не ведаеш. А мап з вобласці наязджае, дык у тых іншыя задачы. Я паабяцаў, дык зраблю. Сведкам наш участковы будзе. Дастаткова? Ну, можаш яшчэ выклікаць галоўнага доктара нашага, ён папярэджаны. Хопіць участковага. Добра. Сцяпан Галоўчыц паклаў трубку, у думках вылаяўся. Ён двойчы праходзіў ля новай кавярні, адзін раз яму крычалі нешта абразлівае ў спіну. Не спыніўся, не азірнуўся, яму стала не па сабе, мусіў прызнацца. І гэта не толькі злавала, ён, старшыня суда, павінен асцерагацца п'янай брыдоты. Павінен, бо ведае, на які ўчынак можа піхнуць чалавека, адурманены алкаголем ці наркатой, мозг. У яго, суддзі з амаль 20гадовым стажам, ёсць нямала ворагаў. І ёсць дачка, студэнтка 4-го курса юрыдычнага факультэта, ёсць сын, выпускнік школы, і ёсць жонка. Сакратарка спытала, ці можна пачынаць. З Ганнай Корзан, жанчынай перадпенсійнага веку, спецыялістам аддзела адукацыі па абароне дзяцінства, Сцяпан сустракаўся неаднойчы, добра ведаў гэтую насамрэч апантаную сваёй справай жанчыну, павітаўся з ёй. Сакратарка запрасіла ў кабінет яшчэ адну жанчыну, і суддзя, зірнуўшы на яе, ахнуў у думках. Гэта была тая самая маладая прывабная кабета, якую ён ледзь не прыняў за сваю знаёмую. Ён чытаў матэрыялы, бачыў раней дзясяткі самых розных мацярок, рознага ўзросту, інтэлекту, сацыяльнага ўзроўню, але ягонае спрактыкаванае вока міжволі знаходзіла адну характэрную рысу — дэградацыю. І яна была найперш у вачах, характэрным бляскам пустаты. Ён запрасіў усіх прысесці, сам прагартаў справу, кінуўшы адзін і другі хуткі позірк з-пад броваў на жанчыну. Неверагодна, на гэты раз ён не мог супаставіць напісанае з жывым чалавекам. Некалькі раздражнёны гэтым, ён пачаў разгляд, даўшы слова Ганне Корзан. На 3-м сказе выступлення спецыяліста Зінаіда Мамчыц пачала плакаць. Нягучна, слёзы цяклі з яе вачэй сапраўднымі ручайкамі. Калі Сцяпан Галоўчыц звярнуўся да яе па тлумачэнні ў адказ на абвінавачванні, яна выцерла чырвоны твар, раптоўна бухнулася на калені. «Клянуся, я клянуся вам, не забірайце малых, я ніколі, больш ніколі». Ён не паспеў адрэагаваць, хоць і не надта нечаканым былі паводзіны жанчыны. Тут да яе не раз укленчвалі з маленнем, заломвалі рукі, хапалі сябе за валасы. Тут, разумеючы, што парушае парадак вядзення працэсу, усхапілася Ганна Корзан. Сцяпан Галоўчыц ведаў, наколькі яна перажывае за дзяцей, настолькі ж умее спраўляцца са сваімі эмоцыямі. Таму ён у першы момант разгубіўся, а пасля не стаў спыняць жанчыну. «Хай яны на тваім твары з куллем павылазяць, клятвы твае! Устань, сядь! Майстрыха, ты колькі разоў у мяне ў кабінеце во так падала! Колькі я ў твае вочы, гледзячы, цябе ўгаворвала, колькі ты мне абяцала! Мы табе дзетак з прытулку вярнулі, хай парадуюцца яны разам з мамай. Свята ж такое, Новы год, Раство ідзе, хай Бог дапамагае! Раскажы зараз падрабязна, як ты з дзецьмі Новы год святкавала, ну?»
Не по протоколе, по-бабску раскажы. Я другога студзеня ў тваёй хаце была. Дзеці пад 3 коўдрамі ля халоднай печы калоцяцца, грызуць сухі хлеб. А на вуліцы мароз за 20 градусаў. А ты дзе? Ты іх 31 снежня пакарміла, спаць паклала, а пасля всю ежу сабрала і куды збегла. Кажы, суддзі, кажы. Дзе я цябе з цёплай пасцелі сытую ды улагоджаную выцягнула? Каго ты прысмакамі, якія ад дачок адабрала, карміла? Таго самца? Ганна Корзан крычала, пасля нібыта апомнілася, што знаходзіцца зараз у кабінеце суддзі, асеклася. Прабачце, грамадзянін суддзя, нельга ёй верыць, нельга. Не, яна не запівае, ніколі не было, каб валялася недзе, каб прапівала. Яна гуляе. Я не ведаю, хто і як зможа яе ўтрымаць. 3 разы мы забіралі дзяцей у прытулак, яна спраўна хадзіла на работу, прыязджала да дзяцей. У прытулку все здзіўляюцца, як ад такой маці забралі дзяцей. Яна ж іх любіць, любіць, самі дзівімся, як магла. Мо насланнё было ды прайшло, вяртаем дзяцей. Праходзіць месяц, другі, і вось званок, ратуйце дзяўчынак. Прыязджаем, яна зазвычай прападае на 3-4 дні, знаходзіць такога мужика, з якім абавязкова з'язджае з вёскі, і гуляе з ім, мы шукаем па наваколлі. Ды мяне 2 студзеня, хоць выхадны дзень быў, бы чэрці ад ранку насілі. Падаруначкаў сабрала тваім дзеткам, мужа падняла з канапы, піва яму наабяцала на вечар, адно каб павёз у другі канец раёна. А каб не прыехалі, маці твая на другім канцы вёскі хоць п'яная, ды ў цёплай хаце і сытая спіць, а ў тваім доме вада замерзла. А каб яшчэ суткі прайшлі. На гэтым пытанні Ганна Корзан прыпынілася, пасля закончыла цвёрда. Не забяром дзяцей, яна іх загубіць. Ля вёскі лес, возера глыбокае, кручы. Гэтыя месяцы зноў да дзяцей сапраўднай маці роднай прыедзе, пачастункаў прывязе. Я попрасіла некалькіх надзейных людзей, каб назіралі за ёй, дык вось за гэты час яна тройчы знікала на некалькі сутак. На тым тыдні наведалі, праверылі. Мы ёй раней каля 30 кілаграмаў дзіцячага адзення самага рознага ношанага прывезлі, дык няма ўжо. Памяняла на гарэлку, а тую гарэлку павезла да чарговага свайго каханка, 4 дні там гуляла. От так, у яе хаце, як у пустым полі, усё папрадавала, каб каханкам дагадзіць. Я бацьку дачушкам шукаю. Ледзь чутна апраўдалася жанчына. Яна ўжо не плакала, сядзела сцятая, дробна трэслася. Сцяпан Галоўчыц ведаў з матэрыялаў справы, Зінаіда Мамчыц нарадзіла дзяцей, сама не ведаючы ад каго дакладна. Ён задаваў пытанні, слухаў ціхі з унутраным надрывам, поўны адчування сваёй вінаватасці голас жанчыны. Разам з яе прывабнай знешнасцю, светлым позіркам цяпер заплаканых вачэй, гэта стварала такі віхур супраціву ў галаве суддзі, што ён не адважваўся пачаць у ім разбірацца. Першы раз ягоны жыццёвы і прафесійны вопыт спатыкнуліся аб нязвыклае, раней не адчуванае ім да падсуднай, аб сімпатыю. Сцяпан Галоўчыц бачыў зараз жанчыну, якая спатыкнулася, упала, але ўжо падхапілася, абцягнула па-жаноцку хутка і непрыкметна спаднічку на сваіх сцёгнах, павінілася кароткай усмешкай і пакорлівым позіркам. Яна просіць паверыць ёй, просіць кожнай клетачкай свайго маладога яшчэ цела. Трэба было прымаць рашэнне, а рашэння не было. Таму не стаў хітрыць, вызначыў для Зінаіды Мамчыц выпрабавальны тэрмін паўгода. Калі будуць заўвагі па рабоце, калі хоць нешта нейкае, Мамчыц падзякавала стрымана, а сама свяцілася радасцю. Ганна Корзан моўчкі збірала свае паперы, ля дзвярэй прыпынілася. Яна праз месяц звернецца ў прытулак, каб вярнуць дзяцей, і там ёй не змогуць адмовіць. І Тады я баюся, каб малыя засталіся жывымі і здаровымі да зімы. І выйшла, не стала чакаць адказу. Было прыкра, невядома чаму. Рашэнне ён прыняў правільнае, Сцяпан Галоўчыц не сумняваўся ніколькі. Ён верыў у сваю здольнасць добра разбірацца ў людзях.
Іх столькі самых розных сустракалася на ягоным шляху. Адышоў да акна, з якога была бачна стаянка для аўтамабіляў, адчуў, што хоча пабачыць тую жанчыну, можа, і апошні раз. Зінаіда Мамчыц ішла спяшаючыся, нават подбегам. Шчаслівая жанчына, ад гэтага відовішча прыемна казытнула, некаму ён сёння вярнуў радасць жыцця. У бруднай, добра патрапанай іншамарцы адчыніліся дзверцы кіроўцы, вылез мужчына. Зінаіда Мамчыц падбегла да яго і пацерлася быкотка, галавой, тулавам, нешта казала яму, зазіраючы ў твар. Мужчына паблажліва і па-гаспадарску паляпаў жанчыну ніжэй спіны. Яна хуценька аббегла аўтамабіль, паторгала ручку дзверцаў, мужчына нешта буркнуў, сеў сам на сваё сядзенне, перагнуўся і адчыніў дзверцы аўтамабіля знутры. Жанчына садзілася, на кароткі момант агаліўшы высока свае ногі. Сцяпан Галоўчыц адчуў сябе абражаным, не ўтрымаўся, прамармытаў пра сябе: «Твою мать!» Сакратарка запытальна ўзняла позірк, падала голас: «Вы нешта сказалі, Сцяпан Федарович?» «Ды не, нічога. Зрабі, калі ласка, каву. Папытайся, там павінны былі з міліцыі прывезці па хуліганцы адміністрацыйныя. Так, я разглядаць буду». Ён слухаў праз нейкі час тлумачэнні Віктара Анішчука, даволі інтэлігентнага з выгляду, з вышэйшай адукацыяй архітэктара, слухаў і думаў пра гэтую незвычайную раніцу. Ужо другі падсудны ў кабінеце ніяк не выглядае парушальнікам закону. Хіба пачуццё віны на іх тварах? Глядзі, гэты Анішчук хоць прызнае, ды не ўсё. Бач, і матам ён не лаяўся, і за пагоны міліцыянта не хапаў. Не, даражэнькі, табе не пракоціць. Ведаю, на якую дзейнасць здольныя падпітыя нашы грамадзяне, якім слоўнікавым запасам выхваляюцца. Не трэба так упарціцца, калі сам прызнаеш, выпіваў. А вось прычына тваёй п'янкі нікога не цікавіць. Праблемы трэба вырашаць на цвярозую галаву, тым больш свае праблемы. 5 сутак арышту, абвясціў ён прысуд. У такія моманты ён заўсёды імкнуўся пабачыць вочы падсудных, што, праўда, абсалютная большасць з іх чакала прысуду, апусціўшы галаву ніц. Нехта глядзеў на суддзю ці пасля ўскідваў свой позірк. Рознае было ў тых вачах, найчасцей адчай, крыўда. Асуджаны Віктар Анішчук слухаў прысуд, гледзячы на суддзю. Нешта надламалася ў ім, калі выступіў сведка участковы і распавёў пра мацерную лаянку, калі зачыталіся паказанні галоўурача. Пачуты ім прысуд быў для яго поўнай нечаканасцю. У вачах застыла такое выразнае пытанне, быццам напісанае нябачнымі літарамі: «Хіба так можна?» «Можна і трэба», падумаў Сцяпан Галоўчыц, заклікаючы самога сябе верыць у дакладнасць свайго рашэння. Бач, уздумаў тут аднеквацца, спужаўся адказнасці. Але толькі дадалося прыкрасці, калі участковы вывеў Віктара Анішчука з кабінета. Фрагмент 21. Сергей Манько, Марылька, Віктар. Віктара трэсла, ён не мог ніяк паверыць у тое, што адбылося і адбывалася. Яшчэ на парозе суда ён, здавалася, змірыўся з тым, што будзе пакараны штрафам, хай і вялікім. Ён пракаўтне гэтую крыўду, не стане абскарджваць. Галоўнае, ён будзе вольны і здолее рабіць тое, што адно і патрабавалася ад яго рабіць. Тэрмінова звернецца ў пракуратуру, каб забраць з бальніцы картку. І раптам арышт, ён пазбаўлены волі. Трэсліся рукі. Віктар звярнуўся да участковага, баючыся, што задрыжыць голас. Яму не хацелася, каб гэты міліцыянт пабачыў яго збянтэжанасць. «Мне патэлефанаваць трэба. Жонцы». Манько памарудзіў крышку, раздумваючы, ці не занадта ён будзе добранькім для гэтага хулігана, але вырашыў дазволіць. Бо ўрэшце ўсё завершана так, як патрабавалася начальству. 5 сутак арышту, грамадзянін вядзе сябе ціха, ён відавочна прыгнечаны і раскайваецца, таму згадзіўся. «Ідзіце за мной».
Яны ўвайшлі ў кабінет прафілактыкі, Манько кіўнуў Віктару на той самы кут, дзе ён раней сядзеў. Віктар не стаў садзіцца, стаяў ля стала. Участковы пакорпаўся ля сейфа, дастаў і саўгануў па доўгім стале тэлефон Віктара. «Званіце хутка». Рукі Віктара трэсліся, ён ніяк не мог намацаць кнопку ўключэння зверху. Адчыніліся дзверы, з'явілася на парозе запыханая прыбіральшчыца Марылька. «А божачкі, даруйце мне, во дзе ўжо бяда з гэтымі кранамі, гэта ж трэба, ужо трэці купляем». Яна шмыгнула міма Віктара ў кут, бордзенька апранула свой халат, які дагэтуль вісеў на крэсле, прыхапіла вядро ў адну руку, швабру ў другую і накіравалася да выхаду. Тут зноў расчыніліся дзверы, рыўком у праём праціснуліся адразу трое. Два міліцыянты ў поўным узбраенні з аўтаматамі за спінамі цягнулі дужага хлопца гадоў 25, голага па пояс. Той шалёна супраціўляўся. У пакоі адразу стала цесна і тлумна. «Стаять, сука! Пайшлі на! Стаять, сказаў! Кайданкі давай! Да батарэі яго! Там прышпілі!» На дапамогу міліцыянтам памкнуўся Сергей Манько. Разам яны цягнулі хлопца ў кут, дзе была батарэя ацяплення, і тоўстая яе труба была ў адным месцы амаль без фарбы з пісягамі ад кайданкоў, якія тут зашпільваліся, напэўна ж, нярэдка. У нейкі момант хлопец сцішыўся, сам упаў на стул, працягнуў руку, але не даў зашчоўкнуцца кайданкам, падхапіўся, кінуўся з хрыпатым п'яным крыкам «Наперад, пяхота!». Марылька са сваім вядром не паспела выскачыць за дзверы, яе таўхануў адзін з міліцыянтаў, яна хіснулася ў бок Віктара, які стаяў за яе спінай. Віктар адчуў штуршок у руку, а за ім пустату ў далоні. Тэлефон выпаў. Віктар ашалела глядзеў у вядро з вадой, якое трымала прыбіральшчыца, прысеў, запусціў туды руку, намацаў тэлефон і выхапіў. Было кволае спадзяванне на цуд, але тэлефон быў гарачы і нежывы. «А божачкі!» Напачатку жахнулася Марылька, пасля скрывіла тварык у непрыгожай грымасе. «Трымаць трэба добра!» І раптоўна выскачыла за дзверы. Маладзёна ўсё ж утрымалі і прымкнулі кайданкамі да тоўстай трубы сістэмы ацяплення. Той разам абмяк, унурыўшы галаву. «От ты сабе нарабіў!» — паўшчуваў нечакана па-сяброўску участковы. «Давай яго назад. Мне ж пазваніць. Мне вельмі трэба пазваніць жонцы». «Дык чым я табе дапамагу?» — хмыкнуў Манько. «Мне што, самому пазваніць ды дакласці, што цябе суд арыштаваў на 5 сутак?» Я не помню нумара». Здаўлена выціснуў з сябе Віктар. «Дык хто вінаваты?» Фрагмент 22. Кастусь і Юрась. На пятачку, дзе месціліся кіёскі прыватнікаў, было бязлюдна. Час абеду мінуў, будні дзень. От як я за 2 дні сетку не пастаўлю, цешча змыецца з лецішча і наўпрост у кватэру. А гэта пекла, сапраўднае, хоць сам з жонкай і дзіцём на тое лецішча перабірайся. Кастусь боўтаў мяшалкай у пластыкавым кубачку з кавай, цяжка ўздыхаў і сумна глядзеў на Юрася. «Ну дык і з'язджай, калі ў яе сумлення хопіць», — адказаў сябра і кум. «Пасёлак на лецішчы, лічы жытло сапраўднае, вунь некаторыя палацы паставілі. Вада, электрычнасць ёсць, газ прывозяць, аўто ў цябе ёсць і аўтобус 2 разы на дзень. Там адзін пакойчык, адзін!» — гукнуў адчайна Кастусь. «Ты думаеш, я такі варыянт не разглядаў, хацеў ужо ўзяцца ды прыбудаваць яшчэ, каб пасля на гарышчы зрабіць хоць нешта. Дык моя людка ўперлася, не хачу печ паліць, я табе не ў вёсцы, газ туды не правядуць». На ягоны гучны голас азірнулася тоўстая цётка, якая замаўляла бліны з варэннем. Больш пад навесам ля 3 аднаногіх столікаў стоек ля кіёска хатнія ласункі нікога не было, то размаўлялі сябры вольна. «Так», — задумліва працягнуў Юрась. «Знаеш, зірнуць цвяроза, цешча мае рацыю, тая моладзь падгуляўшая, розная набрыць будзе шастаць па лецішчах, іх не спыніш. А вось добры плот утрымае, і сетка рабіцца тут, канешне, варыянт найлепшы. От каб ад пачатку паставілі.
Цесць сквапны быў, калкоў насек у лесе, зрабіў плот, цяпер згніло ўсё. І колькі трэба, сеткі той. Гарадзіцца нармалёва, то метраў 100. Немалая сума. І няма ж ні рубля вольнага. Вазьму грошы, што на адпачынак ашчаджаліся, ды сетку куплю, мяне людка са свету зжыве сваім выццём. А цешча чакаць не хоча, каб перад тым, як нам ехаць, яна была спакойная за гароджай, а пазычыць сёння хто? Ды і пазычыш, а аддаваць трэба. Кастусь зрабіў вялікі глыток кавы, дастаў цыгарету, прыпаліў. Тэкс, даруй ідэю, будзеш вінен. Па-змоўніцку пачаў Юрась. У мяне браценік працуе дарожнікам, падагнаў мне куртку новую, і яшчэ старая з пазмінулага года засталася. Не зразумеў. Куртка нармалёвая, надпісы можна пры жаданні спароць. Тое пасля, а цяпер яны дык вельмі трэба. Цягнуў кота за хвост Юрась, і Кастусь не вытрымаў. Блін, кажы ты, куртка прычым? Пры тым, сцішыў голас Юрый. Надпісы пачакаюць. На тым тыдні па трасе кіламетраў за 40 ад нас у бок Мінска бачыў, дарожнікі ставілі сетку, ад звяроў там ці што. Калі ў рабочай форме ля той сеткі кешкацца, хто скажа, здымаюць ці ставяць. Варыянт. А я табе кажу. Пераканаўча загаварыў Юрась, яшчэ больш прыцішыў голас. Зараз запраўляйся і паехалі да мяне, пераапранемся і ў той бок. Не ноччу, а менавіта днём, от цяпер. Я там мясціну адну ведаю, ездзілі па грыбы даўно, там лясная дарога падыходзіць блізка да трасы. Машыну ў лесе па той бок пакінем, калі што, дык ніякая трасса не даходзіць. І падазрэнняў менш, рабочыя і рабочыя. Няма транспарту, значыць, іх прывезлі, па іх прыедуць. За 3 гадзіны будзем на дачы, там якраз лес абвыедзем. Чакай, мне рэйс адзін яшчэ зрабіць, пасля адпрашуся. Цяпер прасіся, хопіць круп у магазинах да заўтрага, вайну па телеку не аб'яўлялі. Рагатнуў Юрась, дапіў сваю каву. Канец рабочага дня хутка, цяміш? Пераапраналіся, збіралі інструменты, шукалі якую плёнку для упакоўкі, чаплялі прычэп да аўто Кастуся. Ехалі ўзбоч трасы, сетка рабіца блішчэла металічна бліжэй да лесу. Яны пазіралі ўжо на яе, бы сапраўдныя гаспадары на сваё, выбіраючы лепшы кавалак. А раптам прыварвалі, засумняваўся Кастусь. Яны і прыварвалі, думаю, адказаў без непакою Юрась. Але як толькі ставілі, дык бачыў, што так мацавалі, прыкручвалі. Значыць, пасля прыварвалі, мо яшчэ і не ўсюды. От, вось сюды прыблізна мы павінны заехаць ад лесу. Кіўнуў у бок. На месцы пабачым, не праблема, як і прывараная, хіба корпацца больш. Сетка ў выбраным імі месцы прывараная не была. Добра, што ўзялі спецыяльныя абцугі перакусваць дрот, з імі зручна. Рух па трасе быў невялікім, больш фуры розныя ды легкавікі, якія тут імчалі на хуткасці далёка за 120 км у гадзіну. Калі траса рабілася пустой, абкусвалі, вызвалялі сетку, пасля спакойна скручвалі кавалкамі па 10 метраў, адносілі бліжэй да аўтамабіля, у прычэп пакуль не грузілі. Хоць і было адносна бяспечна, калі б якая машына спынілася на трасе і да іх нехта пайшоў, яны б заўважылі тое адразу і пры неабходнасці зніклі б у лесе, усё адно пільнасці не гублялі, працавалі хутка, але без мітусні. Рабочая форма аўтадарожнікаў дадавала смеласці, дзе тут насамрэч разабраць, здымаюць тую сетку ці ставяць. Фрагмент 23. Лось. Лось быў стары, апошнія 3 гады праводзіў у поўнай самоце, пазбягаючы хоць якой кампаніі. Памяць аб маладых сакавітых атожылках дуба прывяла яго ў гэтую частку лесу, прымусіўшы пераадолець страх перад шырокім адкрытым месцам і чорнай стужкай трасы. Ён добра напасвіўся тут за 2 тыдні, адзінае, што пачало непакоіць лася, вошы, якія апанавалі яго.
Гэты досыць высокі ўчастак быццам кішэў імі, а адсутнасць тут якой балаціны, дзе б можна было пакачацца ў гразі і такім чынам вызваліцца збольшага ад гэтай поскудзі, давала вошам добры час, каб імкліва пладзіцца ў густой поўсці. Лася даймаў нястерпны сверб, ён цёрся амаль бесперапынна аб дрэвы, прадзіраўся праз зараснікі, качаўся, але тое дапамагала мала. Урэшце адважыўся вяртацца назад, доўга чакаў, тужліва пазіраючы з лысага ўзгорка ўніз на трасу і на другі бок лесу, якія былі бачныя адсюль. Пужала адкрытая прастора, пужалі рыкаючыя і віскучыя гукі, да якіх так і не змог прывыкнуць за свае гады жыцця, бо за гэтымі гукамі вострым нелясным пахам заўсёды хавалася небяспека, неспакой. Адчуванне варожасці ўсяго, што звязана было з чалавекам, жыло ў ім ад нараджэння, было вышэй за ягоны набыты досвед. Лось дачакаўся, калі сонца павольна апусцілася за дрэвы і пачало шарэць. Разважна выйшаў да дарогі ў тым самым месцы, якім заходзіў сюды, і замёр. Перад ім была сеткавая агароджа. Лось пайшоў у адзін бок уздоўж яе, вярнуўся, пайшоў у другі. Ён ішоў доўга, уздрыгваючы скурай кожны раз, калі па блізкай трасе праносіліся аўтамабілі. Асаблівую трывогу выклікалі хуткія легкавыя, яны ляцелі з непрыемным гукам, імкліва бы кінуты камень. Сетка нечакана закончылася, лось спыніўся, прынюхаўся, небяспекі не было. Па трасе натужліва праехала вялікая фура, падсвечваючы ў першых прыцемках жоўтымі вачамі фар. Лось накіраваўся да трасы. Фрагмент 24. Антаніна Анішчук. Ад першага разу, калі Антаніна села за руль аўтамабіля, яна адчула машыну, і гэта здзівіла нават вопытнага інструктара школы. Рэдкі выпадак, калі жанчына не кажа, што машына сама едзе. Яна на месцы кіроўцы сядзела не проста спакойна і ўпэўнена, радасна. Мусіла з цягам часу пагадзіцца, гэтае месца адзінае ў часе і прасторы, дзе яна сапраўды кіруе, дзе ўсё на дадзены момант падпарадкаванае ёй залежыць ад рухаў яе рук і ног. Таму яна часта спрачалася з Віктарам, калі ездзілі ўдваіх, каму садзіцца за руль, і асабліва настойвала, як шлях пралягаў праз прасёлкавыя дарогі, грунтоўкі, дзе лесам. Ёй прыносіла сапраўдную асалоду адчуванне поўнага зліцця з аўтамабілем, якое асабліва праяўлялася на складаных участках дарог, то хутчэй, то цішэй, то натужліва і асцярожна, то з палёгкай у невялікі разгон. На трасах было не так цікава, і яна саступала месца кіроўцы мужу. Без навігатара Антаніна наўрад ці змагла б за кароткі час адшукаць у Мінску патрэбны адрас. Яна была ўпэўнена, там аптэка, які вялікі прыватны медыцынскі цэнтр, але ніяк не чакала, што навігатар выведзе на ціхую, амаль вясковую вуліцу з простымі аднапавярховымі дамамі, сярод якіх, праўда, былі і сапраўдныя гмахі. Яна патэлефанавала, і праз хвіліну раскрыліся веснічкі дома, ля якога яна спынілася. Сівагаловы з акуратнай чорнай бародкай мужчына невысокага росту ў кашулі з закасанымі рукавамі і джинсах выйшаў і далікатна падаў ёй руку. Антаніна ішла па старой, выкладзенай камянямі дарожцы ў дом, і яе раптоўна пачало душыць пачуццё несправядлівасці, якое даходзіла да адчаю, чаму для ратавання свайго сына яна павінна купляць лекі ў нейкага перакупшчыка ў падваротні літаральна. Вось яна, наша медыцына, вось яна, краіна якая. Мужчына прапанаваў ёй прысесці, спытаў ветліва пра чай ці каву, але яна моўчкі, сціскаючы вусны, каб не закрычаць і не расплакацца, пакруціла галавой. Ты сама вінаватая, ты ў адказе за нястачу патрэбных лекаў у бальніцы. Ты ў ліку тых, хто ствараў такую сістэму, хто колькі ўжо разоў паслужліва ішоў на здзелку з сумленнем, утрымліваючы, ухваляючы і легалізуючы.
Антаніна адчула нечаканую слабасць пад каленямі, прысела на невялікую канапу, а перад вачыма стаялі два сталы ўздоўж, накрытыя вялізным кавалкам чырвонай матэрыі, на якой выцягнутай горкай ляжалі бюлетэні, і да іх цягнуліся рукі. Адзін доўгі стол з горкай, падобны да труны. Яна ўздыхнула, аж усхліпнула, адганяючы навалу. Падхапілася, калі гаспадар дома выйшаў з доўгім плоскім пачкам, на якім былі надпісы на замежнай мове. Ён адкрыў яго перад Антанінай. Там у асобных ячэйках ляжалі невялічкія ампулы з рудога празрыстага шкла, многа ампул. Мужчына даставаў ампулы па два разы, працягваў у далонь Антаніны, дадаў пасля яшчэ адну. 5. Гэтага хопіць на неабходны 10-дзённы тэрмін. Ціха прамовіў гаспадар дома. Доктар ведае прымяненне. Ён даваў іх так, не ў завадской упакоўцы, не ў адмысловай каробацы, і тут быў яшчэ адзін здзек, яшчэ адно прыніжэнне, хоць, канешне ж, гэты мужчына ні аб чым такім не думаў. Але ўся сітуацыя невыносна гняла Антаніну. Раптоўна ці то прымроілася, ці ўспомнілася замежная бальніца, чысціня і багацце апаратуры, клапатлівыя медсёстры, уважлівыя і па-сапраўднаму занепакоеныя дактары над хворым. І вось тут і цяпер яна вымушана ратаваць сына, купляючы неабходныя лекі крадком, злачынна. Дзяржава, якая прымусіла аднойчы лгаць, а пасля цалкам вызваліла ад сумлення, раптоўна пераўтварылася ў бутафорыю, у нешта існуючае ў тэлевізары ды на старонках газет. А яны, Антаніна, муж і хворы на сёння сын, мусяць жыць недзе ў зусім іншай краіне, дзе ўсё не так, усё па-іншаму. Яна стварала бутафорыю і нечакана патрапіла за кулісы. Пасля мужчына уважліва пералічыў аддадзеныя яму грошы без аніякай ніякаватасці на твары, быццам так толькі і можна. Антаніна асцярожна паклала ампулы ў сумачку, выйшла з дома. Завяла рухавік, прыкрасць пакрысе адпусціла, выехала з Мінска, адчуваючы ўжо не тое, каб палёгку, але ўсведамленне хоць нечага зробленага дзеля сына. Гэта надавала спакою, яна не чакае, не кідаецца ў роспачных пошуках, яна робіць справу і ўжо амаль зрабіла. Яна верыла ў дзеянне гэтых ампул, кідала раз-пораз позірк на сумачку на сядзенні, а што такім чынам купіла лекі, дык жа галоўнае купіла. Цяпер яна думала над іншым, ці змог Віктар атрымаць на рукі картку сына. Ці хоць бы зрабіць здымак апошняга запісу, бо ведала, неаднойчы расказвалі, як урачы пасля выпраўлялі запісы, каб пазбегнуць адказнасці за дапушчаныя памылкі. Патэлефанавала Віктару, ён не адказаў, і неспакой сціснуў сэрца. Каб жа Віктар не ўвязаўся ў якую спрэчку з кім. Дарогі да бальніцы заставалася на паўгадзіны, Антаніна зноў патэлефанавала мужу. Пачула кароткі сігнал, і механічны голас паведаміў пра тэлефон абанента за межамі дзеяння сеткі. Сціснулася ад прачування нядобрага сэрца. Віктар за гады выпрацаваў правіла штовечар зараджаць тэлефон. Значыць, нешта здарылася. Яна ведала мужа, спакойны і ўраўнаважаны, ён зазвычай імкнуўся пазбягаць канфліктаў, але ў крытычных сітуацыях мог успыхваць, крычаць і нават лаяцца. А яна адправіла яго ў бальніцу. Канешне, ён учыніць там скандал, бо картку яны проста так не аддадуць. Тут трэба было схітрыць, нешта прыдумаць, а яе Віктар, ён жа просты, як ягоныя чарцяжы. І куды было званіць цяпер, памяць услужліва падказала, у яе класе быў вучань, бацькам якога быў міліцыянер. Не просты, а начальнік аддзялення правапарадку, старшы над участковымі, прозвішча Клімуш, Вадзім Клімуш, трэба знайсці яго. Антаніна гартала даведнік у тэлефоне, знайшла патрэбны і націснула выклік. Яна заўважыла, як у вячэрнім сутонні на ўзбочыне дарогі раптам з'явілася цёмная пляма, завісла на імгненне над трасай і рванулася на перарэз.
Антаніна паспела націснуць на тармазы, але лось ужо ляцеў сваёй цяжкай галавой з мяккімі яшчэ рагамі ў лабавое шкло, якое рвалася трэшчынамі ва ўсе бакі. Апошняя думка загадала Антаніне ўпасці на крэсла побач. Ампулы ж такія крохкія, іх трэба было засланіць. Фрагмент 25. Уладзік, бадзяк. Віктар стаяў каля сцяны насупраць дзвярэй, пад акенцам, з якога цягнула свежым паветрам, іншым разам даносіліся прыглушаныя гукі вуліцы. Думка вілася бясконца ў галаве, як незвычайна ўладкавана жыццё. Вось там, за гэтым тоўстым плексігласам і пыльнай шыбай, жыццё. Вясёлае ці сумнае, радаснае ці занепакоенае, але вольнае, сапраўднае. І там цяжка, амаль невыносна ўявіць, што за незаўважнай для выпадковага вока мяжой існуе нешта зусім іншае, вычварнае, дзе ты не належыш сам сабе, дзе ты пазбаўлены волі і магчымасці хоць нешта самастойна рабіць. Адчыніліся дзверы ў камеру, Віктар уздрыгнуў, памкнуўся наперад, але міліцыянт адно павёў на яго вокам, аслабаніў праход, і ў камеру зайшоў мужчына гадоў 60, неахайна з чужога пляча апрануты. Чорная цішотка з надпісам белымі літарамі, заношаная добра джинсавая джуда, некалі блакітныя, а зараз дастаткова брудныя джинсы з завужанымі штанінамі, белыя з сінім красоўкі. Мужчына быў хударлявы, выглядаў ніжэй сярэдняга росту, але тое з-за пастаяннай сваёй згорбленасці. Ён азірнуўся на зачыненыя за ім дзверы, сцягнуў з галавы кепку, адкрыўшы коратка падстрыжаныя сівыя валасы. Добрага здароўя ў хату. Без ліслівасці з павагай павітаўся ён. Віктар мусіў адказаць: «І вам не хварэць». Мужчына сеў на нары, пацёр свае рукі, зірнуў без боязі на Віктара. «Мяне Уладзік завуць, без прозвішча. Затрымалі, бо побач са мной велік пацягнулі, а цябе за што?» «Выпіў». Без жадання размаўляць адказаў Віктар, але словы гэтага Уладзіка пра прозвішча насуперак волі зацікавілі. «А чаму без прозвішча?» «Бо бадзяк», — жыва адказаў мужчына. «Прозвішча ў нармальным жыцці трэба і для органаў, а як бадзяйся, дык навошта яно? Каля сметніц пашпарт не пытаюць, бутэлькі здаеш і на твар не зірнуць. От, правільна ж?» «Мабыць, так». Віктар адышоў ад акна, сеў насупраць мужчыны. У словах бадзяка ён пачуў нешта суцяшальнае. У жыцці бывае і яшчэ страшней за ягонае становішча. «І як вы бадзяком сталі?» «А так вось, як некалі казаў класік, усе шчаслівыя падобныя, а нешчаслівы кожны па-свойму». Нечакана для Віктара выдаў бадзяк, заўсміхаўся, і ягоная ўсмешка была бадай прыгожай. Здзівіліся? Віктар глядзеў на твар бадзяка, голены, мабыць, тыдзень таму, пасечаны глыбокімі складкамі і зморшчынамі. Вочы пад яшчэ цёмнымі бровамі насмешліва мружыліся. «Здзівіўся», прызнаўся Віктар. «Не кожны бадзяк ведае класікаў і помніць з прачытанага. А я гарэлкі не п'ю, адно чарнільца», заўсміхаўся Уладзік. «Дзень зранку пацягаюся па сметніках, на рынку дапамагу каму пашанцуе, зазвычай к вечару маю паесці і бутэлечку маю, цягну патрошку, надта не хмялею. Тэлевізар мне не трэба, а кніг гэтулькі людзі на сметнік выкідаюць. Аднойчы, не паверыш, больш за 300 штук пабачыў. Іншыя не адразу здаю, нешта і пачытаю. Падахвоціўся, калі па Сібіры гойсаў, там вечары доўгія». «Як так атрымалася, што бадзяк?» нагадаў сваё пытанне Віктар. «Ды вось». Мужчына адкінуўся, упёрся спінай у сцяну, прыкрыў вочы, быццам зазіраў у сябе. «Рукі распусціў, бо дурны быў. Хай бы яны затрахаліся ў дошку». Рагатнуў з прыхаванай горыччу і пачаў расказваць, згадваючы з доўгімі іншым разам паўзамі. «Я ў маці адзін, бацьку пахавалі, як з арміі прыйшоў. Сэрца. Домік у нас невялікі стаяў, але ў цэнтры горада, лічый, там прыватная забудова, раён ціхі, зялёны завулак.
І да ракі 20 хвілін пешкі, там цудоўна было, пакуль маладым гуляў. От. Пасля арміі пайшоў на завод рабочым, вучыўся завочна, бо мама, настаўніца пачатковых класаў, надта ж упрошвала. Вывучыўся, тым часам і дзяўчына знайшлася, у пажарнікаў інспектарам працавала, а я інжынер-канструктар. Былая адукацыя пакідае сляды, заўважыў у паўзе Віктар, якога пачаў цікавіць аповед. Пакрысе ўсё сціраецца за непатрэбнасцю. Ці то згадзіўся, ці то запярэчыў бадзяк, працягнуў. Тут пачало набліжацца, перабудова гэтая, трэсціся ўсё стала. Бацькі маёй жонкі самі адважыліся і маці угаварылі усе грошы зняць і купіць нам кватэру. Разумныя людзі, свёкар былы фінансістам адбыў усе гады на заводзе. Так у нас кватэрка з'явілася, ужо і пра дзіця думалі. У сябра павінен быў вечар гуляць, а ў таго непрыемнасці з бацькам здарыліся, то я дамоў нечакана вярнуўся. Ну і застаў сваю ненаглядную з нейкім глістом. Піў я яго моцна. Ён супраціўляцца паспрабаваў, я толькі раз'ятрыўся болей. Куды яму было супраць мяне, ды яшчэ голаму? Голы мужик апранутаму прайграе, бо яйцы боўтаюцца. Сківіцу я яму зламаў, і маёй папала трохі, забілася ў кут, прыкрылася прасціной, выла нема. У таго твар крывёю заліўся, плюнуў я, пайшоў на кухню, бутэльку адкрыў, выпіў. Сядзеў, а тут і прыехалі, пацягнулі. Выявілася, той гліст, нейкая шышка ў аддзеле пажарным. Выклікаюць да следчага першы раз і чую. У парку яны нашым сустрэліся, нешта там па справе абмяркоўваюць, моя жонка і гэны чорт, а я наляцеў п'яны, зверам, учыніў бойку. У мяне вочы на лоб полезлі, а слядак мне зачытвае паказанні маёй жонкі. Пасля нейкага сведкі тут і мову адняло. Распсіхаваўся і на судзе на сваім стаяў, у кватэры з ложку я іх галубкоў падняў. І суседзі нічога не чулі? Агаломшана спытаў Віктар, якому пераварочванне сітуацыі падалося прыдумкай. Адна суседка дома была, але яе і не выклікаў ніхто. Мой адвакат мне не верыў, а на талковага грошай не было. Словам, праявіў я упартасць і непавагу да суда. От і табе, каб ведаў, суддзю трэба паважаць. Ён не столькі ў справу глядзіць, калі вырак выносіць, колькі на твары. Далі мне 6 гадоў, па поўнай. Так і адсядзеў, выйшаў і на поўнач паехаў, завербаваўся. Бо моя са мной, канешне ж, развялася, ледзь я сеў, а тут развал саюза, бандыты. Патрапіў у рабства сапраўднае, валілі лес кітайцам. Добра, там вайна між групоўкамі пачалася, мы і разбегліся, а то б даўно косткі па тайзе расцягнулі лісіцы. Многа нас такіх во непрыкаяных згінула. Вярнуўся на радзіму, іду да сваёй хаткі, там даміна, ого, якая стаіць, у 1,5 паверхі, з гаражом пад адным дахам. Я да суседзяў, яны мне і расказалі, гэты самы гліст, які з маёй былой жыць стаў, да маці маёй пад'язджаў з год, каб прадала дом. Маўляў, іншы вам купім, ці ў багацельню уладкуем, там і сытна, і улежна, бо ваш дом стары, ацяпленне не газавае, дровы трэба, а вы нямоглая, да пажару недалёка. Яна мяне чакала, ні ў якую не згаджалася, а месца ж зайздроснае. Пачалі да яе з праверкамі прыязджаць, то пажарнікі, то газавікі, парушэнні шукалі, акты складалі, потым камісія цэлая явілася з міліцыяй. Маўляў, неадэкватная, стварае пагрозу для суседзяў. Тыя суседзі бараніць кінуліся. Нармальная, у розуме жанчына, ды іх міліцыя хуценька супакоіла. Праз акно пажарнікі залезлі, дзверы адчынілі, гвалтам маці выцягнулі на вуліцу і ў псіхушку. От так. Як жа гэта? Віктар ужо верыў усяму, што казаў гэты ўладзік, хоць сказанае больш нагадвала нейкі замежны трылер. Просто забрали чалавека з яго ж дома і вывезлі? А так, каму бараніць, ды ад каго? Ад тых, хто і павінен бараніць. Камісія тыя паперы людзям паказвала. Тут небяспека і тут небяспека. Службы кажуць. Дзеля вашай жа суседзяў бяспекі стараемся. Гэта ўлада, каток такі ведаеш, асфальт укатваюць. От то і ўлада.
Патрапіў пад яе, расцісне бы кузюрку, уплішчыць у глебу. То я паспытаў, ведаю, і няма розніцы, якая ўлада ў чыіх руках. У псіхушцы маці патрымалі паўгода, нашпігоўвалі рознымі уколамі, а пасля ў інтэрнат для псіхічна хворых перавялі. Там я яе яшчэ застаў жывой. Яна ўжо не ўставала з ложка, плакала, сябе дакарала, не зберагла хату для сына. Для віду хата яшчэ год пастаяла пустой, быццам яны нашчадкаў шукалі, знеслі за дзень, на другі ўжо катлаван капалі. І от бачу, на месцы нашай хаткі стаіць даміна, а з яе выходзіць той самы гліст. Толькі ўжо не гліст, а добры такі пузанчык, а за ім моя былая, расфуфыраная, раздабрэлая, з ёй побач хлапчанё. Слухай, чаму ў іх гэта ёсць, а ў мяне няма? Куды Бог вочы дзяваў, як яны ўсё гэта выраблялі? Ён жа самы найсправядлівейшы. Дык чаму такое папусціў? Ці гэта справядлівасць такая? Аднаму за 2 удары кулаком у твар усяго пазбавіць, на вуліцу выкінуць з памыйкі харчавацца, а іншым за брахню, за лжасведчанне, за гвалт над старой жанчынай боскія міласці. Ну, у пытанні не было самога пытання, хутчэй ужо гатовы адказ, таму Віктар сказаў унікліва, неяк не задумваўся ніколі пра Бога. Ёсць Бог, ёсць, ціха, але ўпэўнена, нават з прыдыханнем сказаў уладзе. Толькі запомні, ён утаропіўся ў вочы Віктару, узняў палец правай рукі ўгору на ўзровень вачэй. Сам ён не збіраецца тут намі кіраваць, ён чалавеку выбар дае. Во дзе галоўнае, выбар дае, значыцца, не ўмешваецца. Значыць, табе самому рашаць, як ты тую справядлівасць разумееш. Я доўга думаў, маці пахаваў жыў у даўняга сябра, пакуль ягоная жонка мяне не паперла. На пачатку імкнуўся куды на работу патрапіць, ды дзе там, так выпадковымі заробкамі перабіваўся, начаваў дзе прыйдзецца. Сябры новыя з'явіліся, такія ж во, як і сам. Ну і думаў, выбраў момант. У наш завулак адна дарога вузкая, пузанчык з сямействам, бачыў я, бо ж высочваў, з'ехалі ў адпачынак. У таксі грузіліся, бы на год збіраліся, чамаданаў напакавалі. А тут уздоўж завулка мужик адзін раскапаў зямлю, каналізацыйны калодзеж рабіў, то колцаў прывёз бетонных. Ну і зразумела, месца раскопу агароджана, знак папераджальны стаіць, хоць праехаць можна, канешне. То я на знак зірнуў і бачу, то мне знак. У наступную ноч колцы тыя на дарогу перакаціў, стойма паставіў, абгарадзіў стужкай, знак на сярэдзіну вынес. А тады пайшоў да іхняй даміны. Шкло разбіў акуратненька, залез, унутры паліў добра ды з палівам, каністру з сабой прыцёгшы. І павер, нічога стуль не ўзяў, нават вокам не павёў. Хоць пацягнуць можна было нямала, а пасля бязбедна месяц жыць, няхай гарыць. От, падпаліў, сам адышоўся падалей, назіраю. І скажу табе, ніколі не адчуваў такой улагоджанасці на душы, ды ўжо і не будзе. Машына пажарная уляцела ў завулак і стала, там жа колцы, тут раскапанае. А раптам пад дарогай пракапана, паедзеш, праваліся. То пабудзілі ўсіх у завулку, хто не прачнуўся ад грукату, калі шыфер пачаў страляць. Урэшце адцягнулі тыя колцы, праехалі. А там ужо і дах праваліўся, гэтак полымя з іскрамі ўзвілося, нібы які салют. Усё згарэла, і аўтамабіль у гаражы, і лазенька невялікая, сцены патрэсканыя засталіся стаяць. Мяне шукаць пачалі, калі тыя з адпачынку свайго вярнуліся. От і цяпер уяўлю той момант, як яны на таксі пад'язджаюць, і усміхнуўся. Цягалі доўга, затрымлівалі на суткі і болей, пагражалі і білі, а чым дакажаш? Ды і сябры новыя гарой сталі, з намі ноч у карты гуляў. І цяпер як? Парушыў маўчанне Віктар. Па-рознаму. Уладзе ледзь чутна ўздыхнуў. У горадзе не складана, зараз усё прымаюць, шкло, пластык, паперу. Во да вас прыехаў, 5-й год тут. Гарадок невялікі, утульны, бадзякі людзі не злыя, канкурэнцыі амаль няма,
Прытулак у такіх, як сам знайшоўся. Зноў жа жыхары іншы раз і вопратку абутак пакладуць побач са сметніцай, а не закідваюць у кантэйнеры. Можна жыць. Фрагмент 26. Віктар. Доўга Віктар не мог даць веры таму, што адбывалася. Як ён арыштаваны на 5 сутак? За што? За жаданне даведацца праўду? За тое, што хацеў сказаць ім, прадажным чыноўнікам і нядбайным дактарам, што яны загубілі здароўе сына? За крык бацькі, якога раздушыла навіной аб сынавай хваробе, садзіць у камеру злачынцам? Дзе справядлівасць? Чаму суддзя паверыў участковаму міліцыянту і не паверыў яму, Віктару, ды яшчэ і пасміхваўся з ягоных запэўніванняў? Віктар не лаецца мацерна ў прысутнасці незнаёмых жанчын. 5 сутак арышту, не проста пазбаўлены волі, яго пазбавілі зараз самой чалавечай сутнасці, растапталі ягоную свабоду, насмяяліся з перажыванняў і болю. Думкі выклікалі ўсё болей злосці. Ён разумеў, што, баронячы сваё дзіця, стаў ахвярай несправядлівасці агульнай змовы. Ён правільна патрабаваў. У старшыні прызыўнай камісіі у галоўнага доктара бальніцы была перавага, якую ён, Віктар, ім сам даў, пах спіртнога з рота. Канешне, перад такім усе адчуваюць сябе правільнымі і моцнымі, такому ніхто не павінен даваць адказ. Асабліва балюча і прыкра было нават не ад зняволення, а ад таго, што картка сына засталася ў бальніцы, што ён не толькі не сфатаграфаваў запіс на старонцы, а нават не пабачыў яго. І цяпер Віктар упэўніўся, не, зусім не дарэмна так бараніў картку галоўврач, значыць, там хаваецца праўда. Дакладней, хавалася, бо за некалькі гадзін можна што заўгодна змяніць, хоць усю наноў перапісаць. Вось што гняло, ён не выканаў таго, пра што казала жонка. Антаніна не прыйшла, з камеры забралі бадзяка ў ладзю. Віктар сеў на нары, абапёрся аб сцяну і заплюшчыў вочы. Зноў пачала ўзрастаць злосць на ўсіх, а з ёй разам і крыўда на жонку. Канешне, яна зараз усё ведае і пакрыўдзілася, што ён такі няздара, не тое, што не дапамог справе, а нарабіў болей праблем. Няхай крыўдуе, важна, каб яна знайшла лекі для сына, і важнае будзе пасля, як ён выйдзе. Ён сам напіша запыты, запатрабуе праверыць дзейнасць ваенкамата, прафесіяналізм урача, якая была на прызыўным участку, не даруе. Цвялілася думка пра тое, што з Антанінай нешта магло здарыцца, але Віктар адмахнуўся ад яе, жонка лепей за яго кіруе аўтамабілем. Канешне, яна пакрыўдзілася, а найбольш верагодна, яна вырашае нейкія справы, якія маглі ўзнікнуць. Можа, засталася на ноч у бальніцы, можа, паімчала яшчэ па якія лекі, ці спрабуе зрабіць тое, чаго не змог Віктар, забраць з бальніцы картку сына. Успомніўся аповед уладзе і ягоны асветлены сапраўднай радасцю твар, калі расказваў аб палаючым доме. Фрагмент 27. Участковы Сергей Манько. Сергей Манько раніцай завітаў у дзяжурную часць. Тут жонка ці хто іншы не цікавіўся маім героем, а Нішчуком Віктарам. Спытаўся ў дзяжурнага. Той у адказ адмоўна пакруціў галавой. З характарам, мабыць, сужэнка, падумаў у голас. Характар праяўляць жанчыны умеюць, але ж мой тэлефон утапіў. То дай яму свой, ці хоць сам пазвані, падказаў дзяжурны. З чаго я стану вырашаць ягоныя праблемы, ды ён нумара не помніць. А я таксама не помню, прызнаўся дзяжурны. Ніводнага нумара, акрамя свайго, вот дажыліся, раней штук 20 кватэрных тэлефонаў у галаве трымалася, а цяпер, а на халеру памяць загружаць, усё запісана, згадзіўся Сергей Манько. Хоць во, бачыш, тут бы і спатрэбіўся. Не твая справа перажываць, хай сам перажывае, калі жонка не цікавіцца, чаму муж мала што не прыйшоў начаваць, дык і ранкам не з'яўляецца на расстрэл, рагатнуў дзяжурны. Мая б ужо ўсё абзваніла, з морга пачынаючы, можа карту памяці дастаць, там нумары запісаныя.
І чаму я павінен гэта рабіць? Раздражніўся Манько. Не хапала бабе клопату. Дзень прайшоў звычайна, але Сяргей Манько міжволі лавіў сябе на думцы, што чакае. Вось у гэты момант з'явіцца на парозе ўзбуджаная, знерваваная жанчына, якая пачне крычаць, лаяцца, плакаць. Было ўжо такое не раз. Пра лёс Віктара Анішчука так ніхто і не пацікавіўся. Манько ўрэшце супакоіўся. Іх райцэнтр гарадок невялікі, безумоўна, вестка пра арышт Анішчука на 5 сутак даўно сарокай разляцелася сярод яго знаёмых і сяброў. Ды яшчэ і з абавязковымі перабольшваннямі, то жонка хутчэй за ўсё пакрыўдзілася і паказвае зараз свой характар. Ён не ўтрымаўся вечарам дома, вячэрай загаварыў з жонкай. Іншым разам ён дазваляў сабе дзяліцца з ёй такімі-сякімі выпадкамі на рабоце. Уяўляеш, учора затрымалі мужика, скандаліў п'яны спачатку ў райвыканкаме, затым у паліклініцы. Суддзя яму 5 сутак арышту даў, сядзіць адзін, ніхто і не пацікавіўся. Сам пазваніць не змог, тэлефон зламаўся. Жонка ягоная не тэлефанавала, не прыходзіла. А чаго ён столькі аббег? Зусім іншым зацікавілася Марына. Ды крычаў, што сына хворым у армію прызвалі, маўляў, дактары не пабачылі, і цяпер сын у бальніцы, здаецца, пра энцефаліт нешта казаў. Нехаця патлумачыў Сяргей Манько. Дык за сына чалавек перажываў, можа, так і ёсць? Нечакана для Сяргея ўстала на абарону невядомага ёй мужчыны жонка. Вам абы схапіць. Ну ты даеш. Цвярозы няхай высвятляе, дзе і хто вінаваты, і не крыкам з мацюкамі, псіхануў Сяргей. Ёсць закон. Закон ваш для каго пісаны? Ціха, з кплівасцю спытала Марына, прысела насупраць, зірнула ў вочы. Ціха, ціха, я яшчэ не сказала. Спыніла мужа, пабачыўшы, што ён гатовы запярэчыць. Я табе пра закон скажу. Прадавачкі ў магазинах па $100 зарплаты атрымліваюць. Іншы раз на рукі і менш выходзіць, як утрымаюць за нястачу. Знаёмая крэдыт у банку ўзяла, каб пасля рэвізіі нястачу пакрыць, а як іначай, бо і крадуць, і ўсыхае, і псуецца, а колькі старшыня райспажыўсаюза атрымлівае, не ведаеш? От я скажу, нам показывали бухгалтерскую ведомость, $1500. Ой, тихо, я не ўсё сказала. Не спыняй мяне, не затыкай хоть цяпер рота, надакучыла. Закрычала Марына, не даючы Сяргею ўставіць слова. Слухай далей. От я месяц у кандытарскім цеху адпрацавала, і ўжо другі раз, сёння якраз, раніца, толькі выпечку падрыхтавалі на развоз, заходзіць дырэктарка. Так, дзяўчынкі, гэты шэраг пірожаных заварных, булачак, дзясятачык, пячэнька трошкі, паўкіло. Збярыце ды ў розныя пакеты, а ніяк у мінулы раз. Ой, якія тарты прыгожыя сёння атрымаліся. Малайцы, малайцы. Вой, гэты вельмі мілы, давайце, трэба нашаму старшыні настрой зранку падняць. Гэтак спакойна праходжваецца, гаворыць, загадвае, быццам мы нанятыя работніцы на яе асабістай кухні. І мы ўсё пакуем, кладзём у торбу адмысловую, а яна сыходзіць і торбу тую прэ да аўтамабіля наш грузчык. А яна не плаціць ні капейкі ніколі. Для іх магазіны, сталоўка, вытворчасць іхняя. Яны, як дома, бяруць колькі заўгодна і калі заўгодна. Плацім мы за іх са сваіх зарплат. Іншую змену пазбавілі агулам амаль траціны заробку, мукі, перарасход цукру, алею, масла. А колькі гэтыя сучкі вынеслі такімі ранкамі, а ты лаві і садзі на суткі рабадзягу, у якога бяда з сынам. Гэта твае словы. Прамармытаў Сяргей Манько на тыраду жонкі зніякавелы. Словы? Ды схадзі праз тыдзень, стань раніцай, правер таго грузчыка, які валачэ прадукты з цэха ў аўтамабіль дырэктаркі. Яе саму правер, дзе чэкі, дзе накладныя, дзе разлік. Раз'ятрылася Марына, пахапала посуд са стала. Некалі і праверым, не крычы. Хуй, правяральшчыкі сраныя, думаеш, не пісалі людзі? Столькі ўжо тых правяраючых прыязджала, ды назад ад'язджала з торбамі напакаванымі, сытымі ды п'янымі. Марына схапіла складзены посуд, пайшла да дзвярэй, каб ісці на агульную кухню і памыць. Сяргей мусіў падхапіцца, адкрыць жонцы дзверы.
Больш не размаўлялі між сабой, адно па чарзе перамаўляліся, гуляліся з волечкай, абое падкрэслена ветлівыя і занадта добрыя да дзіцяці, ці то паказваючы гатоўнасць памірыцца, ці то старанна ігнаруючы адно аднаго. Памірыла, як заўсёды, ноч. Марына, укладваючыся спаць апошняй, у цемры прашамацела адзеннем, легла, раптоўна прыціснулася прахалодным целам да мужа, які ляжаў, адвярнуўшыся да сцяны. «Прабач мяне», – прашаптала, абвіла рукой. «Я разумею, ты не вінаваты, такая сістэма». Назаўтра о 3 гадзіне начальнік аддзялення адказваў па тэлефоне. Усе ў кабінеце зразумелі начальніку аддзела. Паклаў слухаўку і звярнуўся да Сергея Манько. «Ідзі, нечага цябе выклікае, вазьмі дакументы на Анішчука, который сядзіць». Сергей падымаўся па лесвіцы да кабінета начальніка, думкі віліся, адказу не знаходзілася. Чаму яго выклікае начальнік? Усе падобныя выпадкі вырашаюцца праз начальніка іх аддзялення. Зразумела, знайшоўся той, хто заступіўся за Віктара Анішчука, але ж позна цяпер нешта мяняць, суд свой вырак вынес. Начальнік райаддзела, палкоўнік Іван Шудзько, якому заставалася да пенсійнай выслугі ўсяго паўгода, кіўнуў Манько вітаючы, сесці не запрасіў, спытаў адразу. «Які там адрас таго скандаліста, які сядзіць на сутках? Ну, гэтага Анішчука, так яго прозвішча?» «Так, таварыш палкоўнік», – адказаў Сергей Манько, разгарнуў дакументы, прачытаў адрас Анішчука. Начальнік аддзела ківаў галавой, глядзеў на кавалак факсавай паперы на сваім стале. Нарэшце сказаў у стол. «Тут з суседняга раёна папрасілі, яны нікога з родных знайсці не могуць. Жонка гэтага Анішчука трапіла ў ДТЗ, сутыкнулася з ласём, загінула на месцы». «Калі?» – аглушаны запытаўся участковы. «Пазаўчора вечарам. Ідзі, выпускай, хай хавае жонку». «Ёсць, таварыш палкоўнік, а рашэнне суда ён жа не адсядзеў». «Не вучылі цябе нічому, ці што?» Раптоўна раззлаваўся Іван Шудзько. «Потым адседзіць, ідзі». Сергей Манько крутнуўся, выйшаў з кабінета, прыйшоў у сваё аддзяленне, сеў за стол і гучна вылаяўся. «Ты чаго?» – спытаў капітан Клімуш. «У гэтага Анішчука жонка разбілася на смерць». «Тваю ж макаўку!» – працягнуў Клімуш. «Дзе тонка, там і рвецца». Сергей Манько аформіў патрэбныя паперы, папрасіў, каб прывялі асуджанага. Віктар Анішчук зайшоў, участковы прапанаваў яму сесці, паклаў перад ім паперы. «Ваша жонка патрапіла ў аварыю на тэрыторыі суседняга раёна. Яе цела ў моргу той раённай бальніцы, аўтамабіль будзе на стаянцы ў ДАІ таго аддзела. Вы вызваляецеся на 5 дзён для пахавання жонкі, распішыцеся тут і тут. Вам неабходна будзе явіцца да нас і адбыць рэшту пакарання. Усё зразумела». Фрагмент 28. Віктар. Словы пра смерць жонкі прагучалі нечым чужым з чужога свету. Кароткая размова, падпісванне дакументаў, усё падалося нерэальным, ці то трызненнем, ці то сном. Цяпер ён ішоў сонечнай вуліцай, ішоў, адчуваючы тую ж і рэальнасць усяго вакол. Адна думка была жывой пра тэлефон. Дома павінен быць новы сынаў, бо ў армію яму з сабой далі стары. Адно хвалявала, і ён чапляўся за гэта адзіна рэальнае. Захоўваў ён кантакты на самой сімцы ці не. Віктар адкрыў кватэру, пераступіў парог, і нечаканае пачуццё кальнула і прымусіла спыніцца, зайшоў не ў сваё жытло. Чаравікі скідаў ціхенька, усё роўна як спаў нехта ў пакоі чуйна, а ён баяўся яго разбудзіць. Адагнаў прэч адчуванне сябе злодзеем. Хацеў шукаць тэлефон, але перадумаў, варта напачатку пабыць ногі і змяніць шкарпэткі, бо невыносна было далей цярпець вільготную ліпкасць. Выйшаў босы з ваннага пакоя, і тут трэнькнуў дзвярны званок, аглушальна над самым вухам. Віктар уздрыгнуў, адкрыў дзверы, яго трэсла, быццам зараз павінна было здарыцца нешта жудаснае.
На парозе стаяла суседка па пляцоўцы Тацяна, невысокага росту жанчына у хусцінцы. Яна лічыла сябе верніцай, хадзіла ў царкву. Муж яе Антон, машыніст грэйдера, каржакаваты, грубаваты і ў выхадныя заўсёды крыху п'янаваты, мусіў зрабіць для сваёй Тацяначкі, як называў жонку і ў вочы і за вочы, нешта кшталту іканастаса ў кутку іх спальнага пакоя. Па праўдзе, спальня была цалкам Тацяначкіна, бо сам Антон літаральна жыў у агульным пакоі з заўсёды ўключаным тэлевізарам, які паказваў увесь час адзін канал «Паляванне і рыбалка», хоць Антон на паляванне ездзіў апошні раз тады, калі яшчэ быў кавалерам. Хустка на галаве Тацяначкі была чорнага колеру, і Віктар нават здзівіўся на нейкае імгненне, чаго яна ў жалобе. Ён адступіў, даючы суседцы зайсці ў вітальню. Ой, Вітечка, як шкада, выратуй, Божа, душачку яе. І Віктара раптоўна працяла. Ён апусціўся на пуфік, закрыў твар рукамі. Гэта ўсё, гэта канец. Тое, што знаходзілася за сцяной і рэальнасці, сілком уварвалася ў яго свядомасць, стала явай. Усё далейшае для Віктара адбывалася нібыта асобнымі кавалкамі. Вось яны разам з Тацяначкай перабіраюць у камодзе рэчы Антаніны, бялізну, калготы, шукаюць сукенку. Не, ён стаіць больш збоку, то сама Тацяначка перабірае, шукае ненадзяванае, збірае вузельчык. І не спыняецца ні на хвілінку, прычытае і прычытае. Ціхенька, голасам, які заспакойвае, хоць гучыць нязвыкла, наўпрост дзіка. Сусед Антон зайшоў, паціснуў руку, сказаў «трымайся», пацягнуў на кухню, там сунуў у руку чарку. «Выпі, вочы шкляныя». Ён тэлефанаваў па нумары, які прынесла Тацяначка, яму адказвалі. Зробяць усё ад пачатку і да канца, па пахаванні, дамовіліся на час выезду. Потым маўклівая дарога, якая ведаў будзе нядоўгай, а хацелася б, каб яна была бясконцай, таму што як толькі кончыцца дарога, ён пабачыць. І ён пабачыў. На металічным вялізным стале ў моргу ляжала яна і не яна. Родная бясконца і бясконца чужая, голая на цалкам голым Антаніна, застылая з сінюшнай скурай. У першы момант, калі жанчына адкінула прасціну, стала пакутліва сорамна, а пасля ён пабачыў шво. Такое, як хутка спехам зашываюць верх мяшка буйнымі шыўкамі. Антаніна ляжала на спіне, ад самага горла і да лапка ў кароткіх кучаравых валасках ішло звыродлівае грубае шво, тоўстай белай ніткай, неахайнае, краі скуры былі не прыгнаныя разрэзам шчыльна, а схопленыя, сцягнутыя абы-як. Ён выйшаў, аддаўшы вузельчык з адзежай, невялічкую сумачку з касметыкай, прысеў на лаўку ля морга і закурыў, а ў вачах стаяла, не знікала, праступала выразна кожным сваім шыўком тое страшнае шво. Як жа можна так зашываць? І навошта яе так разрэзалі, усю ад горла і да... Кожны шывок праплываў у памяці зверху і ўніз, плыў наверх. Віктар лічыў іх 18. Гэта ягонае жыццё так нехта па-дзікунску распароў, выцягнуў адтуль усё каштоўнае, а потым прыхапіў тупой іголкай з тоўстай ніткай краі. І ўсё тое, што было таямніцай створанай для дваіх, што было еднасцю і святлом, чым дыхалася і наталялася, разам разбурылася, знікла, пакінуўшы цела, мёртвае, з халоднай скурай, знявечанае разрэзам. Занеслі ў морг і вынеслі праз нейкі час труну ўжо з нябожчыцай, апранутай, нафарбаванай уставілі ў катафалк. Віктар сеў побач, глядзеў на застылы, напудраны і нафарбаваны твар, яшчэ болей чужы, лялечны.
А позірк усё сунуўся і сунуўся на грудзі нежывой жонкі, і тое шво нібыта праступала праз сукенку, выпучвалася, і тканіна не магла ніяк прыхаваць 18 шыўкоў. Людзі ў кватэры, ён пазнаваў і не пазнаваў твары, казалі яму нейкія ціхія словы, соўгалі ў рукі канверты, ён не разумеў, навошта і што з імі рабіць. Стаяў у калідоры, так загадала Тацяначка. А людзі ішлі і ішлі, адны заходзілі, іншыя выходзілі, чулася прыцішаная гамана, у пакоі была задуха. Ён сядзеў на крэсле перад труной, бяздумна гледзячы на рукі Антаніны, якія былі звязаныя з устаўленай у іх свечкай. І менавіта рукі казалі пра смерць, бо на іх не было пудры. Скура белая, без адзінай крывінкі, не магла быць жывой. Насупраць яго, на той бок труны, чучалам чорнай птушкі сядзела цешча, маці Антаніны. Як пасадзіў яе сын, так і застыла, ні слоўца не прамовіўшы, ні галавы ні да каго не павярнуўшы. Выпіваў яшчэ на кухні налітую Антонам чарку, аддаваў таму грошы, той некуды званіў, дамаўляўся з некім пра нешта. Наліваў сам брату Антаніны, слухаў яго мармытання пра нейкія ягоныя даўгі, соўгаў яму грошы на нешта. Часу не існавала. Тацяначка угаварыла яго пайсці прылегчы. «Заўтра ж дзень цэлы вытрымаць, паляжы гадзінку, я пасяджу ля тонечкі». Ён прылёг і праваліўся ў бездань, у якой была жывая цемра, і цемра была смерцю. Яна ахутвала ўсяго Віктара, халадком прабіралася ў яго мозг, і ён працівіўся на пачатку, урэшце быццам раскрыўся насустрач, і рэальнасць увайшла ў яго цалкам, незваротна. Тацяначка кранула яго за плячо, калі ўжо было светла ад ранішняга святла. Ён памыўся, пераапрануўся, галава стала яснай, запрацавала бы які аўтамат. Ён стаў гаспадаром, мужам жонкі, якую зараз трэба хаваць. Прымаў спачуванне ад людзей, яны зноў пачалі збірацца ў кватэры. Дамаўляўся са святаром наконт часу адпявання, складаў дамову з дырэктарам пахавальнай канторы, узгадняў меню і колькасць людзей у гарадской невялікай кавярні для памінальнага стала. Распісаўся ў надрукаванай заяве, начальнік бюро даваў адпачынак з таго дня, як ён апынуўся ў міліцыі. Спраў аказалася вельмі шмат, дзякаваць Антону і Тацянацы дапамаглі. Віктар у гэтыя гадзіны рабіў справу, каб зрабіць так, як належыць. Галоўным для яго было зараз, каб зладжана перахапілі труну ў вузкіх дзвярах мужчынскія рукі, каб не спатыкнуліся хлопцы з труной на вузкай лесвіцы, каб усім хапіла месца ў аўтобусе, каб акуратна апусцілі труну, не нахілялі моцна і, крый Божа, не вырвалася ў каго з рук вяроўка, бо ж чуў, што і такое здаралася. І нават палёгка прыйшла з тым момантам, калі паўстаў крыж у насыпаны ўзгорак. Вось, усё зроблена, як мае быць. Цяпер усім памясціцца ў той кавярні, не забыцца пра свечку і запалкі. Тут усяго дапамагчы Тацянацы, яна сама будзе весці хаўтуры. Віктар упусціў у сябе смерць, прыняў і ўсвядоміў. Антаніны няма, ранейшага жыцця няма. Ён па іншы бок мяжы. Калі позна вечарам паставіў шклянку з вадой каля запаленай свечкі, паклаў акраец хлеба, так вучыла рабіць Тацяначка, якая чорным ценем з паўгадзіны калыхалася па ягонай кватэры, і застаўся адзін, сеў на кухні, закурыў, у вачах паўстала і ніяк не знікала карціна. Пагорак, слой пяску, вечка труны, труна з Антанінай. І тое звыродлівае шво, відаць, бы Антаніна ляжыць у труне голая. Ён выпіваў па глытку з чаркі, калі заканчвалася гарэлка, падліваў трошкі. Нарэшце прапала тое шво. На пачатку асцярожна, а затым смялей згадвалася, праплывала ў памяці жыццё разрозненымі кавалачкамі да драбніц яснае. Першыя сустрэчы з Антанінай, недагаворанасць і сэнсавая гульня.
Першы іх пакутліва сарамлівы секс, калі выявілася, абое яны не тое, што недасведчаныя, але і страшэнна баяліся апынуцца на піку пачуццевых адносін з-за магчымасці атрымаць там незагойную рану ці раніць другога. Цяжарнасць Антаніны, яе вялікі і цёплы жывот, да якога ён прыпадаў чуйна вуснамі, пасля вухам і слухаў, хацеў пачуць там усярэдзіне яшчэ адно жыццё. Нараджэнне сына, сваю нязграбнасць і страх, калі першы раз браў на рукі не чысцютка святочны скрутак, перахоплены блакітнай стужкай, а само дзіця у адной распашонцы, і трэба было неяк адмыслова ўзяць, падтрымліваючы і галоўку, якая закідвалася назад. Успамін пра сына сціснуў сэрца, здаецца, і дыханне спынілася. Сын хворы. Сын у небяспецы, і неабходна заўтра ж ехаць у суседні раён у міліцыю. Там разбіты аўтамабіль у сумацы, бо ж нікуды больш Антаніна не магла пакласці лекі для сына, якія яна не давезла. Віктар засынаў з ясным веданнем сваёй новай задачы, якую ён павінен выканаць, і разуменне гэтага не пускала болей у яго свядомасць шво на 18 шыўкоў ад горла да лапка на яго жонцы, якая бессаромна аголеная ляжыць на вялізным халодна-металічным стале пад мярцвяна-блакітным святлом. Фрагмент 29. Хрысціна, нявестка прадпрымальніка. Хрысціна прачнулася з галаўным болем, з цяжкасцю ўстала з ложка, стараючыся не варочаць галавой, бо там унутры целяпаўся, абпальваючы сценкі, расплаўлены чыгун. У халадзільніку, да якога завярнула адразу, не апранаючыся, летам яна заўсёды спала без бялізны, цалкам голая, знайшла ўсяго адну бляшанку піва, ні мінералкі, ні фанты. Піва яна не любіла, тым больш гэта яго учора выпіла пасля некалькіх кактэйляў і цяпер лічыла галоўным віноўнікам свайго самаадчування, папіла вады. Ламінат падлогі халадзіў ступні босых ног, і гэта было першае прыемнае пачуццё. У агульным пакоі было прахалодна, яна зночы расчыніла дзверы на балкон, па целе пабеглі мурашкі. Хрысціна зябка перасмыкнула плячыма, ды пра халат, які ляжаў недзе ў спальным пакоі, не згадвала. Ёй было прыемна адчуваць целам свежасць паветра. У глыбіні бара праз тоўстае карычневае шкло угадваліся пузатыя бутэлькі. Хрысціна агледзела напоі, выбрала самую меншую, грамаў на 300 пляшку, здаецца, віскі. Валянцін менш крычаць будзе, бо невялікая. Дастала шырокую шклянку, у вітальні знайшла сваю сумачку, намацала пачак цыгарэт і запальнічку. Усё трымаючы ў руках, выйшла на балкон, ужо заліты сонечным святлом. Голае цела абвыкла да ветрыку, села ў крэсла, смакуючы наперад лёгкую рудую вадкасць, якую няспешна ліла ў шклянку, уцягваючы носам водар напою. Зрабіла 2 няспешныя глыткі, падпаліла цыгарэту, выпрасталася ў крэсле, выцягнуўшы ногі. Яна глядзела на іх, на свой плоскі і прыгожы жывот, і адна думка млява варочалася ў яе галаве: сыновец, сука і сволач. Сыновец свёкар, ён у сваёй вялікай сям'і быў адзіным сынам сярод 6 дачок, то і маці, і бацька так і клікалі яго, а затым і вёска ўся — сыновец. Не проста сын, а нешта больш значнае, адзіная надзея. Дзіўна, мянушка настолькі прыжылася, што іншыя яе ўспрымаюць сёння за прозвішча. У 90-е гады таго веку сыновец падняўся на нелегальным гандлі дыспалівам і бензінам на трасе, уклаў грошы і адкрыў там невялічкую кавярню. Потым усё ўкідаваў у яе пашырэнне, цяпер у яго кавярня на 100 месцаў, 2 банкетныя залы, гатэль на 20 ложкаў у адным вялізным будынку. Лічыцца адным з лепшых прадпрымальнікаў вобласці, мецэнат яшчэ які.
Не ведае ні выхадных, ні адпачынку, спіць па 6 гадзін і хоча, каб дзеці і ўсе вакол жылі так, пабудаваў рэстаран у горадзе, аддаў ім, ёй, Хрысціне і сыну Валянціну. Гад не аддаў, а наняў працаваць. Валянцін мусіць прападаць на гэтай рабоце то адно, то другое. Сама Хрысціна колькі ўклала сябе ў той рэстаран, вынаходзячы ідэі, робячы інтэр'ер, падбіраючы меню. Валянцін неаднойчы заікаўся бацьку: наша, дык аддай насамрэч, мы аформім як таварыства ці прыватнае прадпрыемства, станем гаспадарамі. А сыновец ні ў якую, так больш падаткаў плаціць дурні, насміхаецца з іх. І вось учора яна з 3 сяброўкамі гуляла ў сваім рэстаране. Ёсць там асобная баковачка, зрабілі з яе віп-пакойчык. Валянцін падаўся за мяжу новы апарат для піцы набываць, чаму б ёй не расслабіцца. Сыновец заляцеў чортам, пырскаў слінай, перапалохаў сябровак, хоць у горадзе даўно прывыклі да ягонага дурнога характару і істэрычнага віскату, зусім як у бабы. Заставалася спакойнай, пакуль вішчаў, нібыта ён сам мусіць цягнуць увесь бізнес, не бачыць падтрымкі ад яе нявесткі. Гэта дробязь. Заявіў пра балючае: гэты рэстаран ні на цябе, ні на сына не перапішу. Вы лайдакі, нікчэмныя гаспадары, у яго мазгоў няма, а ты гуляка. Нараджайце мне внука, я зраблю з яго бізнесмена, яму ўсё перадам. А пакуль мне не народзіце ўнука ці ўнучку, будзеце ў мяне наймітамі. Здаровая баба, 26 год, нараджай, досыць піць і гуляць. І не перапішаш, сука, не аддасць рэстаран. А як нараджаць? На халеру ёй дзеці ў яе гады. Толькі смак жыцця адчула, паўгода як на правы здала. За такі тэрмін хіба спатоліся шчасцем, што стане з яе жыватом, з грудзямі. Дзіця, падумаць страшна. Яе аднакласніца Галя Кулініч ужо 2 нарадзіла, на яе ж глядзець агідна, збабілася. Ездзілі на возера, сустрэла яе, глянула і жахнулася. Жывот адрузлы, тлусты, ды такія пісягі, кажа, скура расцягнулася, сляды засталіся. А цыцкі мяшкамі парабіліся, купальнік зняла, адвіслі да пуза, расцягнутыя. О, не, паспее нарадзіць, і хай сыновец не лютуе, пацерпіць. І Валянцін падтрымлівае, яму таксама дзеці яшчэ не ўпалі семем дурной ідэі ў галаву. Рэстаран забірае ўвесь час і аўтамабілі. Ужо 3 змяніў, любіць, калі ціскануў на педаль, і рванулася пад табой паслухмяная сіла. Падалося, цень нейкі варухнуўся на балконе суседняга дома. Хрысціна усміхнулася хціва і задаволена, угледзела неяк раней, як цікуе за ёй, выходзячай на балкон аголенай ці ў бікіні, суседскі хлапчук, выпускнік. Маці яго казала, надта ж добра разбіраецца ў камп'ютарах. Варухнулася вясёлая вар'яцкая думка накінуць адно халацік кароткі, амаль празрысты, ды папрасіць, каб прыйшоў паглядзець комп, быццам дрэнна працуе. Не сёння. Але паднялася лёгка, балазе галава перастала гудзець і трымалася роўна, стала ў крэсла нагамі, пацягнулася ўверх, нібыта папраўляючы лёгкую тюль. Сачыла і пабачыла, юнак насамрэч цікаваў за ёй між адагнутых пласцінак жалюзі. Ну, падзівіся, падзівіся, усміхалася, нечакана ўзбуджаная тым адчуваннем захаплення, якое, верагодна ж, паспытваў той суседскі хлопец. Дзівіся, хлопчык, наталяйся. Вось так павярнуся і так, дзівіся, малеча. Якія грудзі, якія сцёгны роўныя і гладкія. А ногі, якія акуратныя, лыткі бы бутэлечкі. Вар'яцелі і вар'яцеюць мужыкі, як апранаю міні-спадніцу. І тюль адхілю на крышку, глядзі, то не на экране манітора перад парнухай мастурбіраваць. Многа не буду, каб не залішне, прападзе цікавасць, смакуй. Гарачынёй адгукнуўся ніз жывата, і Хрысціна скочыла долу. Усё на сёння, чакай, хлопчык, гульня прадоўжыцца. Ты ведаеш, калі я зазвычай выходжу сюды, як выпадае магчымасць. Цікуй, я прыручу цябе бы сабачку да пэўнага часу. Час, дарэчы, сонца амаль проста свеціць ужо за поўдзень. Тэлефон дзе, лёгкім неспакоем варухнулася думка. Брала цыгареты з сумачкі, не намацала там пляскатай паверхні тэлефона, а пазней.
Наліла сабе яшчэ, недапаленая цыгарэта скруцілася сівым чарвяком попелу, прыпаліла новую. Галава зусім прайшла, з задавальненнем ажно задрыжалі мышцы напятага жывата, пацягнулася, выгнуўшыся ці не дугой. Як добра! Млява ўжо падумалася пра тэлефон. Канешне, забылася учора ў рэстаране. Згубіць яна яго не магла, бо дакладна помніць, як зрабіла апошні званок Валянціну і крычала яму: «Надакучыла цярпець тырана свёкра, яна не наймітка нейкая, а ягоная жонка, то хай заступаецца перад бацькам, а не дык яна». Блефавала, нікуды яна і нішто яна, бо няма куды і няма за што. Сыновец не дурань, дом гэты сыну падораны, аўтамабіль яе сыну падораны. Ёй адсюль вымятацца дык з чамаданчыкам, у які ўмесціцца ўсё набытае, сукенкі ды бялізна. Стала б яна гаспадыняй рэстарана, яна б сябе паказала. Сушы б замаўляла, разбіла б вялізную залу на сектары: кітайскі, грузінскі, нямецкі ці яшчэ там які. Асобныя кабінкі парабіла, каб утульна было кожнаму, а трэба ўся зала на вялізны банкет, прыбралі да сцяны перагародкі лёгкія, гуляй. Колькі са сваімі эскізамі малюнкамі бегала да сыноўца, ды толку, у яго адзін аргумент: нашым людзям давай вялікую залу, абы было дзе разгуляцца вяселлю. Няма чаго рабіць стаўку на штодзённую работу. 2 разы на месяц вяселле адзначаць, вось табе і той самы прыбытак, а клопату ў разы меней. І не паспрачайся. Ніфіга, хопіць яму сёння Валянціна перад фактам паставіць. Альбо яны будуць гаспадарамі рэстарана, альбо хай сыновец шукае сабе іншую нявестку, а яму цяляці такому жонку. Той факт, што тэлефона не знайшлося ў сумачцы, ніколькі яе не засмуціў. Праз 3/4 гадзіны, прыняўшы душ, падфарбаваўшыся, яна заводзіла аўто ехаць у рэстаран па тэлефон, бо Валянцін, відавочна, званіў ужо не адзін раз, распсіхуецца, як дзіця малое. Не хвалявалася, што ўжывала і сядзе за руль, яе аўтамабіль мясцовыя даішнікі ведалі добра, ды і да рэстарана 10 хвілін язды. За барнай стойкай наткнулася на Ліну, тая сядзела з кубкам кавы. Пасля ўчарашняга выглядала яна надта дрэнна, кругі пад вачыма, позірк затуманены. Ліна ў іх кампаніі сама дрэнна пераносіць гулянкі, колькі б не піла, назаўтра адчувае сябе моташна. Затое ў кампаніі яна самая вясёлая, ад першых глыткоў шампанскага, якое так любіць, можа за кароткі вечар выпіць бутэльку, з яе прэ весялосць і дасціпнасць неўтаймаваным патокам. Павіталіся, буснуліся, Хрысціна гукнула барменшу, узяла ключ ад віп-пакоя, пацягнула Ліну за сабой. «Тэрмінова цябе паправіць, дарагая». Тэлефон ляжаў у фатэлі. Хрысціна ўбачыла некалькі выклікаў без адказу, 2 ад Валянціна. «Валечка, прывітанне! Прабач, коцічак, была ў душыку, нешта такая тлумная, як устала. Усё добра, сонейка, не перажывай, усё добра. Чакаю, чакаю, і ўсё маё цябе чакае, і так сустрэне, так сустрэне. Ну не злуйся, коцічак, я праўда засумавала па тваіх лапках». Яна мурлыкала ў тэлефон, у душы зусім не хлусячы. Тут, ва ўтульным ад зялёнага змроку пакоі, дзе мякка паблісквалі святлом шкло і нікель металу, было сапраўды вельмі добра і не хацелася псаваць сабе настрой сур'ёзнымі думкамі. Ды і чаго ёй па сутнасці хвалявацца? Яна не гаспадыня, ну і добра, галава менш баліць. Не панясе з сабой сыновец у магілу ўсе пабудовы і комплекс прыдарожны, некалі ўсё ёй і Валянціну дастанецца. Хай вар'яцее, яму раз на тыдзень неабходна пару выпускаць, хоць мо лепш было б вуха надрэзваць, каб шалёная кроў сыходзіла. Выпілі з Лінай каньяку, замовілі ў бары каву. Сяброўка аджыла адразу, пачала расказваць нейкую смешную гісторыю. Вырашылі пазваніць астатнім, чаго ім сядзець удвух, сёння ж выхадны. Праз паўгадзіны ўся ўчарашняя кампанія была ў зборы, прасядзелі доўга. Хрысціна ўрэшце зірнула на час, Валянцін мусіў прыехаць гадзіны праз 2. Значыць, трэба збірацца, прыняць душ і сустрэць яго здаровенькай. Валянцін не любіў іх дзявочнікаў, псіхаваў, калі Хрысціна выпівала замнога.
Было з чаго. 2 гады таму ўсё тая ж няўрымслівая Ліна прыперла на адны пасядзелкі таблеткі. Вечар атрымаўся ні на што ранейшае не падобны, столькі было вясёлага ўгару, і без экстазі далейшыя іх сустрэчы выглядалі кіслымі. Праз месяцы 3 Хрысціна пры маркоце на душы ад сварак з Валянцінам ехала ў рэстаран, ведала, у каго там пытаць калёсы, ды і не адна яна. Усё завяршылася даволі гучна. Нейкі маладзён абкурыўся спайсамі, пачаў у поўным неадэкваце танчыць голым на стале, драў кіпцюрамі грудзі, і вечарам Хрысціна неасцярожна вываліла сваю сумачку на канапу, шукала нейкую драбязу, а тут зайшоў Валянцін. Не заўважыць яркія таблеткі было немагчыма. Сыновец явіўся праз вечар і падняў дома такі лямант, сцены трэсліся. Падумаеш, у кавярні першы паверх рэстарана гандлявалі наркатой, яму данеслі канкрэтна. Быццам нідзе больш не гандлююць, а што сюды з суседніх гарадоў пачалі ездзіць, грошы табе вязуць, тое быццам за тваёй кухні, прыдурак стары. Валянцін стаў на бок бацькі, ён не мог не заўважыць, што Хрысціна падсела на наркотыкі даволі моцна. Калі вечар быў без іх, яе насіла, хіба які моцны кактэйль ратаваў. Сыновец вырашыў праблему хутка, як заўсёды, радыкальна. З міліцыяй, канешне, звязвацца не стаў, назаўтра ж выгнаў абсалютна ўвесь персанал, пакінуў 2 кухараў. І за дзень набраў новых, плаціў ён добра, а беспрацоўе ў горадзе было не экзотыкай. Бацьку Валянцін пра таблеткі Хрысціны не сказаў, вядома, адно вырваў з жонкі абяцанне ніколі больш. Урэшце Хрысціна падумала і сама рашыла, час завязваць, немаладая, абыдзецца без іх. Але ўжо год, як Валянцін пільна прыглядаўся да жонкі на кожнай гулянцы і нерваваўся. Не хапала, каб пасля наркаты ты яшчэ алкагалічкай стала. Выгукнуў падчас адной сваркі, якія здараліся раз на тыдзень. Сталі збірацца, Ліна мелася сесці ў аўто да Хрысціны. «Ты п'яная, я буду цябе кантраляваць», Хрысціна адказала вясёлым мацюком. Падлога пад ёй злёгку пагойдвалася, але адчувала яна сябе ўпэўнена, тут праехаць усяго. Ёй махнулі паласатай палкай на перакрыжаванні, паспела павярнуць. Мабыць, адсочвалі, хацела націснуць на газ, перадумала. Ха, яна будзе хавацца ад гэтых чукчаў, якім сыновец даваў грошы на рамонт будынка. Гэтага роздуму было дастаткова для таго, каб ад'ехаць досыць далёка ад даішніка. Уключыла заднюю перадачу, а там нешта грымнула, аўтамабіль таргануўся, як дурны, і заглух. Маладжавы лейтэнант падышоў, казырнуў, яна скрывілася праз адчыненае акно. «Чаго ты хочаш, служывы, не пазнаў? Калі ласка, вашы правы, вы праехалі на чырвонае святло светлафора. Табе прыснілася, лейтэнант, там нічога не гарэла». Абурылася Хрысціна, не заўважаючы, як п'яна расцягвае словы. Даішнік павярнуўся да напарніка, падаў нейкі знак, нахіліўся зноў да адчыненага акна. «Вы сёння пілі? Ідзі к чорту, учора я піла». Яна яшчэ намервалася ў нейкі момант учыніць скандал, ды тут ёй стала смешна і ўсё роўна. Падумаеш, хай паспрабуюць нешта зрабіць героі. Ды сыновец іх корміць на трасе, а яна гаспадыня рэстарана. Да лейтэнанта падышоў напарнік. П'яная нявестка сыноўца. Павезлі ў аддзяленне, пакуль тут народ не сабраўся. Параіў той, сам нахіліўся да Хрысціны. Выйдзіце з машыны і прайдзіце да нашага аўтамабіля. Невялікая фармальнасць. «Ну, хлопчыкі, я ж магу і пакрыўдзіцца». Усміхнулася, гулліва прыгразіла Хрысціна, але вырашыла падпарадкавацца. «Стоп, чакаем, я забяру сваю сумачку. Так, телефон на месцы, мне надакучала за ім ездзіць. Ключы, калі ласка, пакіньце», нагадаў, як бы між іншым лейтэнант. «Вы поедете ў нашай машыне, а я следам на вашай». «Праблемы?» Ускінулася Хрысціна, ды тут яе нечакана павяло ў бок. Яна хапілася за локаць даішніка, каб не ўпасці, той у час падтрымаў. «Поедем, поедем». Хрысціну ўвялі, прытрымліваючы ў кабінет начальніка ДАІ капітана Езапчука. «На першым скрыжаванні, таварыш капітан», даклаў лейтэнант.
Сведчу не ўпарцілася ніяк. Ну што ж гэта вы, мілая моя? Езапчук пазнаў нявестку прадпрымальніка, падняўся з-за стала. Прысядьце, адпачніце крышку. Сам падышоў бліжэй. Чыста прафесіянальная звычка ўпэўніцца, чалавеку няблага, а менавіта ён п'яны і ад яго нясе характэрным пахам алкаголю. Хрысціна села на стул, боўтнула галавой назад і ўбок, урэшце апусціла яе на грудзі. Нічога не вымавіла. Яна вырубіцца, ціха вымавіў адзін з даішнікаў. То хай паспіць, адказаў Езапчук. Халера, зараз да мяне прыйдуць, на ключы адкрый агітпакой. Ён даў ключы лейтэнанту, сам звярнуўся да Хрысціны, крануўшы яе плячо. Шаноўная, хадземце ў другі пакой, там вольна, ніхто перашкаджаць не будзе, пагаворым. Ой, якія ветлівыя мянты! Скрывілася ў п'янай усмешцы Хрысціна, падкрэслена паслухмяна памкнулася ўстаць, Езапчук дапамог ёй. У агітпакоі ён пасадзіў Хрысціну ў мяккае крэсла, за якім зазвычай сядзеў сам ці начальнік аддзялення пры правядзенні агульных сходаў з нагоды якой урачыстасці. «От тут утульна, пасядзіце, адпачніце, я хутка прыйду», — угаворваў ён. «Вам добра, нічога не трэба». «Пакіньце мяне ў спакоі», — адмахнулася Хрысціна, латкуючыся ў глыбокі фатэль, выпрастала доўгія высокааголеныя ногі, адкінула галаву і заплюшчыла вочы. Капітан паглядзеў на жанчыну, якая насамрэч прыснула ці адключылася. Наблізіўся, паназіраў за грудзьмі, якія роўна ўздымаліся, ападалі. Усё нармальна, дыхае, прычыніўшы дзверы, вярнуўся ў свой кабінет. Машына яе дзе? Цэлая? Цэлая, на штрафстаянцы, вось ключы і сумачка яе, перажывала всё, каб нічога там не згубіць. Ключы ў сумачку нясі сюды. Прайшоў сам да высокага сейфа ў кутку, пафарбаванага ў колер охры, расчыніў. Стаўляй на сярэднюю паліцу. Не сейф даі, а магазин жаночых сумак, пракаментаваў лейтэнант, ставячы сумачку ў сейф і патлумачыў свой не зусім дасціпны жарт. І на верхняй паліцы сумачка амаль такая ж. Зірнуў на капітана, не пабачыў у яго вачах разумення і спытаў па-службоваму суха: «Загадаеце пісаць пратакол? Разбяромся, начальніку пазваню. Ён казаў, увосень вяселле ў дачкі, маладыя ў рэстаране сыноўца хочуць святкаваць. Цяміш? Ну дык вось». Даішнікі выйшлі, капітан патэлефанаваў па службовым тэлефоне, коротка даклаў сітуацыю, выслухаў распараджэнні. Схадзіў у агітпакой, жанчына, здаецца, спала. Узяў мабільны тэлефон, пазваніў. «Прывітанне, Валянцін, Езапчук, тут такая справа, твоя Хрысціна трошкі не разлічыла свае сілы. Карацей, яна ў мяне адпачывае ў крэсле. Ага, за рулём была. Не, машына ў парадку, у нас стаіць. Ну, давай, 2 гадзіны яшчэ чакаем, больш не змагу». Недзе праз гэты час у аддзяленне прыехаў муж Хрысціны Валянцін, 30гадовы дзяцюк, дужы і рослы, трохі цельпукаваты. Парукаўся з капітанам Езапчуком, расштурхаў асцярожна Хрысціну, падхапіў і літаральна панёс пад пахай. «Валічак, коцічак, твой зайчык цябе падвёў, сонейка, прабачай», мармытала Хрысціна, імкнучыся дастаць падлогі нагамі і ісці самой. На вуліцы ля аўто яна ўрэшце выслізнула, стала дастаткова цвёрда. «Стой, Валік, стой! Дзе моя сумачка? Моя сумачка! Там телефон, там цыгареты! Я хочу закурыць! Дай мне цыгарету!» Яна ўзвысіла голас, гэта магло азначаць тое, што калі пайсці супраць, яе схопіць істэрыка. «Сядай!» Валянцін адчыніў дзверы аўто, прытрымаў, пакуль села жонка, вярнуўся ў кабінет да Езапчука. Той размаўляў па тэлефоне стоячы, мабыць, з нейкім начальствам. «Сумку, казала, недзе пакінула», напаўголаса патлумачыў сваё вяртанне Валянцін. «Так точно!» Гукнуў Езапчук у трубку, скасіў позірк на Валянціна і паказаў жэстам на прычынены сейф, у якім тырчаў ключ. Прыкрыў далоней трубку, прасіпеў: «Адчыні, там недзе». Валянцін адкрыў сейф, схапіў сумачку, выйшаў паспешна.
Ужо маючы вопыт, як дастае жонка цыгареты, калі добра выпіўшы, разрывае ўвесь пачак, спыніўся ля адчыненых дзвярэй ля Хрысціны, запусціў руку ў сумачку, шукаючы патрэбнае. Замест папяровага пачка пальцы раптам намацалі нейкія ампулы. Валянцін пахаладзеў, старанна згроб навобмацак шкляныя колбачкі. Утаропіўся на раскрытую далонь з невялікімі ампуламі, сунуў яе пад нос жанчыне, выдыхнуў, ледзь стрымліваючы злосць, якая раптоўна забулькатала ўсярэдзіне. «Сучка ты гэтакая! Зноў наркота! Ты помніш, што мне абяцала? Ты помніш, я папярэджваў!» Хрысціна спалохана ўціснулася ў крэсла. Яна ведала пра межы, якія мог пераходзіць у сваёй злосці муж і як патрэбна весці сябе ў такія моманты. Валечка, Валечка! Залепятала, сама агаломшаная ўбачаным, пакутліва спрабуючы згадаць, хто з сябровак даваў ёй гэта і навошта. «Ох ты!» Валянцін шпурнуў ампулы ў кусты пад плотам, кінуў сумачку на калені жонцы. У маўчанні ён заводзіў аўтамабіль, ехалі дадому, ён адчыняў вароты, заязджаў у двор, усё без слоў. Толькі калі Валянцін газануў напаследак і заглушыў рухавік, Хрысціна падняла на яго вочы і сказала: «Коцічак, ты мяне прабач, толькі гэта не мая сумачка. Яна падобная на маю, але фу, не мая». І грэбліва трымаючы сумачку двума адтапыранымі пальцамі, паклала яе на калені мужу. Валянцін няўцямна паглядзеў на жонку, засунуў руку ў сумачку і выцягнуў тэлефон. Ён раней намацваўся сярод тых ампулак. Тэлефон быў зусім не падобны да Хрысцінінага, да таго ж стрэснутым шклом. «Бля!» — з палёгкай выдыхнуў ён. Фрагмент 30. Іван Сямёнавіч, былы інспектар. Першыя месяцы жыцця ў статусе пенсіянера сталі для былога начальніка інспекцыі пажарнага нагляду Івана Сямёнавіча самымі пакутлівымі. І не таму, што мучыўся ад бяздзейнасці, якраз рукам работы хапала, пачалі будаваць дамок на лецішчы, жонка надумала змяніць мэблю ў кватэры, а як было ставіць новае ў пакоі са старымі сценамі. То і панеслася, шпалеры новыя, столь новая, дзверы таксама, разахвоціліся і да ламінату на падлогу. Карацей, суму рукам не было, а душа пакутавала. Іван Сямёнавіч адчуў сябе нікім. Простым шараговым жыхаром абласнога цэнтра, адным з многіх тысяч, якому могуць нахаміць у магазине і на пошце ў чарзе па пенсію, над якім камандзір нейкая цётка з жэсаўскай канторы. Ён, той інспектар, уключэнне якога ў камісію па здачы любога аб'екта ў горадзе, азначала для будаўнікоў сама менш галаўны боль і пратакол аб неабходнасці выправіць неадкладна 30 розных пунктаў, цяпер не мог без дай прычыны зайсці ў аблвыканкам. Міліцыянер спыніў на ўваходзе і спытаў строгім голасам, да каго, па якім пытанні. Без нагоды не пазнаў? «Прабачце, гэта не мае значэння, да каго вы ідзяце». Іван Сямёнавіч мацюкнуўся ў думках і выйшаў, са злосцю таўхануўшы высачэзныя рыпучыя дзверы, ручка якіх паліравалася і яго далонямі цэлых 15 год, калі ён штодня спяшаўся на работу ў камісію. А тут, бач, ужо нікому не патрэбны. Яшчэ з месяцы 3 ці больш, заходзячы ў любую установу ці якое памяшканне, ягоныя вочы спрактыкавана абмацвалі кожны куток, вышукваючы парушэнні пажарнай бяспекі. Было на пачатку, не змог утрымацца, зрабіў прафесійную заўвагу ўладальніку невялікага магазина наконт знаходжання вагнетушыцеля, ды атрымаў слушнае: «А ты хто такі, дядя?» І замямліў нешта ў адказ, імгненна усвядоміўшы, ён былы. І ў былым ягоная постаць, якая выклікала сапраўдны жах, хоць бы ў такога гаспадара магазина, бо кожны ведаў, больш прыдзірлівага, непадкупнага і бязлітаснага правяраючага ў вобласці не існавала. Абражанае самалюбства патрабавала знайсці выйсце, і неўзабаве атрымалася яго адшукаць. У адну з субот, якая заўсёды прысвячалася лазні, а пасля праведванню звыклай кавярні, дзе браліся 100 гарэлкі і куфаль піва, пакінуў свой першы допіс у кнізе скаргаў.
Столік падаўся яму нядбайна выцертым, прадавачка занадта марудлівай і грубаватай. Пісаў не таропка, як некалі раней, грунтоўна, з нумараваным пералікам заўваг, паглядваў на маладую прадавачку, твар якой быў відавочна спалоханы, і адчуваў, як вяртаецца да яго пачуццё напоўненасці жыцця. Праз 6 дзён перад суботай меў пісьмовы адказ. Заўвагі прызнаны сапраўднымі, прадавачка пакараная, прыносім прабачэнні. Было прыемна. Пасля лазні, канешне ж, зноў зазірнуў у тую кавярню, ужо пачуваючыся не абыякім наведвальнікам, а сталым госцем, амаль ганаровым. І тое спраўдзілася, абслугоўвалі яго надзвычай ветліва, чысты знешні стол працерлі перад тым, як ён сеў яшчэ раз. Іван Сямёнавіч задаволена жмурыў вочы. З таго часу жыццё наўпрост атрымала згублены раней сэнс. Штотыдзень Іван Сямёнавіч адпраўляў скаргу ў якую інстанцыю. Прывучаны да парадку і грунтоўнасці, пабачыўшы недзе які непарадак, не прыспешваў сябе. Калі прыкладам на прыпынку аўтобуса бачыў месіва са снегу і бруду, тэлефанаваў у розныя службы, збіраў, што называецца, адказы, запісваў іх у зварот і толькі потым накіроўваў на той адрас, які лічыў патрэбным, часцей у гарвыканкам. Выпісваў афіцыйную абласную газету, уважліва вычытваў і пазначаў у свой рабочы каляндар дні і часы прамых ліній розных чыноўнікаў, разважаў, якія з запісаных ім апошнім часам недахопаў якому чыноўніку адрасаваць. Дужа любіў, як нейкі невялічкі, на першы погляд, недахоп выліваўся насамрэч у вялікае пытанне за адсутнасці, скажам, гаспадара на ўчастку зямлі, а такое здаралася. Канешне ж, усе свае копіі лістоў і адказы на іх захоўваў, стварыў адмысловую картатэку, якая папаўнялася штодзень пасля выхаду ў горад ці выпадковых размоў ягонымі думкамі з заўвагамі, а тыя ўрэшце афармляліся ў адмысловыя звароты. На жаль, за паўгода сваёй нястомнай дзейнасці стаў прыкмячаць. Больш-менш значныя для грамадства праблемы ім закраналіся ў зваротах разы па 2. Нічога сапраўды істотнага не траплялася пад яго пільны позірк, хоць 2 дні на тыдзень выдзяляў адмыслова для паездак па горадзе, наведвання розных устаноў ад цырульні і майстэрні да кінатэатра і рэстарана для збору матэрыялу. Скаргі на грубасць і непрафесіяналізм падаваліся ўжо мізэрнымі. Ён быў упэўнены ў здольнасці сваім пільным вокам запрыкмеціць сур'ёзную праблему, напрыклад, выявіць якую карупцыйную схему. Як кажуць, няма таго ліха, што не выйшла б на добрае. Захварэў нечакана 15гадовы ўнук. Каб каму не казаць, прабраў хлопца па нос, ды тэмпература падскочыла. Павезла Марыя, яго маці, дачка Івана Сямёнавіча, у бальніцу, паклалі ў інфекцыйнае аддзяленне. Сам Іван Сямёнавіч не надта ўпадаў у гэтую тэму. Хіба дзіва якое захварэць, мала прыслухваўся да занепакоеных размоў жонкі і дачкі, ад паносу ў наш час не паміраюць, прасярэцца ды і выпішуць, нашы сённяшнія дактары на вышыні. Неяк затрымаўся на кухні і пачуў, дачка збірае торбу ў бальніцу, ды не сыну, а дактарам, асобную медсёстрам і санітаркам. Узвіўся ў сваім абурэнні, як можна ў наш час, калі ўся медыцына бясплатная, даваць хабар. А абедзве жанчыны разам у момант згасілі яго праведны гнеў, наперабой расказваючы пра старыя прасціны, няўвагу, абы якую прыборку боксу, а галоўныя эфектыўныя замежныя лекі, якія і купіць трэба ў некага яшчэ, і доктару колькі пакласці ў кішэню, каб наперад падказаў, што і ў каго купляць. Іван Сямёнавіч пачуўся спустошаным і прысаромленым, праўда, на хвілінку. Услед за ўсведамленнем дробязнасці ўсяго, чым ён займаўся да гэтага часу, раптоўна пабачыў сапраўдную для сябе перспектыву ў пачэсным змаганні за агульны парадак. О, то не нейкая тугая спружына ў дзвярах магазіна, пра якую нядаўна адправіў ліст у камітэт па гандлі. Тут хабарніцтва, тут карупцыя, падрыў асноў нашай сацыяльна арыентаванай дзяржавы.
Літаральна з таго вечара Іван Сямёнавіч быў прасякнуты клопатам пра ўнука, унікаў ва ўсе справы, якія былі звязаныя з ім, суправаджаў жонку і дачку ў бальніцу. А там не проста цярпліва чакаў, але, паказваючы занепакоенасць ды лёгкую незадаволенасць бальнічнымі парадкамі, праяўляў сваю шчырую цікавасць да чужых бедаў. Колькі і чаго каму перадавалі, лекі ці медыкаменты мусілі набываць па падказках урачоў, колькі тым клалі незаўважна ў кішэні халатаў. Выпытваў асцярожныя імёны і прозвішчы, адрасы тых, да каго і куды ездзілі, калі пасылаў доктар. А вечарамі старанна ўсё занатоўваў, 2 тыдні быў як ніколі ўзрушаны і дзелавы, хадзіў бы асветлены знутры ідэйным святлом. Свой допіс у дзяржкантроль туды вырашыў звяртацца, складаў і перапісваў некалькі дзён. Нарэшце апрануў касцюм і гальштук, наваксаваў туфлі і выправіўся пешкі, хоць можна было і пад'ехаць тралейбусам да самага пад'езда патрэбнага будынка. Але ў гэтым амаль урачыстым шпацыры была зразумелая толькі яму, Івану Сямёнавічу, апошняя рыска неабходнай ахвярнасці. Скаргу ад яго прынялі з удзячнасцю і абяцалі адразу ж прыступіць да разгляду. Фрагмент 31. Віктар. Раніцай Віктар быў як ніколі засяроджаны, ад самага моманту прачынання дзейнічаў бы па алгарытме. Туалет, кава, апрананне, збор дакументаў, праверка сябе на парозе, вакзал. Тут прайшоў рамонт, вялікі, які змяніў унутранае аздабленне будынка да непазнавальнасці. Зніклі цёмныя пліты ДСП, светлыя сцены стваралі прасторнасць, заместа шэрай цэментавай падлогі ляжала гладкая блішчастая плітка. Віктар пачуваўся трошкі чужым, балазе на вакзале было незвычайна шмат людзей, самых розных, невядомых. Зіркнуў на вялізнае табло раскладу, хоць учора літаральна завучыў рух цягнікоў у патрэбным кірунку, склаў маршрут, электрычкай 40 хвілін. Там адшукае, прыблізна па карце пагледзеў, дзе аддзяленне ДАІ, забярэ сумачку Антаніны з лекамі, даведаецца, калі можна забраць аўтамабіль. Вернецца на вакзал, патраціць максімум гадзіну, і тады праз 25 хвілін прыйдзе цягнік, на якім ён патрапіць праз яшчэ 2 гадзіны ў абласны цэнтр, у бальніцу да сына. Але за першай лёгкай разгубленасцю ад убачанага і адчування сябе тут, на вакзале, дробязнай адзінкай вялікага мурашніка, прыйшла няўпэўненасць. Віктар уявіў, што ад моманту, як узяў білет, ён перастаў валодаць абставінамі, многае ці нават усё залежыць не ад яго, а ад нябачных яму людзей. Не ён едзе, яго вязуць, таму нечага хваляваўся, пакуль чакаў электрычку, паглядваў на час на мабільніку. Электрычка прыпынілася амаль пустая, і зусім мала пасажыраў памкнуліся да расчыненых дзвярэй, хоць на пероне было шматлюдна, людзі чакалі хуткага цягніка. Выбраў сабе месца на пустой лаўцы, сеў ля акна, за пыльнай шыбінай праплылі апошнія будынкі горада, і прыйшло кволае заспакаенне. Усё пачалося без спазненняў, не варта хвалявацца. Пазіраў у акно, засяроджваў зрок на нейкіх асобных кавалках мазаікі за шклом. Ці то першы стажок сена, ці доўгая зарослая канава, ці адзінокае дрэва, ці выштукаваны франтон нейкага дома невялікай вёскі, якая праносілася міма асобнымі кадрамі дамоў, хлявоў, двароў. Не думаў ні аб чым, гнаў ад сябе ўсякую згадку пра цяперашняе і заўтрашняе. На вакзале чужога горада пачуццё залежнасці ад абставінаў падштурхнула яго да стаянкі таксі. Хоць уяўляў, у які бок ехаць на гарадскім аўтобусе да аддзялення ДАІ, заўпарціўся свайму ж ранейшаму плану. Не шкада 5, дык падвязу? Працягнуў млява на яго пытанне таксіст, мужчына прыблізна яго гадоў з гладка паголеным інтэлігентным тварам. Віктар кіўнуў і, абышоўшы аўтамабіль, сеў на пярэдняе сядзенне, прышпіліўся рэмянем. Даехалі не так, каб і хутка, ці тое здавалася Віктару. Праз увесь выцягнуты ўздоўж галоўнай шырокай вуліцы горад ажно на ўскраіну.
Дзяжурны сустрэў яго запытальным позіркам. Віктар павітаўся і патлумачыў як мага карацей. «Моя жонка загінула ў аварыі, недзе ў вас. Тут яе дакументы, аўтамабіль. Пачакайце, начальнік аддзялення на выездзе». Без ценю спачування суха адказаў дзяжурны міліцыянер, усё роўна, як да яго з такімі словамі наведвальнікі звярталіся на дзень дзясяткі разоў. «Пасядзіце на вуліцы, там ёсць лаўка», прапанаваў ён далей з ноткай загаду. Яно і праўда, у вузкім калідоры не было ніякіх табурэтаў ці лавак. Віктар мусіў выйсці, сядзець ён не мог, праходжваўся, дайшоў па адным баку агароджы да шырокіх варот з пруткоў. За імі прасціраўся шырозны двор, застаўлены рознымі аўтамабілямі. Віктар спыніўся ўсхваляваны. Некаторыя аўтамабілі былі пашкоджаныя, асобныя дык увогуле быскамечаныя чыёйсьці магутнай рукой. Іх было так многа, што Віктар прабачыў дзяжурнаму яго прахалодны тон. Ён вышукваў вачыма свой аўтамабіль і знайшоў яго ў куце наперадзе іншых. Скалануўся ад убачанага. Калі перад і капот заставаліся практычна цэлымі, дык ветравое шкло знікла і верх машыны спераду быў спораты. Уяўленне насуперак яго волі дамалёўвала карцінку. Там сядзіць Антаніна, вялізны лось ляціць прама ў яе, трушчачы шкло і давіць, душыць жонку з такой моцай, ажно ломіцца спінка крэсла. Віктар застыў у часе, таму ўздрыгнуў, калі яго гукнулі. У кабінеце начальнік аддзялення ДАІ Езапчук запрасіў Віктара прысесці, спытаў дакументы. Віктар паслухмяна дастаў пашпарт, даведку аб смерці жонкі. Езапчук глянуў, надта не ўчытваючыся, падышоў да сейфа, адамкнуў і расчыніў дзверцы. Дастаў і паклаў на стол перад Віктарам сумачку Антаніны, стосік дакументаў, яшчэ нейкія дробныя рэчы і паперы. Асобна кашалёк і яго начынне, грошы, карткі. Потым Віктар распісваўся ў бланках. Не ўтрымаўся, адчыніў сумачку, зазірнуў, прамацваў рукамі, нарэшце стаў выкладаць на стол пад маўклівы дазвол Езапчука мабільны тэлефон, жаночую драбязу. Лекаў, нейкіх таблетак ці яшчэ чаго не заўважыў. «Прабачце», прыгнечана вымавіў, зірнуў на спакойны твар міліцыянта. Жонка везла лекі для сына з Мінска, яна спяшалася ў бальніцу, мо яна паклала іх дзе ў машыну. Мы агледзелі ўвесь аўтамабіль, самыя нязначныя асабістыя дробязі тут, перад вамі. Мякка запярэчыў Езапчук, дадаў, мабыць, адчуўшы трагізм сітуацыі для Віктара: «Можам пайсці на стаянку, паглядзіце самі». «Так, канешне», падхапіўся Віктар. На нейкі момант там, на стаянцы, Віктар застыў перад машынай. Раптам уявілася, Антаніна тут цяпер, раздаўленая ударам, уціснутая ў знявечанае крэсла. Перасіліў сябе, пацягнуў пярэднія пасажырскія дзверцы, бо тыя кіроўцы бачыў знявечаныя. Нахіліўся, агледзеўся і здрыгануўся, пабачыўшы паўсюдна кроў. Здолеў адно зазірнуць у адкрыты бардачок, той быў пусты. Віктара папярэдзілі, каб не цягнуў з аўтамабілем, стаянка тут платная, хай забірае. Ён хацеў пазбавіцца гнятлівасці пасля ўбачанага і асэнсаванага, таму забраў дакументы і рэчы Антаніны ў сваю торбу і пайшоў пешкі да вакзала той дарогай, якой дабіраўся на таксі. Яна ўжо не падавалася яму доўгай, бо пазнаваліся бачаныя адметныя будынкі. Хада і лёгкая стома ў нагах пакрысе супакойвалі, вярталі думкам уладкаванасць. Ён адпрэчыў пачуцці, тое навучыўся за гэтыя дні, абдумываў, як яму давядзецца прайсці шляхам Антаніны. Кіравацца па лекі ў Мінск, здымаць грошы, купляць долары — гэта не раздражняла, наадварот, надавала яго цяперашняму стану сэнс. Апетыту не было, але Віктар, пабачыўшы ля вакзала шыльду кавярні, зайшоў, замовіў гарачы блінец, салат і гарбату. У яго хапала часу, і гэты час трэба было нечым заняць. У цягніку, які давялося яшчэ чакаць, былі месцы толькі ў купэ. Віктар ехаў в адзіноце, таму зняў чаравікі і прылёг.
Неспадзявана для сябе задрамаў і так у дрымоте прабыў 2 гадзіны шляху. Зноў на таксоўцы ён даехаў да бальніцы, разгубіўся, куды ісці і ў каго пытацца пра патрэбнае яму. Таму завярнуў да будынка, дзверы якога адчыняліся-зачыняліся, прапускаючы людзей. Падышоў да рэгістратуры і замёр, уражаны той колькасцю людзей, якія хіліліся да сцяны з акенцамі рэгістратарак. Ад натоўпу літаральна несла хворасцю, нехта асобны вывальваўся з яго, і тады тая хворасць апрадмечвалася згорбленай старой з-за вялікімі мыліцамі, таўстуном з чырвоным тварам і павязкай на шыі, распаўнелай кабетай з адкрытым ротам, якая сіпата хапала паветра. Віктор прыстроіўся да чаргі, цярпліва чакаў, стараючыся дыхаць на пачатку як мага радзей. Спецыфічны тут пах быў не тое, каб невыносным, а незнаёмым і ў нечым пагрозлівым. «А чаго ж вы тут у чарзе стаялі?» Здзіўлена і раздражнёна кінула яму жанчына з высокай фрызурай і тлуста абмаляванымі вуснамі на яго пытанне пра сына, які недзе ў бальніцы. «Гэта ж паліклініка, а не бальніца. Ідзіце на тэрыторыю, там пытайцеся». Крыўдаваць было бессэнсоўна. Віктор выйшаў, пакруціў галавой па баках, пайшоў наўгад. Будынкаў было шмат, у які кіравацца не ведаў, таму завярнуў у першы, які знаходзіўся бліжэй. Насустрач выйшла жанчына ў белым халаце. «Прабачце», — прыпыніў яе Віктор. «Мой сын, ён недзе тут у бальніцы, у яго нам паведамілі энцэфаліт. Дзе мне яго шукаць, не падкажаце?» «Вой, вам жа ў інфекцыйнае!» Спуджана зірнула на Віктора жанчына, махнула рукой за яго спіну. «Вунь там самы дальні корпус, асобна стаіць». У будынку інфекцыйнага аддзялення было бязлюдна і ціха. Віктор адчуў сапраўдную стомленасць ад бясконцай неабходнасці пытацца пра нешта, нясмела гукнуў. Медсястра выйшла аднекуль, зноў ён тлумачыў пра сына. Яна правяла яго калідорам, не даходзячы да кабінета, ціхенька сказала: «Тут загадчык, канешне, вам папярэдне толькі з ім размаўляць, ён усё патлумачыць, праўда, я не ведаю, ці ён заняты, ці вольны». Віктор падзякаваў кіўком галавы, націснуў на ручку дзвярэй, прыадчыніў і ступіў у невялікі кабінет. Насупраць яго за сталом літарай Г сядзеў малады мужчына ў белым халаце з вялікімі залысінамі на галаве. На тарцы стала бокам да Віктора чалавек у цывільным строгім касцюме. Гэты павярнуўся з цікавасцю, у той час як у позірку лысаватага ў халаце бачылася прыхаванае напружанне. «Вінаваты, ці магу я пабачыць загадчыка? Вы заняты?» — прамармытаў Віктор да таго ў халаце. «Як бачыце», — развёў той рукамі, але цывільны яго перапыніў. «Нічога, нічога, вы мне ніколькі не перашкодзіце, прымайце чалавека». Лысаваты трохі падаўся назад, распраўляючы плечы, прамовіў дзяжурна ветліва: «Я загадчык інфекцыйнага аддзялення. Хто вы, чаго хацелі, якія ў вас пытанні ці праблемы?» Тут быццам успомніў, што забыўся на важнае, дадаў таропка: «Праходзьце, калі ласка», паказаў на 2 крэслы ля акна. «Ды я спытаю», — пачаў Віктор, стоячы ў дзвярах. Мой сын трапіў да вас. Ён у арміі захварэў, не, да арміі, хворага прызвалі. І вось пазванілі, у яго энцэфаліт». «Як прозвішча?» — нервова спытаў доктар. «Анішчук, Максім Анішчук». «Так, ведаю, я прымаў», — кіўнуў доктар, таропка прапанаваў: «Мабыць, нам лепш пагутарыць там, ля палаты». «Ды тут такая справа!» Трохі збянтэжыўся Віктор. Ён не разумеў, чаму так занерваваўся доктар, надта перажывае з-за Максіма, і заспяшаўся, каб выказаць усё і адразу. «Мая жонка Антаніна. Яна паехала па лекі, якія вы ёй параілі ў Мінску ў некага набыць. Яна іх набыла, вярталася ў бальніцу і трапіла ў аварыю. Лось выскачыў на дарогу, яна разбілася на смерць. Я шукаў, не знайшоў ніякіх лекаў у яе рэчах. Магчыма, яны выпалі пры аварыі, пабіліся. Дык вы скажыце мне зараз, якія лекі. Яна казала, нейкія вельмі асаблівыя, дык я сам паеду, куплю». Ён казаў, глядзеў на доктара, прамаўляў словы як хутчэй, а твар і лысіна таго пачалі набрыняць чырванню, бы абвараныя. Віктор не заўважаў, як за ім з цікавасцю сочыць другі мужчына ў цывільным. Гэта памылка?»
Нечакана выгукнуў доктар і стаў прамаўляць адрывіста, цвёрда. Вы сядайце, ваш сын паступіў да нас у цяжкім стане. Я гутарыў з вашай жонкай, і я сказаў ёй, захворванне вельмі сур'ёзнае. Бальніца забяспечана ўсімі неабходнымі лекамі, але тут мы маем выпадак пераходу хваробы ў другую стадыю, ускладнення развіццём менінгіту. Мы рабілі і робім усё неабходнае. Не ведаю, пра якія лекі вам апавядала жонка, магчыма, каб суцешыць, толькі я ёй нічога такога не гаварыў. І ніхто не мог, то фантазіі беспадстаўныя. Я паклічу доктара, які непасрэдна вядзе вашага сына. Ён паспешліва хапіў трубку тэлефона. У гэты час мужчына ў цывільным, які пераўтварыўся ў саму цікавасць у час гэтай размовы, спачувальна запытаўся ў Віктара. Вы сказалі, ваша жонка загінула? Так, лось, прыміце нашы спачуванні, а дзе ж здарылася? Яна ехала з Мінска па трасе, сюды. Зразумела, трымайцеся. Віктар падзякаваў. Доктар, жанчына гадоў 35, мажная і высокая, але з прыемным і далікатным тварам, у якім было штосьці дзіцячае, мо ямачкі на шчоках, дала Віктару халат і бахілы, чакала, пакуль ён іх апране нацягне, і гаварыла мякка, супакойваючы. Мне б хацелася вам абяцаць, ды пры такой хваробе не бывае поўнага выздараўлення, прынамсі яго нельга чакаць праз месяц ці болей. Пры самым спрыяльным раскладзе неабходны перыяд рэабілітацыі цягам некалькіх гадоў, бо хвароба наносіць удар па вышэйшай нервовай сістэме, іншымі словамі церпіць мозг. Хадземце, кажу вам праўду, ваш сын у стабільна цяжкім стане. Ён у свядомасці, але ягоная свядомасць адрозніваецца ад нашай, з-за лекаў у тым ліку. Віктар пабачыў сына праз шкло. Доктарка адчыніла дзверы, яны зайшлі ў цесны бокс. Твар юнака неверагодна пахудзеў, зарос шчэццю, скура абцягнула косткі, востра выпіралі скулы, нос і барада. Вочы глядзелі ў нікуды. Сынок, выціснуў з сябе Віктар. Максім ніяк не зрэагаваў. Я вас папярэджвала, ён не будзе рэагаваць на голасы дакранання так, як рэагуем мы. Ціха патлумачыла доктарка. У цесным кабінеціку, дзе ўмясціліся адно стол, шафа і 2 крэслы, Віктар выпіў прапанаваную жанчынай шклянку вады, прысеў. Павінна яшчэ сказаць вам праўду. Ціха загаварыла доктарка. Лятальнага выніку, канешне, мы не дапусцім. Самы горшы вынік у нашым выпадку — адсутнасць вышэйшай нервовай дзейнасці. Так бывае, на жаль. Чалавек становіцца раслінай, каб вы ведалі, з чым нам разам змагацца. Ад стану расліны да нармальнага чалавека вялікі прамежак. Ваш сын можа ачуняць у любым месцы гэтага прамежку, і затым неабходна прыкладваць гады намаганняў, каб яго вярнуць у зыходную кропку. Вы зразумелі? Зразумеў. Ледзь вымавіў Віктар. А лекі? Жонка загінула, бо паехала па лекі, яны сапраўды не трэба былі. Загадчык запэўніваў, быццам у бальніцы ўсё ёсць. Нешта жаночае і мацярынскае прабілася на твары доктаркі, яна паглядзела са спачуваннем і страхам. І таму не прывезла лекаў? Так, аварыя, яна не даехала. Доктарка замаўчала, думаючы пра сваё, ці то разважаючы, казаць ці не казаць яму. Нарэшце прамовіла строга. Час упушчаны, і праз 3-4 дні вы не знойдзеце патрэбнага, бо яго, лічыце, не існуе, і мы не знойдзем. Так атрымалася. Унутры Віктара пачало нешта ўскіпаць, аформілася ў злосці крыўду. Ён гатовы быў закрычаць, вінаваціць іх усіх, але не паспеў, бо доктарка перапыніла яго. Не крычыце, тыя лекі нельга купіць было проста так. Яны афіцыйна недазволеныя, больш я не магу паведаміць. Зараз вы бачылі ў нашага загадчыка чалавека, то ідзе праверка па заяве, вельмі сур'ёзная, нас цяпер абвінавачваюць. Вось так, званіце, запішыце мой тэлефон, мяне завуць Дыяна Канстантінаўна. Віктар вытрымаў на вакзале, вырашыў не заходзіць у рэстаран, каб замовіць шклянку гарэлкі. Можна ж узяць бутэльку і пацярпець дадома. Ён толькі і мроі ўсю дарогу пра тое, як адкаркуе бутэльку і налье сабе вадкасці ў шклянку.
У гэтым рашэнні была жывая забарона, нешта сапраўднае, чым ён мог нават кіраваць. Можа пайсці і выпіць цяпер, а можа пачакаць. Гэта займала думкі. На пероне вакзала свайго горада ажыў тэлефон, зайграў, заварушыўся ў кішэні, тэлефанаваў начальнік ягонага бюро. «Віктор, слухай, у нас тут тэрміновы заказ вялікі, усе будуць занятыя. Як ты нікуды не паехаў, а часу ў цябе не бракуе, вазьмі пару праектаў індывідуальных, асаблівасцей няма, тыповыя». Віктор згадзіўся амаль механічна, як згаджаўся заўсёды працаваць над новымі праектамі, калі не быў загружаны, і пасля зразумеў незвычайную аддаленасць гэтай прапановы і ўсяго з ёй звязанага з ім цяперашнім. Ён ажно прыпыніўся на ганку крамы, агаломшаны адчуваннем таго, як аддалілася быў іншы свет, тое некалішняе такое звычайнае жыццё, у якім была штодзённая праца, прыемныя хатнія клопаты, жонка, здаровы сын. Чаму так сталася, што няма Антаніны, няма яго ранейшага Віктаравага жыцця, а праца засталася? І ўсё вакол засталося, нідзе нічога больш не змянілася. І прадавачкі ў магазине тыя ж самыя, і робяць тое ж, і пакупнікі выстройваюцца ў свае звыклыя чэргі. Свет вакол ніколькі не стаў іншым ад разбурэння Віктаравага жыцця. Ля халадзільных камер з каўбасамі і мясам Віктар падумаў, што акрамя таго блінца больш не еў нічога ўвесь дзень.